Так, усім вітаначки. Привітання. Як то кажуть, блять, як там було? Іуї, іуї, кавай. Привітання. Хто вже завітав? Пишите, наколькі добра мяне чуваць. Я паралельно буду яшчэ хаваць, пакуль народ збіраецца. Так. Пачынаем. Так. Тут таксама пачынаем стрым. Так. Посылка. Ёсть. Так. І яшчэ у X. Хуікс. Трэба яшчэ хуікс. Спасылку засунуть. Так. Мабыць, она цяпер і так будзе нормально бачная. Апошнім часам у Іксе была нейкая абнова, і цяпер спасылкі на сайты і на YouTube у тым ліку выглядаюць нашмат лепей, у сэнсе, што іх заўважна ў прынцыпе ў стужцы. Раней гэта была нейкая меліпездрычная хуйня для самых орлоў, самых дальназоркіх і дальнабачных. Мазаш малаток, дзякуй. Гэта я. Таму што ўсе праблемы я вырашаю тым, каб біцца галавой аб гвоздзі. Так. Ой, блять, что за хуйня? Не, нихуя. Абнова гэта не працуе, калі ты дасылаеш спасылку на стрым. Трэба па-іншаму зрабіць. Так, секунду. Так. І ось так. Гук злёгку шипіць і бразгатае, як стары халадзільнік з вялікай адлегласці. Ну-ка, дай-ка я зараз сам паслухаю. І ось так. Гук злёгку шипіць і бразгатае, як стары халадзільнік з вялікай адлегласці. Не, гэта нармальна, гэта заўсёды так. Я магу, канешне, уключыць трохі шумападаўлення, але ж гэтае шумападаўленне будзе скажаць голас. Я вось пакуль што не вырашыў, наколькі гэта адэкватнае рашэнне. То бок я магу зрабіць вось так. І ўсе лішнія гукі яны павінны знікнуць. Вось, напрыклад, зараз, калі я буду сябе слухаць, то сапраўды ніхуя не чуваць, акрамя майго голасу. Можаце даць водгук, як яно лепей, як зараз, ці як яно было дагэтуль. Так, залітуруеф у чаце яма з 500-мі ды печывам. Калі ў чаце ёсць 500-кі, стрыкайма плюс. Так, і пятрухінскія таксама. Давіце на плюсы. Такс. Да, блядь.
Чат ёсць. Нібыта ўсё ёсць. А чаго няма, таго нам і не трэба. Патрухінцы, адзначаймася. Так. Пішыце, шаноўныя гледачы, дарэчы, усім прывітанне, так, хто паспеў далучыцца да нашага вячэрняга панядзелкавага стрыму. Рада вас усіх бачыць. Пішыце, як вашыя справы, як ваш настрой на сённяшні эфір. Напишите, что вас цікавіць, что бы вы хотели абмеркаваць сёння на нашей трансляции. Можете позадаваць какие-нибудь пытанні по агульнай палітычнай повесточцы, по нейробіялогіі можете задаваць пытанні, задаваць пытанні по Польшчы, по польскай адукацыі, калі вы упершыню на канале і мала за што шарыце. Вось, напрыклад, чалавека з нікам Happy Hanukkah 88 я бачу нібыта ўпершыню. Вітаю, як бы. На Твічы, што зручна, там заўсёды адзначаецца, калі чалавек упершыню далучыўся да твайго чату, а на Ютубе прыходзіцца проста памятаць. Вось я сёння, абудзіўся недзе о 5 гадзіне вечару, таму што я цалкам прасраў любыя рэшткі свайго лукашэнкаўскага рэжыму сну. Я просто ўсю ноч не спаў і лёг спаць недзе о 6 раніцы, прачнуўся о 5 вечара, пакушаў трошкі, прывёў сябе ў парадак, у належны выгляд. Вось кавы сабе зрабіў. Спадзяюся, вы таксама глядзіце мае стрымы, кушаючы што-небудзь або піючы каву. Хаця з апошняга, пра што я даведаўся, дык гэта, што мае гледачы ў асноўным мяне глядзяць на працы, і калі яны не працуюць, калі ў іх узнікае сітуацыя тыпу там водпуска ці сітуацыя between jobs, яны перастаюць глядзець мае трансляцыі, таму што яны абіраюць жыць сваё найлепшае жыццё, а не сядзець у мяне на стрымах. То бок мае стрымы гэта спосаб коўпіць працу усялякую нудную, хутчэй, чым сапраўды сядзець перад экранам, хаваць нешта і упітваць контент, які я спараджаю сваім ротам. Вось. Таму сёння трошки пазней, чым звычайна пачалі. Я не ведаю, магчыма, наша сетка трансляцыі будзе перасоўвацца наперад, бо я буду засынаць усё пазней і пазней, прачынацца адпаведна таксама і пачынаць стрымы. То бок наступным разам, магчыма, мы з вами збярэмся недзе о 8 гадзіне, потым о 9 па Варшаве. Безумоўна. І такім чынам рана ці позна я выйду на нармальны рэжым сну, то бок я просто прайду ўвесь гэты цыкл і пачну зноў класціся спаць рана і ўставаць таксама рана. Але ёсць адна праблемка, яна заключаецца ў тым, што калі я буду стрыміць ноччу, просто цэлую ноч, ніхто гэтую хуйню глядзець не стане. Таму што вось як зноў ж такі мне пішуць у чаце, я ў асноўным запісы глядзеў, уласна кажучы, на працы. То бок проста я даю паесці гоям, якія хуяраць на сваіх заводах, там на офісных працах, таму што ім больш няма чым заняцца і хочацца, каб хтосьці бубнеў ім у іхняе беларускамоўнае вуха. Я, дарэчы, магу гэта зразумець, я сам ніколі менавіта стрымы, як стрымы, не глядзеў мэтанакіравана. Гэта заўсёды быў фон для шпацыру, для нейкай нуднай фізычнай працы, там, скажам, трэба прыбрацца дома ці пасціраць адзежу, прыгатаваць сабе есці і проста урубаеш стрым і слухаеш фонам. А вось так, каб сядзець,
мэтанакіравана глядзець стрым у чаце, яшчэ нешта пісаць. Я сам такім ніколі не займаўся, прызнаюся шчыра, і тым больш мне цікава, што некаторыя людзі ўсё ж такі менавіта так гэтыя стрымы і глядзяць. Іначай хто яшчэ пісаў бы ў чат? Правильно, то бо калі ты ідзеш на шпацыр, калі ты працуеш, калі ты гатуеш, рукі ў цябе занятыя. Адпаведна, усе людзі, што пішуць у чаце, яны людзі вольныя. Людзі, у якіх рукі вызваліліся, як у нашых продкаў, калі яны ўпершыню пачалі ўставаць на свае заднія лапы і хадзіць вертыкальна. Вось так же сама людзі, у якіх рукі звольніліся ад фізычнай ці офіснай працы, яны пачынаюць пісаць у маім чаце, яны пачынаюць мне данаціць. І вось гэтага лёсу я, вядома, усім вам жадаю, усім рабацягам, усім працоўным. Так, народ потихонечку нібыта збіраецца. Я вось што хацеў сказаць. Як вы маглі зразумець з вокладкі сённяшняй трансляцыі, Хохласрач будзе працягвацца, таму што я зайшоў у Твиттер сёння і ў чарговы раз пераканаўся ў тым, што срач трывае, гэта хайповая тэма, і людзям цікава. Вось акурат -1 глядач адбыўся, калі я сказаў пра Хохласрач. Я буду карыстацца гэтай магчымасцю паразытаваць на тэме да пасінення, карацей. Але я гэта да чаго ўсё? Насамрэч, стрым не абавязкова будзе прысвечаны зноў ж такі спрэчкам паміж украінцамі і палякамі. Просто я хацеў заўважыць у дадатак да папярэдняй трансляцыі, дзе мы з вамі глядзелі маргінала, я сказаў, што Польшча больш не з'яўляецца датацыйнай рэспублікай у рамках еўразвязу. І ў гэтым я сапраўды памыліўся. Я потым загугліў, што Польшча яна сапраўды з'яўляецца датацыйнай, то бок нягледзячы на тое, што яна так ці іначай плоціць грошы ў еўрабюджэт, атрымлівае яна з гэтага самага еўрабюджэту больш. І гэта будзе бачна і калі мы паглядзім на 30 год існавання Польшчы, то бок на працягу год, і актуальны стан, ось як гэта канкрэтна ў 26-м годзе адбываецца, 26-м, 25-м, усё яшчэ Польшча атрымлівае больш грошай, чым выдае. Але я павінен быў проста сваю аргументацыю збудаваць на іншым пункце, а менавіта, што колькасць гэтых датацыяў у польскі бюджэт складае 2-3%. Гэта ўсе тыя грошы, якія менавіта з еўрабюджэту вылучаюцца у Польшчу як у датацыйную краіну. Адпаведна, тэйкі наконт таго, што Польшча не мае сваёй эканомікі, бо датацыі, не мае ніякага сэнсу. Гэта 2-3% ад ПКБ. Гэта несур'ёзна. Нават прамыя замежныя інвестыцыі прыносяць Польшчы больш грошай, чым еўрабюджэт. Вось, трэба было на гэта зрабіць стаўку, а не на тое, што Польшча не з'яўляецца датацыйнай краінай, бо апынулася, што з'яўляецца. Таму як бы выбачаюся за дэзінфу. А можаш размаўляць на X1.5? Мне так звыклай жарт. Ты можаш проста адматаць стрым назад і паставіць хуткасць 1,5, а потым яшчэ пачакаць трошкі і зноў паставіць. Гэта, канешне, не тое самае, што глядзець у онлайне, але так ці іначай тэмбр і тэмп голасу будзе прывычней, магчыма. Тэкс, ну што ж, у нас з вамі сёння праграма простая. Вы працягваеце пісаць паведамленне ў чат, цікаўцеся тым, што вам, уласна кажучы, цікава. А у нас былі відэа. Дарэчы, у нас актуальная чарга першая.
І калі хтосьці хоча замовіць відэа, якое мы адразу паставім, то ён можа зрабіць гэта па другой чарзе. Правілы, як водзяцца ў апісанні стрыму. Дарэчы, там яшчэ $6 ляжыць на банку пазняка. То бок, каму цікава паглядзець Зянона Станіславовича, могуць скарыстацца. І спадары неўраманархі таксама валодаюць сур'ёзнымі такімі сумамі на сваіх рахунках. Гэта у Міраслава ляжыць 1, у Патрыка ляжыць 24,35 і у Дмітрыя Наскаўца 30. У нас, нагадваю, даляры і еўра цэняцца аднолькава, што выгадна людзям, якія данацяць у далярах, бо курс даляра ён ўсё ж такі ніжэй за курс еўра. І невялічкі лайфхак вам падкажу, што можна данаціць у далярах, што там праз Donation Alerts, па-мойму, можна, што праз Streamlabs дакладна можна. І такім чынам вы сэканоміце свае грошы. Текс. Спіс з відэа таксама знаходзіцца ў апісанні. Там спасылка на спрэдшытцы. 2 відосікі ў нас з другой чаргі ніхто не прыцягнуў пакуль што, хаця гэта магчыма. Яны чырвоным абазначаны. Ну і актуальная чарга ў нас першая. Мы пачалі глядзець відос адтуль на папярэдняй трансляцыі і не даглядзелі. Так. Гэта ў нас відэа з каналу серый Код Нью. Называецца «Калі і як вызвалім Беларусь». Размова з Дзянісам Урбановичам. Мы спыніліся на таймкодзе 18:18. Вось. Працягваем глядзець. Ёпта, бля. Так, вывести. Во. Погнали. Важно. Здесь ты все можешь атрымаць на практыцы даже. Тут простые люди. Я кажу, у мяне были медики беларусы. Один загинул у 23-м годе, царство небесное. Я вельмі яго любіў, он меня ратаваў. Вось. Один загинул у 25-м годе. Ну, это хлопчики. Ну, яны обучились, у них была практика, яны первоклассные. Ну, яны вытащат любого чувака с того света получше, чем какой-нибудь образованный хирург, те образованный реаниматолог какой-нибудь польской больницы. Вось. Там, напрыклад, тому что их так научили, тому что яны были в бою, яны бачили, как люди помирают, яны, ну, то бишь, это немножко по-іншаму. Тому казать, не наша война. Ты можешь сидеть у Польши, на Польшу нападут, и сказать, ой, а это не наша война. Вось. А поляки могут сказать, а ну пошли вон белорусы. Лукашенко это не наша тема, сами разбирайтесь. Это так само может прогучать. Вось. Это просто, ну, в Польше хорошо сидеть. Не, ну, коли ты живешь у Польши, то сэнсу бараніць Польшчу больше все ж таки, чым калі ты живешь у Польшчы, ехать, блядь, в Украину и за яе воевать. Шэры-код у зэкаўскім кліхвце. Не ведаю, по-моему, гэта просто такая пижама зэкаўская. Жопу греть. Ну, я не хочу там образить никого, вось, конечно, вось, но там не наша, ну, я бараню Украину, потому что украинцы наши соседи, вось, у нас с украинцами мова однолькова, мы друг друга все разумеем, вось, и не забывайте, что Московия ворог не только для Украины, але и для Беларуси, и для Польши, и для Литвы, шмат для кого, пока Путин, Кремль и все вот эти империалисты там сидят, это... Для всех вакол российской межи. Да, вось, и здесь поделять, кто яки, ну, коли у тебя здарится гора у суседа, ты ж пойдешь
будзеш яму дапамагаць. І это вельмі дрэнна, калі кажуць. Я разумею, што там хтосьці фізычна не можа, хтосьці там, ну, людзі ж розныя бываюць. Ну, можна і па-іншаму дапамагаць. Я там не заклікаю асоба там, што вось, ай, там купляйте машины, все для беларусаў, тому что, на жаль, с коррумпированными всякими здесь разборками вельмі... Спушка гэта піжама по-беларуску, по-мойму. Я не шару, магчыма. Спушка? Ну, гэтае слово, канешне, поўная пушка. Так. Секунду. Давайте загуглим. Ну, словник.орг кажа, што піжама будзе піжама. Давайте проверим спушку. Няма такого слова у словнику орг. По-моему, ты напиздел. Ворог для всего цивілізаванага світу. Не, ну гэта-то правильно, што Расія гэта вораг для ўсяго цывілізаванага свету. Просто гэта не заўсёды азначае, што ты павінен сваім жыццём ахвяраваць для таго, каб з ім змагацца. Просто факт таго, што ты падтрымліваеш эканоміку Польшчы, жывучы там, ужо выводзіць сябе ў цывілізаваны свет, выводзіць сябе ў свет, які, ну, де-факта змагаецца з Расіяй, не абавязкова на фронте, скажем, у тым ліку у галіне, там, не ведаю, навукі, тэхналогіі. Просто нават калі ты працуеш і плоціш падаткі ў Польшчы, яны ідуць на польскую абаронку. І я лічу, што гэта таксама сур'ёзны унёсак у барацьбу з Расіяй. Магчыма, не такі сур'ёзны, як літаральна ўзяць у рукі зброю і пайсці ваяваць на нуль, але, ну, не было б нуля без гэтага эканамічнага базісу у Польшчы. Таму што Польшча працягвае у тым ліку, напрыклад, ракеты Украіне перадаваць, усялякія там пэтрыёты, нягледзячы на ўсе канфлікты, на сімвалічным узроўні, на ідэалагічным узроўні, нават я б сказаў, таму што гэта ўжо не проста сімвалічны канфлікт, гэта канфлікт ідэалогіяў. Так ці іначай, Польшча працягвае падтрымліваць Украіну, а адпаведна змагацца з Расіяй. І любы чалавек, які плоціць падаткі ў Польшчы, ён да гэтага спрычыняецца у той ці іншай ступені. І гэта зараз не гаворка пра эканамічны фронт, тыпу, што гэта літаральна сіметрычныя, антырасійскія дзеянні, калі ты жывеш у Польшчы, плоціш падаткі, калі ты ваюеш ва Ўкраіне. Не, безумоўна, гэта не аднолькавы унёсак у змаганні з Рашкай. Але хто сказаў, што людзі павінны рабіць аднолькавы унёсак? Кожны робіць такі унёсак, які пажадае патрэбным, які можа. Вось хуёва, калі людзі жывуць у Беларусі, спансуючы расійскую эканоміку, і думаючы, што яны недзе ў сваім розуме, у сваёй свядомасці трымаюць фігу ў кішэні і змагаюцца з рэжымам. Вось гэта ўжо копіум, гэта ўжо пиздец. Гэта ўжо мазгі робяцца вадкімі, як тэрмінатар. Толькі вадкі тэрмінатар, ён мог сабрацца, структурызавацца, а вадкія мазгі, яны вадкімі застануцца назаўсёды. Гэта проста неўрадэгенерацыя такая. У чаце ёсць тыя, хто зараз глядзіць мазача з нуля, цісніце плюс. Так, Базілевіч мяне глядзіць. Гэта праўда. З'явілася там розных абманшчыкаў і ўсяго. Вось, хоць і ў нас, да, ёсць патрэбы, мы неяк пробуем самі справіцца, ўсё, но... Вось, да патрэб. Я цябе пераб'ю, але глядзі. Некалькі месяцаў таму назначылі прадстаўніка ад офіса Светланы Ціхановскай. Я чуў такое, што яны кажуць, ну, трэба разабрацца, высветліць, якія ёсць там праблемы, што увогуле патрэбна беларусам в Украіне, там, добраахвотнікам в Украіне. Вось прашло колькі часу, ці што змянілася, як яны сябе паводзяць. Яны
ну цікавіцца ўвогуле вообще што вам там трэба, ці бачылі вы гэтых вот прадстаўнікоў, ці іх прадстаўнікоў? Я просто докладно не ведаю, хто там прадстаўнікі, с нами ніхто не Шаціліна, некая Шаціліна. Ну да, есть, Шаціліна ёсць, а так они все хаваюцца. Я могу один из прыкладаў прывесці вот этих так званых ліповых прадстаўнікоў. У 25-м годзе 20 сакавіка некая іхняя там движуха была в Киеве. Лебедька был, там Зазулинские, там Кабанчуки, Губаревич, этот мешок вось, ну вся эта свора. И они приехали вельмі тихенько, как только не ведали добраахвотнікі. Дарэчы, у нас асобны донат ёсць, дакладней асобны алерт на донат у 25 евро на Donation Alerts. Таму можете паспрабаваць, у каго каму не шкада раскашэліцца на донат у 25 евро. Якобы вырашаць пытанне добраахвотнікаў. Нам эту інфармацыю слілі. Вось мы мобілізавалі беларускіх штурмавікоў. Вось, на жаль, мы туда не смогли, там шмат приехало. У нас приехало человек 30, там, ну, шмат приехало. Вось, они, конечно, приохренели, коли мы туды зайшли. Там был командир спецподроздела 15-14 Андрей Бессмертный, и я на той час был як прадстаўнік беларускага батальона Волок. И разом со своими хлопцами, з якімі я воевал, и там пройшоў такі добрый шлях, ну, ты, кто остался в живых, ну, усіх наших. Вось, мы туды зарулили. Я, конечно, я Лебедькі запытывал там усім, ну, скажите, вот вы приехали представлять наши интересы, некие пытания, а чему вы нас не уведомили, а чему вы тут, ну, и я запытываю, а вы ведаете, какие у нас проблемы? Лебедька молчить, и он не ведае, какие у нас проблемы. И я запытал, там депутат еще сидел, кажу, а вы, пани депутат, ведаете, какие проблемы у белорусов зараз? И он так само не ведает, потому что они там собрались, там, я не ведаю, командир полка, так званый, Кит такой, тот вообще убежал, он побачил, что мы приехали. З Дорошенком? Блін, я праслухаў, я не пачуў пра Дорошенко. Там было пра Дорошенко, пачакайце. Я чуў Лябедька, там нейкі дэпутат украінскі. До чаго тут Дорошенко? Ехали, зразумеў, что зараз, ну, будзе хреново, и он тихенько смылся, почакал, пока мы сыдем, и потом только вернулся. А все остальные сидели, просто тупо молчали. Ко мне один и только кто подошел, это был Денис Садовский с БХД, нечто потягнул руку, там, выбач. Я кажу, вы такие хитрые люди, вы поприезжали, выражать наши проблемы. У нас никто не спросил, какие у нас проблемы, с документами, эти что. Вы на нас что-то там контуженные, не контуженные, вы пришли в войсковой форме, а в чем мы повинны были прийти? В трусиках и тапочках? Ну и все, як бы Лебедька там трохи побледнел, бо как бы, ну, мы ж можем и поразмаўляць по-іншаму. Я украинцев попросил, я им просто сказал, что шановные сябры, там, пани депутаты, там... Не, я пытаў, чи новый алерт з Дорошенком. Не, ён не новый, ён пиздец, як і стары. Але, по-моему, ён яшчэ ніводнага разу не прагучаў на стрымах. Нават не ведаю чаму. Але ён не з Дорошенкой, не. Там Подоляк потом пришел, вось, что это не тыя люди, они не представляют наши интересы. Вось ёсць хлопцы здесь усе, вот у нас ёсць рад проблемаў, ну не сур'ёзных, но проблемаў, якія могуць вырашыцца. У нас ёсць там, напрыклад, Хелен Менская, якая дапамагае ў вырашэнні пытанняў, патронажная служба беларускага добровольчего корпуса, якія шмат чаго зрабілі. Гэтыя люди, они там где-то в Польше, вырашылі, или в Литве, я не ведаю, что мы здесь будем вырашаць проблемы добраахвотнікаў, и при этом даже не спросили у добраахвотнікаў, якія проблемы. Они спросили только у Ну, гэта поўны пиздец. Гэта ўсе прадстаўнікі... Стыдно и больно. Ой. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Гэта ўсе прадстаўнікі, яны, блядь, нават не могуць акрэсліцца. Яны дэмакраты, яны сапраўды кагосьці прадстаўляюць. Хто іх прызначыў, блядь, прадстаўляць людзей. Я не вялікі аматар дэмакраты, але лепей бы, блядь, беларусы самі галасавалі за гэтых рэпрэзентантаў. Яны потым хадзілі, блядь, дамаўляцца па кабінетах. Дык гэтых, блядь, ебланоў ніхто не абіраў, ніхто за іх не галасаваў. Чые інтарэсы яны рэпрэзентуюць? Яны ж не залежаць ніхуя ад беларусаў. Адпаведна, як яны могуць сцвярджаць, што яны бароняць іхнія інтарэсы? Любы дэпутат у любой краіне, ён прынамсі ўскосна залежыць ад сваіх выбаршчыкаў, таму што ён будзе рабіць хуйню, і ў тэорыі, вядома, гэта не заўсёды так адбываецца, але ў тэорыі, прынамсі, ягоныя выбаршчыкі могуць паслаць яго нахуй. Ну, не ведаю, у Кракаве тут у нас нядаўна правялі рэферэндум і скінулі мэра Кракава, за якога ў 23-м годзе галасавалі. То бок ён перамог на выбарах мясцовых у 23-м, і нядаўна яго скінулі, у нас будуць новыя выбары
Не памятаю, ці прызначылі дату, па-мойму, яшчэ не. Але вось, ну, бліжэйшы час адбудуцца новыя выбары мэра Кракова. Гэта называецца прэзідэнт Кракова, прэзідэнт места. А гэтых-то, у прынцыпе, няма ніякіх рычагоў уплыву на іх. І ладно б там просто Ціханаўская была. Там же ж просто нейкі бамонт, блядь, абсалютна незразумелых людзей, якія невядома адкуль узяліся. Просто нейкіх палітыкаў, якія часта яшчэ былі лукашыстамі, і просто пераабуліся, калі Лукашенко пачаў сваіх канкурэнтаў былых і былых нават калегаў хуярыць літаральна, блядь, кулямі ў лоб. Донат. То бок, ну окей, можна сказаць, мы, карацей, не дэмакраты, мы рэспубліканцы якія-небудзь, мы за перадачу ўлады ў спадчыну, блядь, ці мы за аўтакратыю, вось мы абралі прэзідэнтку Ціханаўскую, і яна цяпер будзе прызначаць усе кадры. Але ж гэтага не пастулюецца. Плюс не зусім ясна, якія паўнамоцтвы, у прынцыпе, ёсць у гэтай самай прэзідэнты клеркі. Так, донат, Сасен, $2.10. Давайте штось вясёлае па другой. Давай, дзякуй табе за $2.10. Ты неверагодны. Маса, ты галасаваў на выбарах УКР. Табе прапаноўвалі прагаласаваць за прадстаўнікоў. Дык у УКР няма ніякіх прадстаўнічых функцыяў. І там просто латушка, блядь, арудуе ўсёй кампаніяй. Гэта просто парламент латушкі, створаны спецыяльна для таго, каб Паўлу Латушку ствараць дадатковую легітымнасць нягоным вось гэтым тыпу дэпутатам. Не ўсё. Больш нічым іншым гэты орган не займаецца. Нахуя мне галасаваць ісці? Плюс яны яшчэ і даныя зліваюць КДБшникам. Усе электронныя галасаванні ў 26-м годзе гэта КДБшныя праекты. Без выключэнняў. Абсалютна. Можаце быць упэўненыя. Так. Асабліва, калі іх ствараюць былыя КДБшнікі і менты. Так, відос з каналу Колеги Студіо называецца «Наші без раші. Небесні лідери». Давайте. Так. Ваш парламент не парламент, добра. Ну, як бы так. Ну, па-першае, гэта літаральна не парламент, таму што парламент гэта орган улады у сістэме падзелу улады на 3 галіны, то бок выканаўчую, заканадаўчую і судовую. У нас ніякай, блядь, ну, у нас тыпу ёсць кабінет, блядь, пераходны. Окей, у нас ёсць тыпу парламент, хаця зноў ж такі няма ніякага рэгламенту, які ўсталёўвае стасункі паміж імі. То бок, ну, напрыклад, у Польшчы парламент, ён прынамсі можа абіраць прэм'ера, то бок ён літаральна абірае выканаўчую уладу. А у гэтага ўраду за мяжой няма абсалютна ніякага, дакладней скажам па-іншаму, у гэтага парламенту у эміграцыі няма ніякіх рычагоў ціску на выканаўчую уладу. Яны могуць прымаць абсалютна любую хуйню, дэклараваць, там, не ведаю, падпісваць нейкія дакументы, гэта ніяк не паўплывае на кабінет Ціханаўскай. Калі ўзяць якую-небудзь сістэму у ЗША, то там таксама, там народ, у прынцыпе, галасуе за прэзідэнта, окей. Прэзідэнт з'яўляецца адначасова і вызначальнікам, не ведаю, як это сказаць, кіраўніком выканаўчай улады,
А парламент тым часам ён прымае законы. Ён як гэта кажуць, высоўваюць, яны, карацей, высоўваюць палітычныя нейкія праекты, палітычныя законы, і за іх потым галасуюць. І потым прэзідэнт, ён, карацей, вымушаны выконваць волю кангрэса. Зноў ж такі, нічога падобнага ў гэтага парламенту ў выгнанні таксама няма. Таму што кабінет абсалютна ніяк не справаздачаецца перад парламентам. Ну, хіба што мы не лічым, блядь, гэтыя справаздачы на відэо сапраўднымі нейкімі, не ведаю, рычагамі, праз якія парламент, гэтая КР, можа ўплываць на кабінет міністраў, калі яго так назваць. Ну, а судовай улады ў прынцыпе няма, то бок няма ніякага органу, які мог бы рассудзіць, які мог бы пакараць, прынамсі дакументальна, які мог бы закэнцэліць, які мог бы выдаваць нейкія воўчыя білеты людзям, якія сябе скампраметавалі. Ну і па выніку ўсе робяць проста, што хочуць, ніхто ні перад кім не адказвае ні за што, абсалютна ні за што, блядь. І існуе што адно, што другое выключна на данаты ад замежнікаў, якія маюць у гэтым нейкі свой патаемны інтэрас. Ну, каб удзельнічаць у гэтым цырку, трэба мець двузначны IQ, як мінімум. Трэба быць ідыётам, блядь. Ну, або пруфы ў студыю, чаму КР гэта парламент, акрамя таго, што яны так сябе называюць. Поспехаў табе у тваёй аргументацыі. Так, Френ нас падставіў. Я не ў курсе, каго там Френ падставіў і пад што, і за што. Давайте глядзець відэа. Яно замоўленае 2 хвіліны, не, 2 хвіліны, блядь, 10 хвілінаў 30 секунд. Амаль цалкам. Я яго ўнес там у чаргу ці не. Давайте праверым. По-моему, не. По-моему, я нічога не занес. Так, блять, з голосам нейкая хуйня зноў. Так, я нічога не занес. Зараз мы выправім сітуацыю до 10:30. 2, 1. Вось. Занесена. З выбарамі у КР. А што менавіта? Ты маеш на ўвазе, што ён не прайшоў? Ну дык мы і не галасавалі ніхуя за яго. Ну, прынамсі, я не галасаваў, якія могуць быць да яго прэтэнзіі. Пруф у тым, што гэта прадстаўнічы орган, дзе засядаюць прадстаўнікі народу, за якіх галасуюць на выбарах. Не. Гэта не прадстаўнікі народу, таму што з той лічбай галасоў, якімі яны валодаюць, гэтыя выбары ў любой нармальнай краіне прызналіся б нядзейнымі, недзействительнымі, няважнымі, як гэта сказаць-то па-беларуску, нелегітымнымі, таму што такая малая колькасць людзей не можа прэзентаваць волю беларусаў, нават тых, што знаходзяцца ў замежжы. Гэта тупа нелегітымны орган, у якога нават крытэрыю няма ягонай легітымнасці, то бок няма ніякага парогу подпісаў, які вызначыў бы, наколькі гэты орган легітымны. То бок, скажем, усталёўваем парог, не ведаю, колькі там беларусаў жыве за мяжой, ну, 1 000 000 чалавек.
І нам трэба, каб прагаласавала хаця б, ну, не ведаю, блядь, хай будзе 10%, 100 тысяч чалавек. Столькі людзей ніколі не галасавала за каардынацыйную раду. Я ўжо маўчу аб тым, што 10% гэта, блядь, гэта ніхуя недастатковая лічба беларусаў нават замежжа. Для таго, каб лічыць нейкі орган, прадстаўляючым іхнія інтарэсы. То бок прагаласавала б 10 чалавек на выбарах у ХР. Ці мы б у такім выпадку таксама лічылі яго легітымным. У документах КР просто не прапісана нават, колькі подпісаў лічыцца дастатковай. Там просто глядзяць, ну, 2500, ну, нормально, як бы. Магло быць і горш, похуй. Далей будзем рабіць выгляд, што мы рэпрэзентуем чыесьці інтарэсы. А людзі не будуць галасаваць, таму што яны баяцца, што КДБшнікі атрымаюць потым іхнія даныя. Што і адбываецца перыядычна. Так, давайте. Гэта Тесак быў? Блядь, это ж Максим Марцинкевич, ебать. Бля, у іх абрэзка літаральна як у мяне. Яны літаральна, блядь, самі абразаюць усю хуйню. У іх крыва гэта атрымліваецца. Я не шару, калі што гэта за канал, і хто гэтыя людзі. Што такое Дыскорд? Хочацца спытаць. Весела, сапраўды, блядь. Нічога не скажаш. Дзякуй за замову відэа. Я думаю, яно задасць высокую планку на сённяшні стрым. Высокую планку настрою, безумоўна. Ой, як весела-то, блядь. Трымайце мяне семеро, зараз засмяюся. Хо-хо-хо-хо. Не можу я на це все дивитися. То я мав закінчити. Так, это Стефан Баторы? Блядь, это Бандера нахуй сядзіць посередине ці я? Почакайце. Гэта зараз будзе сценка типу з гістарычнымі аналогіямі і... Блядь, это Бандера нахуй посередине. А коли була така можливість? З одного Ці гэта боку Путін. Річ Посполита, з другого боку Московія. Але то, що ти вибір зробив хреновий, то факт. А, гэта Богдан Хмельніцкі, окей. А, гэта ўсё украінскія дзеячы, добра. До твого вибору також є питання. Кого? Я мертвий вже 63 роки, вони мене до сих пір бояться. Мазепівці, петлюрівці, бандерівці. Я певен, будуть і залужні. Чак, а, гэта не Бандера? А хто гэта тады? І не Петлюра? Гэта Зяленскі? Які українці з яйцями... Пачакайце, Зяленскі мёртвы ўжо 65 год? Пиздец. Што ты закалдывішся? Ну, што замовілі, то і гляджу. Замоў што-небудзь лепей. Кажуть, що всередині голка називають кощеєм. Щоб жаби на болоті боялися. Що є, то є. Мені би таку підтримку, як зараз від Польщі, то в мене б Тюмень на куліч казали би Паска. Відосу 2 гады, калі што. Та що ти таке говориш? Я з поляками до Москви дійшов. І що? Ну так ти повівся на ті братські народи. Як убивать друг друга на православний то праздник, на Покрови? Було? Було. А наші хлопці їх місять і на Покрови, і на Різдво, і на Зелені свята. Я пропоную наступне. Я як ближчий до Бога, піду до нього
і попрошуся на землю. Скажу, що треба ту всю нечисть похрестити. Походу, Шаба був піком. Ти думаєш, що ти пожартував? І по старій схемі. Завожу всіх в Дніпро і втоплю всіх нахрен. Досить шкілити, хлопці. Ми всі прекрасно розуміємо, що якщо вони цього разу то не закінчать, то десь через 40 років, повірте мені, під воротами раю буде стояти Соловйов і говорити, що не все так однозначно. Бога треба йти і просити, щоб ти взяв своїх запорожців. Сагайдачність своїх. А, мабуть, гэта Шевченка, блядь. Я з Шухевичем повстанську армію. Володимир Великий свої Ці, все ж таки гэта Бандера. військо і піти в Христос. Мені здається, або в тебе щоки стали об'ємніші. Ну, дик відомо, донати подросли, і я так само з ними разом подрос. Новий похід. Запишемося в Нацгвардію, назвемося батальйон Бандерівці. Я вже... Тихо, тихо, попустися. Чому бандерівці? Чому не богданівці? Так. А чому не Сагайдачнівці? Ну, Або ж Володимир Великівці. спокійно, ви тільки що назвали всі села Тернопільської області. Не робіть під воротами раю чортків. Я вас прошу, назвемось батальйон Небесні лідери. Наші хлопці на леопардах, Абрамсах, ми з вами на конях, шаблях і пістолях, та? Не смішіть Бога. Кожен має щось робити на своєму місці. І то, що вміє робити найкраще. Зайдачно. Дай Бог. Де та гнида? А, о. З Богом спочиваю. Я думав, то ЗСУ дронами скидує, а то ти? А хто ще? Ти зараз того Мавіка попробуй купи. Кожен має щось робити на своєму місці, то, що робить добре. Тихо. Сагайдачний. Сушка! То все прекрасно, але вогами і стрілами війну не виграти. Пропоную, щоб святий йшов до Бога. Товариство, хай де, хай просить. Вступимо в війну. Російська Федерація має розвалитись і крапка. А якщо він не погодиться? Ну ти ж хрестив Русь. Ну скажи йому, що ти міг прийняти мусульманство. Проведи переговори, Володько. Точно. Ну тоді йду. Мусульманство. І Аллахом. Слухайте. Я так переживаю, я б закурив. Будете? Ні, дякую. Також кинув вже. А якщо Бог відмовить, а? Каже ні, не дозволить нам вступити в війну. То будемо стріли у монголів красти, по сушкам стріляти. Що ще лишається? Так, мені тривожно. По спушкам. Навіть курити не можу. Тихо, глянь. Ха, на Московії щось горить. Ха-ха, Сагайдачний, курише! Та я вже курю по 2 пачки в день. Я вже не стягую. Хлопці наші також не стягують, але працюють. Кури! Що сказав Бог? Дає нам добро вступити в війну. Володимире, не мовчи. Що ти як святої води в рот набрав? Тебе ніби з Христа зняли. Кажи, що сказав Бог? Спить він. З 2014 року. Спить. Бог спить. С 2014-го, блядь. О. Спить. Зрозуміло. Спить. Ну ти його будив? Буде. А я їбу, що замовити ідей нема в мене.
Можеш задонатіць просто на банк відосаў, якія я сам бы паглядзеў, і я тады пастаўлю нешта сваё. Нешта, што, блядь, нешта, што мне цікава. Янголи сказали, що то 10-річний сон. Прокинеться тільки в травні 24-го. Що виходить? Що ми з вами не зможемо допомогти нашому війську? Хіба порушимо закон Божий? А він, коли проснеться, то горіти нам в пеклі і пити смолу до віку. Я, до речі, її пив. Не така вже й погана. Ти був в пеклі? Один раз. Московити запросили, виставляли за Переяславську раду. Та не до жартів, товариство. Або ми справу доводимо до кінця і горимо в пеклі, або дивимося, як гинуть кращі сини і доньки України. Бо настане той час... Блядь, это ж Бандера, нахуй. Ми створюємо бойові броньовані бандеромобілі. Підтримайте гривеньками. Ой, блядь, яка хуйня. Бля. Охуительно. Коли на небі один скаже «Слава Україні», а йому мільйон. Давайте, ёсць у мяне, карацей, уся Бандера, у мяне ёсць рэцэпт, як нам перамагчы маскалёў. Давайте просто эмігруем у Польшчу 2 мільёнамі чалавек і пачнем просто выразаць, блядь, палякаў, нахуй. Ура, блядь! Нам закон Божий не описаны, блядь. Як вам ідэя? Не на землі. У сэнсе для стендапу гэта ўсё жарт. Я не меў на ўвазе сур'ёзнага палітычнага праекту. Як вам жарт? Я спадзяюся, яны нешта падобнае знялі на тэму валынскай рызаніны. Ці разні. Я чамусьці думаў, што па-беларуску будзе рызаніна. Але потым глянуў на Вікіпедыі, напісана разня. Ну, няхай будзе разня. Відповідь героям слава. І головне, щоб не Асуджаю. навпаки. Треба довести справу до кінця. Нарешті, блядь, этих поляков захуярить уже. Просто с коронем вырвать, блядь. До кінця. До кінця. За пацифікацію, яка була викликана терористичними актами ОУН, блядь. За все откажете. Кінця? За то, что мало зброї нам досылали в Украину, блядь. Ну, пидорашушки-то вы ж наши, блядь, заходние. Самого Сахаліна. Соседи. Браття, значить, беремо. Степане, ми так не домовлялися. Пізно маршрут прокладено. Слава Україні! Героям слава! Осуждаю. Розвалюється гнила Російська імперія. Ми сьогодні почали дихати на повну. Як яны у словазлучэнні польская імперія допустили столькі памылак? Груди повітрям свободи. Де б тільки в світі не билося українське серце, Гэтыя вочы можна глядзець бясконца. там є Я спадзяюся, Бандеру, каб дацягнуцца да аб'ектыву фотоапарату, прыйшлося ставіцца на табурэтачку. Україна. Разом і до кінця. Вітаємо вас на око. Добрий день. Мені, будь ласка, Гэта Чингисхан прыехаў. Наступны персонаж гістарычны. Рибак. Ну тоді, панянко, рекомендую вам взяти пульс, адже він наближає нас до перемоги. З кожної літри 1 гривня йде на зброю для ТРО. Тоді давайте пульс. Вітаємо на око. Слава Україні! Героям слава. Слава нації! Смерть ворогам. Україна! Осуджаю. Понад усе. Пульс помсти! До повного. Ви мені Осуджаю. подобаєтесь. Пане Богдане, то що ви озброїте ТРО гарматами, конями,
Пістолями? Не так. Степане, поясни. Та де там? Око і повернись живим збирають величезну суму 400 мільйонів гривень, щоб озброїти ТРО кулеметами. Щоб косити ворожу піхоту. Саме так, а також на гранатомети. Щоб броньовану техніку нищити. Вірно. І на міномети. Тим часом польська вёска. Це то, що 4 кілометри летить і підкріплює арту. Перепрошую, пані, а звідки ви тут все знаєте? Пане Степане, ви так довго з того неба спускались, що у нас тут за 1,5 року ми то кожна дитина знає. Ваша кабуська. Гарного дня. Приємного. До побачення. Ну, в принципі, улічваючи кваліфікації Бандери, ён сапраўды хутчэй за ўсё працаваў бы у алкагольнай краме. Хотел сказать склепе, блядь. Поляк! Подпанок. Белополяк. Богдан, дивися, 5 гривень, ти намальований. О! Файно вийшов. Ну, я б на твоєму місці не тішився. Ти на 1 гривні і то копійкою. Так, а Бандера? Навіть чупа-чупс не купиш. Там же з'являліся концепт-арти, каб Бандеру на 5000 гривен надрукаваць. Ці вы ўжо надрукавалі? Я, мабыць, нешта пропусціў. Ми презентуємо майбутнє нової держави, яку ви ще не бачили, а ми намалювали. Це наші безращі наварюють каші. Сподобався скетч? Так, вельмі сподобалося. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Вельмі спадобалася. І вось гэтая новая краіна, гэта, канешне, так. Хто не ведае, што за новую Украіну яны сабраліся будаваць, пачытайце з Цыборскага. Так, донат там быў. Так. Питмастер Бі, полтора доляры на кал. На кал? Ну, дзякуй табе за 1,5 доляры. Ты неверагодны, але я не разумею, што гэта за грошы на кал. Выбачаюся, у мяне сёння нешта, блядь, нейкі камок у горле стаіць. Просто, блядь, усе літары R, сёння міма, блядь. Абсолютно. Но во спільноце, так. Дык а што за кал? На які кал? Я просто забяру зараз гэтыя грошы і нічога не пастаўлю. Ці ты меў на ўвазе, што я зноў павінен правесці дэгустацыю украінскіх прадуктаў? І іх ты назваў калам. Так ці іначай, дзякую за донат. Дзякую за донат. Ну што, вяртаемся мы ў першую? Ці яшчэ нешта хочаце пад другой паставіць? Закинь кудысь в банку, хз. Окей. Давайте закинем у банк відэа, якія я сам бы паглядзеў. Але я пакуль не буду чапаць, бо, блядь, за 1,5 мы ніхуя не паглядзім. По другой, гэта будзе 7 хвілінаў. Нахуй трэба. Або купы туалетку і протэстуй. Протэстуй. Супраць калу? Не ясно. Карацей, я закінуў на той банк, але мне здаецца, я нічога такога каротенькага не змагу паставіць. Ну давайте проверим. Давайте зараз зайду до себе у плейлист. Так. Плейлисты. Глядеть поздней. Так, что-нибудь на колькі там было 1,5. Это 7,5 хвілін. Что-нибудь на 7,5 хвілінаў.
Так. На жаль, у фільтрах нельга написать даўжыню відэа. Ой, блядь, выбачаюся. Мы маглі б гэтае відэа паглядзець, але яно... Блядь, чаму яно не закрываецца? Нахуй. Пиздец. Але яно занадта даўгое. Давай на Дарашэнку тады. Дык я не ведаю, што паставіць-то з Дарашэнкай. Музыку мы ставіць тут не можам. Музыку мы ставіць не можам. Вось гэтае відэа мы паглядзім. І оно, канешне, не 7,5, а 6,5. Ну, пакінем, карацей, 10 центаў. Хай ляжаць. Так. Якіх 10 центаў? Хвіліна одна, гэта 20 центаў. Ці як мы замаўляем? Ну так, 20 центаў атрымліваецца. Застацца павінна. Ось так. І вось так. Колькі там? 1,3. Во. Так, гэта відос з майго спісу глядзець пазней. Так, чамусьці тут па-іншаму трохі адлюстроўваецца гэта ўсё. Вось. Відэа з каналу Creeper 2004 называется «Типичное видео 10 лет назад». Давайте. Спадзяюся, зараз будзе дабстэп які-небудзь. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. Жиза. Гэтым я і займаўся 10 год таму. Окей, гэта топ приколаў, сапраўды, я думаў, гэта просто для приколу нам показалі. Гэта сапраўды топ приколаў. Секундочку, мне трэба телефон поставить на зарядку. Зараз буду. Зараз буду. Где зарядка 8? Ну, як вы бачыце, мой спіс паглядзець пазней. Гэта зборнік элітнага контенту, эксклюзивного, можно сказать. В миле что діумонтаж. Ну так, а зараз усе толькі, блядь, стрымы подрубаць то і могуць. Абсолютно 0 таленту у сучасных
Это HD якость, коли что. Что тут смотрите? Смотрим. Мне задонатили на видосы, якія я сам бы поглядел. И я поставил видос, типичное видео 10 лет назад. Блять. 8 место. Загадки в Google Earth. Блин, я памятаю, быў вельмі папулярны канал, забыў ягоную назву, які здымаў відосы пра таямніцы GTA San Andreas. Памятаеце, такое было? У GTA San Andreas гэта была самая вялікая гульня майго дзяцінства, і у тым ліку самая вялікая па колькасці усялякіх крыпіпастаў і таких гарадскіх легендаў вакол сябе, которая збірала. Ну, другая такая хіба што па крыпіпастах і мітах гульня гэта Майнкрафт, але ў Сан-Андрэс, улічваючы велізарную мапу, большасць якой складала менавітая сельская мясцовасць з часамі досыць змрочнымі такімі кліматамі, змрочнымі атмасферамі, пра GTA San Andreas паўставала дохуя усялякіх легендаў пра НЛО, пра маньякаў, блядь, пра зданяў. І быў цэлы канал, прысвечаны разгадцы такіх мітаў. Ну і большасць як бы там не пацвердзілася, наколькі мне вядома. Крыпіпасты з Жоржам Флойдом. Ну, тыпу таго. Толькі з Карлом Джонсоном. Гэта, дарэчы, літаральна мой працоўны стол. Вертик. Прикол. 7 место. Прикол про Nyan Cat. Дарэчы, мы пачулі дабстэп. То бок бінго было выкананае. Ухваляем. 6 место. Паркур Вормікс. Зараз нешта будзе пра сучаснага маршалка Сойму польскага. Геніальна. Так гэта і было. 2010, як зараз яго памятаю. Дарэчы, вось мне гэтая павуцінка нагадала гульню Spider-Man, праўда не памятаю дакладную назву, была такая гульня. Я яшчэ гуляўся на сваёй прыстаўцы, я праўда не памятаю, што гэта была за прыстаўка такая. Яна была на картрыджах. І гульні ўсе былі на картрыджах. І некаторыя з гэтых гульняў былі з пісталетам. То бок там да гэтай прыстаўкі яшчэ надаваўся пісталет, каб гуляць у паляванне. Дык вось, адной з такіх гульняў, але без пісталету, мабыць, на жаль, была гульня ў Спайдермена, дзе трэба было ў 2D такім фармаце, будучы Спайдерменам, праходзіць розныя ўзроўні, змагацца з рознымі босамі. Там былі гэта і зялёныя гобліны, і хоп-гобліны, калі хто памятае розніцу. І гэты чалавек-васьміног, Электра, Містэрыё. Ну, карацей, усе такія асноўныя злодзеі з сусвету Чалавека-павука. І яны ўсе былі прывязаныя да розных біёмаў
Хог-гоблины. Так, новая идея для посту на марципановом ликере. Черно-червоный. Так. Украінскі пераклад Спайдермена дадаў карацей сваіх дэталяў у рамках адаптацыі. І Хоб-гобліна пераклалі як Хог гобліна, перафарбаваўшы яго пры гэтым з дапамогай колера карэкцыі. Вось там была менавіта такая ж самая механіка з павуцінкай. 5-е место. Містика. Вось, нарэшце, я ж казаў, блядь. Містика GTA San Andreas. Сандрес. Як імя польскага генерала польскай арміі у другой сусветнай. Сандрес. Я спадзяюся, аўтар відэа сам гэта ўсё запісваў на свой калькулятор. Хог. А, не, НЛО. Четвертое место. Заварушка началась. Песня топовая. Я ее и заслухивался в дзяцінстве, просто пиздец. Я памятаю, яшчэ была расійская версия. Так, была расійская версия про Мишку Гумми Б. Будем смотреть летсплей по Майнкрафту от этого автора. Ну, калі ты яго замовіш, то будем. Заварушка началась. Нагадываю, что актуальная чарга другая. Правила замовы у описании стриму. Пошли. Только ты первый. Подожди, сейчас посуду. Не, давай. Я не против. Я с тобой. И я с тобой. Без меня справитесь. Иди в жопу. Извините, микрофон не туда причем. Что идет в комаре? Эй, крендель, ты чё, опух? Першие дреки Тарашенки. Першие дреки Тарашенки, яны ураживают слых. Оп, одна соточка готова. Они здесь Russian Proof. Да не ссы ее рядом. Слеповуха. Ну вот я и от помощь. Меня мацает какой-то... Маслину поймал. Вместе сдадимся. Третье место. Клип про Шарарам. Блин, а лепей бы поставили гэты клип про «Если бы мы знали, мы б тебя сосали. Зачем ты рыгнул, сука, жиза мем». Вось гэта было б лепей сюды уставить як прикол. Земля, 4 орла, летящие в небо, лучшие друзья. Их было 4 пацана. Всегда были вместе, как огонь и вода. Как небо и земля, 4 орла, летящие в небо, лучшие друзья. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум. А вось гэтая песня была у дзіцячых лягерах, вось гэтых летних, и она разрывала просто танцполы, блять, на аскепке, на... Бля, Шарарам. С тобою бум-бум-бум, текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум, и ночью бум-бум-бум, закончим бум-бум-бум. Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум-бум-бум. Жиза. С тобою бум-бум-бум, текила бум-бум-бум, поможет бум-бум-бум. Российские танки едут на Бимбас.
па украінскіх умацаваннях. Супер бабка! Первое место. Водор бабули. Ебать. Да ладно, это просто Иван Дорошенко переапрануўся. Ёб твою мать. Пиздец. Калі хтосьці сказаў слова не на матчанай мове. Не, секунду, калі карацей дзяржаўная беларуская мова зрабілася адзінай, а хтосьці піздануў слова па-расейску. Дарэчы, ну калі сур'ёзна, то хто не ведаў, гэта дакументальныя здымкі таго, як Пазняк абыходзіўся з расейскамоўнымі ў 90-х гадах. Гэта літаральна відэаматэрыялы, далучаныя да праграмы БНФ свайго часу. Ведь зумеры скажуць, що це АІ да 100%. У нашым дзяцінстве інтэрнэтным не патрэбны быў ніякі АІ. Людзі проста вытваралі любую хуйню, каб толькі іхныя відосы узляцелі. Пры тым, што яны нават не зараблялі на гэтым, блядь. ПС. Ставь лайк. Ну, не іранічна, гэтая хуйня заўсёды прымушала паставіць падабайку. Не ведаю, як вас. Дарэчы, я не ведаю, чаму я не падпісаны. Трэба падпісацца, таму што я ўжо глядзеў некалькі відосаў з гэтага каналу, яны ўсе топавыя. Так, ну паглядзелі. Дзякуй за донат. Дзякуй за магчымасць паглядзець адзін з відосаў, якія я і так бы паглядзеў па-за стрымом, у рамках гэтага стрыму, зарабіўшы пры гэтым яшчэ копіечку. Так, ну шо, перамяшчаемся у першую, ці вы хочаце яшчэ нешта па другой? Нагадваю, можете скарыстацца грашыма з банку Пазняка. Там целых 6. А суп из окурков вже глядели? По-моему, не. Мы, в принципе, не глядели асабліва відосаў з гэтага каналу. Я просто перыядычна натыкаюся на іх сам. Вось па-за трансляцыяй і гляджу. А на стрыме ніхто не замаўляў, по-моему. Можаш паспрабаваць. Нагадваю, што рабіць гэта трэба па другой чарзе. То бок за $2 за 10 хвілінаў. $2 за 10 хвілінаў. Шарарам адблокнуў у маім мозагі такое я зараз. Окей, чакаю. Чакаю. Можете пакуль папісаць якія-небудзь рэчы, якія-небудзь пытанні ў чат, абмяркуем. Таму што у першую чаргу спускацца не хочацца заканамерна, калі ёсць жадаючыя глядзець па другой. Прычым відосы у другой чарзе яны заўсёды лепей, чым у першай. Заўсёды. Гэта працуе бездакорна, то бок людзі яны сапраўды сваімі грашыма укладаюцца у топавы контент толькі. Я зараз пімру. Окей, я не шару просто за шарарам, прабач. Я думаў, ты зараз заданаціш. Як там дыплом, як сесію здаў? Здаў добра, дыплом абараніў. Таму
Афіцыйна бакаляур. Бакаляур неўрабіялогіі. Эпштейн база, да, канешне ж база. Я недавно бачыў нейкі відос. Так, я бачыў відос пра тое, як, па-мойму, недзе ці то ў Рашцы, ці то ва Ўкраіне, ці то ў Польшчы нават. Памылкова, карацей, памылкова выставілі прадукт, які павінен быў каштаваць там $1 000 000 ці $1 000 000. І... карацей, хтосьці купіў гэты прадукт з дастаўкай, пры гэтым указаўшы у даных кантактных нумар тэлефону там нейкі левы, мясцовасць тыпу там нейкія дольна-вепшовіны. Так, гэта хутчэй за ўсё было ў Польшчы, таму што там польскія былі адрасы. І, карацей, падпісаўся Джефры Эпштейном. Вось гэта быў ахуенны відос. Бачыв аккаунт Гжегош у Твіттере, якщо ні, рекомендую. Ти маєш на увазі Гжегош Браун? Ведаю, канешне, топовий аккаунт. Заўсёды радуе сваімі арыгінальнымі панчлайнамі. А то я первый раз на стрим зашел после сессии. А у тебя только зараз сессия скончилася? Потому что ты ж уже заходил. Ранее я тебе памятаю. Не, ну, по-моему, сессия яна даўным-даўно павінна была скончыцца. Яшчэ ў 20-х лічбах чэрвеня. У мяне ўсё добра, у мяне ўсё ахуительно з дыпломам. Не, ну я гляджу, ніхто донатіць асабліва не спяшаецца, таму давайте поставім відос з першай. Працягнем яго глядзець. Так. Погнали. Я не ведаю, з чого взяли, що він добраахвотник. Він не ведає автомат з якого боку тримати. Не, я просто еблан в доту забег делал на 2 недели. Окей. У того же Кита, который зараз под следствием, потому что он коррупционер, потому что разворовали пол Калиновского, развалили столько людей, такую вялизную организацию. У кого там запыт? Вы спросите у тых хлопцев, які воюють. Ну и, естественно, выказался командир 1514 Бессмертный, где так само подчеркнул, что мы не признаем Светлану Тихановскую, ее представников, потому что, ну, мы воюем. Тут еще чим сябра ситуация, что в початку войны, 22-23 год, офис Потому что, блядь, за Тихановскую никто не голосовал, ёб вашу мать. А нават калі б мы сапраўды прызналі Тихановскую прэзідэнткай, то яе тэрмін паўнамоцтваў даўно ўжо выйшаў. Хаця там нават інаўгурацыі ніякай не было. Гэта просто, блядь, клоунада ебаная. Я не ведаю, ну, рэальна, які адсотак мазгоў трэба страціць, каб сапраўды пачаць сур'ёзна ўспрымаць гэты палітычны варушняк. Скільки буде мага по часу? 2 гады. У Польшчы 2 гады. Ну, здаецца, амаль што на ўсіх кірунках. То бок 3 гады гэта бакалаўрыят і 2 гады магістратура. Хаця на некаторых кірунках няма падзелу на бакалаўрыят і магістратуру. Там это называется jednolitая студия магістэрская. Ты просто поступаешь, ось, напрыклад, як на псіхалогіі, здаецца, гэта так працуе, ты поступаешь і 5 год вучышся без перапынку. То бок ты не атрымліваеш дыплом бакалаўра, ты просто вучышся 5 год, і пасля гэтых 5 год адразу ты магістр. Ты магістр, ну, там, псіхалогіі ў гэтым выпадку. А у нас падзелена ўсё ж таки на бакалаўрыят і магістратуру. Поздравляю тоді, що вдалося оборонити диплом. Дякую, дякую. Диплом, ну, на бакалаўрыяце гэта хуйня, блядь. Это не асаблівы-то паказчык насамрэч нават. Путина мудрым политиком, и нас, можно сказать, ну, лечили какими-то нацистами. То бок я не асабліва хвалюсь это сваім дыпломам по нейробіялогіі, просто таму, што
ну, сур'ёзна, ганарыцца дыпломам бакалаўрыяту ў 2026 годзе, дзе любы ўтырак можа з дапамогай чату ГПТ напісаць любую хуйню і потым яе абараніць. Ну, гэта карацей пратэрмінаваная фішка. Тым больш улічваючы колькасць, ну, адсотак проста людзей, валодаючых вышэйшай адукацыяй, якая ім абсалютна ніяк не дапамагае у фармулёўцы нейкіх адэкватных светапоглядаў, хаця проста думак, аргументаў. Я сціплей хачу ставіцца да ўсялякіх дыпломаў, там, блядь, адзнакаў сваіх універсітэцкіх, таму асабліва і не распінаюся там наконт таго канкрэтна, як гэта прайшло ўсё, наколькі добра я там абараніў гэтую ўсю хуйню. Гэта проста, гэта, па-першае, не цікава нікому, па-другое, гэта і нічога і не азначае. Строга кажучы. Зігфрен, што глядзіце? Глядзім відос з першай чаргі на канале Серый Кот Нью з гэтым Зурбановичам інтэрв'ю. А після магы які напрямки? Да паглядзім, я так далёка не планую. Я не планую так далёка. Там дурачками, там, вось, там, это, а потом переобулись в полете. Резко им потребовались добраахвотники, резко им там штось. Поэтому яны ничего не робят, Шатилин это вогуле отдельная история, у нее коррумпированная семейка, яны там занимались махлярством. А в Білоусі ти якийсь папірець встиг залутать? Не, я зригнув на год раней, чим мог би атрымаць дыплом. І не шкадую абсалютна. Ну, я 3 гады адвучыўся ў Беларускім дзяржаўным універсітэце ў Менску. Але лепей бы я адразу проста цэліўся ў заходнюю адукацыю. Вось у польскую, напрыклад. Таму што калі б я застаўся ў Беларусі, мне прыйшлося б яшчэ адпрацоўваць, блядь. Не, спачатку ісці ў армію, а потым адпрацоўваць, блядь, сваё навучанне у бакалаўрыяце. То бок я б нават не змог паступіць у магістратуру, бо у Беларусі з нядаўняга часу, ну як з нядаўняга, з году гэтак 18-х, здаецца, прыбралі другую адтэрміноўку, і ты можаш вось пасля школы ўзяць адну, каб не пайсці ў армію, а пайсці вучыцца ў ВНУ. А потым ужо ўсё. Ты, калі адвучыўся на бакалаўрыяце, павінен пайсці ў армію на годзік. Калі б ты не адвучыўся, то пайшоў бы на 1,5 гады. Вось у армію на годзік, а потым ты або паступаеш у магістратуру, або калі не хочаш, то адпрацоўваеш 2 гады ў Беларусі па вось сваёй спецыяльнасці. Як думаєш, наскільки серйозною є проблема інфляції вищої освіти у зв'язку з АІ? Чи залежить від напрямку, чи воно зачіпає в основному наукові роботи, а не екзамени? А наколькі серйозна проблема інфляції у сувязі з АІ, я думаю, що АІ спричинилася незначно до проблемы інфляції вышэйшай адукацыі, вышэйшай освіты, як ты пішаш. Яна даўно была сур'ёзна зінфляцыяваная, не ведаю, як гэта правільна сказаць. Для пиздец у мяне іх у пакой. Карацей, яна даўно ўжо была зінфляцыяваная. Просто гэта было невідавочна шырокаму колу карыстальнікаў і ў тым ліку шырокаму колу працадаўцаў. Асабліва працадаўцаў, якія наймаюць сабе ўсялякіх гуманітараў, якія там скончылі якія-небудзь social community studies, якія-небудзь, блядь, бізнес-менеджменты і гэтак далей, гэтак далей.
Гэта заўсёды была просто паперка дзеля фармальнасці. Но яна такой і засталася, можна сказаць. Калі гаворка ідзе пра нейкія больш практычныя накірункі, скажам, навуковыя, як у мяне, то там тое ж самае, ніхто ніколі асабліва сур'ёзна не ўспрымаў тваю дыплёмную працу, тваю тэарэтычную працу, таму што ў нас тут, дарэчы, не абавязкова пасля навучання рабіць практычную працу дыплёмную, можна напісаць тэарэтычную. Просто за гэта ты атрымаеш менш пунктаў. І я ведаю людзей, якія сапраўды пісалі тэарэтычныя дыплёмы. Праблема з тэарэтычнымі дыплёмамі такая, што нават без АІ каштоўнасць літаратурнага агляду ад студэнта, трэцяга году навучання досыць нізкая. І высновы, якія можа зрабіць студэнт з такога агляду літаратуры, не будучы сур'ёзна паглыбленым у тэму, звычайна гэта акурат за кейс, карацей, са студэнтамі, таму што у параўнанні з людзьмі, якія звычайна пішуць гэтыя аглядныя працы, яны проста зялёныя, жукі, абосраныя, маладыя. І таму высновы, якія яны робяць у гэтых працах, яны асабліва ніякай каштоўнасці не нясуць ні для каго. Ніхто не будзе сур'ёзна ўспрымаць такую аглядную працу у выглядзе дыплёму. Таму што яе напіша штучны інтэлект, што не напіша, яе штучны інтэлект, асабліва ніякай ролі не гуляе. А вось калі ты выконваеш практычную нейкую дыплёмную працу, то тут зноў ж такі усім будзе похуй на канкрэтна твае нейкія вынікі, таму што звычайна гэта праца выкананая на досыць невялікай колькасці жывёлаў, у маім выпадку, на невялікай нейкай выбарцы і недасведчаным персаналам, то бок табой, як чалавекам, у якога нават бакалаўры яшчэ няма. І людзі проста будуць глядзець у далейшым на канкрэтныя твае навыкі. То бок ты, пішучы гэты дыплём свой, ты, калі ён быў практычны, хутчэй за ўсё набываў нейкія іншыя веды і навыкі, акрамя як пісаць дыплём. То бок гэта нейкія метады эксперыментальныя, гэта навыкі працы з мовамі праграмавання, гэта вось у маім выпадку некаторая заангажаванасць у працу з электронікай. То бок ты ўжо патэнцыйна мог бы выконваць нешта падобнае, калі б табе трэба было уладкоўвацца на працу кудысьці, ты мог бы сказаць: вось я ў рамках той ці іншай даследчай працы навучыўся гэтаму і гэтаму. Таму мае рукі на гэтым працоўным месцы яны вам спатрэбяцца. Штучным інтэлектам, прынамсі пакуль што, гэтую хуйню ўсю замяніць складана. А пісанне тэкстаў, безумоўна, сапраўды, калі ўся твая адукацыя, калі ўвесь твой досвед зводзіцца да напісання тэкстаў, голых тэкстаў без ніякага практычнага падмацавання, то АІ робіць тваю адукацыю бессэнсоўнай. Але, на мой погляд, яна была бессэнсоўная і да гэтага моманту, просто беручы пад увагу масавасць вышэйшай адукацыі. Я вось учора глядзеў відос на канале Салоніна, і ён там пералічвае адсоткі людзей, якія ў міжваеннай Польшчы умелі чытаць, пісаць, якія валодалі нейкай там сярэдняй адукацыяй базавай і якія валодалі адукацыяй вышэйшай. І вось ён называе лічбу у 1% насельніцтва, валодаючага вышэйшай адукацыяй у Польшчы. Там у Польшчы жыло прыкладна 30 мільёнаў чалавек, неяк так, то бок менш нават, чым у сучаснай Польшчы. Нават беручы пад увагу, што там жылі і беларусы, і украінцы, і габрэі, і самі палякі, ўсё роўна было менш насельніцтва. Вось і толькі 1%, колькі гэта ад 30 мільёнаў чалавек, гэта 300 тысяч чалавек
валодала вышэйшай адукацыяй. І гэта Салонін падае як хібу польскага грамадства, што нібыта павінна быць больш, што вышэйшая адукацыя для таго, каб дэмакратыя працавала, а міжваенная Польшча доўгі час была менавіта што дэмакратычнай краінай, патрэбны высокі ўзровень адукацыі насельніцтва. Але я лічу, што калі мы кажам пра вышэйшую адукацыю, базавая хуй з ім. Хай базавая адукацыя сапраўды будзе ў большасці насельніцтва. Гэта плюс у індустрыяльную эпоху, калі любому падпівасу прыходзіцца працаваць у сферах так ці іначай звязаных з нейкімі асноўнымі ведамі, якія там тычацца чытання, пісання, лічэння, нейкай лягістыкі, ведання некаторых рэчаў пра геаграфію, магчыма, тваёй краіны. Не ведаю, там, каб электрыкам нават працаваць, трэба ведаць асновы электрамагнетызму. Ну, вось такія ўсе рэчы. То бок, так ці іначай, насельніцтва масава павінна, хаця б чытаць, пісаць і лічыць. Вось у гэтым я перакананы. Прынамсі, гэта актуальна для сучаснай эпохі. А вось вышэйшая адукацыя, яна павінна менавіта што заставацца на ўзроўні 1% насельніцтва. І прычынай інфляцыі адукацыі з'яўляецца не штучны інтэлект ніяк, а менавіта што вось гэтая ідэя аб тым, што што вышэйшая адукацыя павінна быць даступная, што яна павінна быць эгалітарная па сваёй прыродзе. Я перакананы ў адваротным. Я лічу, што вышэйшая адукацыя павінна быць азнакай эліты. Яна павінна быць платная і каштаваць велізарных грошай, каб чалавек з вышэйшай адукацыяй сапраўды успрымаўся ў грамадстве як чалавек з вялікай літары Ч. Неяк так. І тады гэта б не залежала ад АІ і нават ад кірунку. Тады б адукацыя ў якой-небудзь там паліталогіі, па-першае, адукацыя па паліталогіі якой-небудзь ці па сацыялогіі, яна ўсё ж такі нечага б каштавала. Таму што, прынамсі, гэта была б супольнасць людзей, якія здолелі ўкласці ў сваю адукацыю велізарныя грошы. А гэта азначае, што ўсё ж такі гэта сінергія, якая паўстае ў такім асяроддзі, яна можа прывесці да сур'ёзных нейкіх палітычных праектаў, да проста стварэння цэлых камандаў палітыкаў, суддзяў, не ведаю, адвакатаў і іншай такой падобнай хуйні, досыць практычна важнай. І там як бы АІ не мела б асабліву ўплыву, таму што калі ты вучышся на суддзю, то ты, карацей, павінен на практычным узроўні магчы свае навыкі прадэманстраваць. Калі ў цябе гэта не атрымліваецца, калі ты не можаш атрымаць прызнанне прафесіянальнага кам'юніці твайго, якім бы яно ні было, то што, будзе ў цябе штучны інтэлект сярод інструментаў, што не будзе яго да пізды абсалютна. Просто таму, што будзе адносна невялікая колькасць спецыялістаў, якая здольная цябе ацаніць, і сам ты нялічны. Такіх, як ты, мала, і цябе можна сапраўды разгледзець з усіх бакоў, каб зразумець, ці сапраўды надаешся ты для такой працы. А калі, філёзафы ў нас выпускаюцца па некалькі тысяч у год, толькі ў рамках адной краіны, і нават там сотні тысяч год, хутчэй за ўсё, калі мы бярэм пад увагу абсалютна ўсе вышэйшыя навучальныя установы ў якой-небудзь Польшчы ці ў Беларусі, то няма абсалютна ніякіх сродкаў для таго, каб ацаніць рэальныя кампетэнцыі гэтых людзей. Будь то людзі, якія пішуць свае дыплёмы за ішкай ці без заішкі. Праблема менавіта ў эгалітарызацыі вышэйшай адукацыі. Яна вышэйшая проста, яна з дэфініцыі павінна быць элітарная. Для таго, каб дэмакратыя працавала ў тваёй краіне, не абавязкова, каб большасць насельніцтва валодала вышэйшай адукацыяй.
Я схільны лічыць, што ў некаторых выпадках гэта наадварот шкодзіць. Дарэчы, элітарнасць вышэйшай адукацыі адначасова б прывяла да знікнення кірункаў абсалютна смеццевых, такіх як гендер-стадыс, шматлікіх раздзелаў сацыялогіі, усялякіх social communication studies, African culture studies, не ведаю, якіх-небудзь бізнес-менеджмент стадіс і гэтак далей. Засталіся б кірункі сапраўды важныя, то бок гэта проста па клясіцы была б якая-небудзь, як я пералічваў не так даўно на сваім стрыме, якую адукацыю я сапраўды гатовы лічыць за вышэйшую. То бок гэта медыцына, гэта права, гэта матэматыка, гэта тэалогія і што яшчэ? Нешта пятае, па-мойму, было. Што ж там пятае было? Медыцына, права, тэалогія, матэматыка і... філазофія, так, філазофія яшчэ. То бок, медыцына, пад медыцынай мы можам мець на ўвазе усе натуразнаўчыя навукі, то бок там фізіка, хімія, біялогія, і уласна кажучы медыцына, таму што ўсе яны так ці іначай спрычыняюцца да, напрыклад, стварэння новых метадаў лекавання, ці новых лекаў, ці новых метадаў дыягностыкі. Права, сюды трапляюць усе юрысты, адвакаты, суддзі, таксама досыць элітарная дзейнасць у грамадстве, павінна паважацца. Матэматыка, яна, як і філазофія, з'яўляецца інструментам навукі ў тым ліку, але настолькі сур'ёзным і вялікім інструментам, што вось гэтыя дзве дысцыпліны яны заслугоўваюць быць асобнымі нейкімі кірункамі дзейнасці. Вось філазофія і матэматыка. Матэматыка, яна не зводзіцца да філазофіі, філазофія не зводзіцца да матэматыкі, хаця ў 20 стагоддзі былі спробы іх аб'яднаць. Вось, і тэалогія таксама мае досыць практычнае выкарыстанне. Здаровае грамадства – гэта рэлігійнае грамадства, і у такім грамадстве людзі, якія разбіраюцца ў рэлігійных тэкстах, якія выконваюць рэлігійную функцыю, таксама павінна ўспрымацца на падабаючым узроўні, павінна быць элітарнай. Усё, што не тычыцца гэтых кірункаў, і ўсё, што так ці іначай не можна там прыпісаць, не ведаю, там якую-небудзь псіхалогію можна пры жаданні прыпісаць, прынамсі частку яе да медыцыны, там гісторыю якую-небудзь можна прыпісаць, да права, да філазофіі, але сама па сабе гісторыя, я лічу, не павінна лічыцца сур'ёзнай акадэмічнай дысцыплінай. Я ўжо выказваўся на стрыме, што добры гісторык – гэта ў першую чаргу добры такі журналіст, які ўмее працаваць з дакументацыяй. Гэта не азначае, што гісторыкі – гэта нейкія парашныя, не азначае, што ўсе гісторыкі гэта нейкія парашныя гобляны, якія займаюцца выключна дзяржаўнай прапагандай, хаця ў бальшыні выпадкаў гэта сапраўды так і ёсць. Вось, тыя гісторыкі, карацей, якія сапраўды сур'ёзнай працай займаюцца, яны у маім, прынамсі, светапоглядзе уяўляюцца як добрыя журналісты. Вось такія добрыя журналісты, якія капаюцца ў дакументах, трошкі старэйшых, чым сучасныя. Або некаторых гісторыкаў можна падвесці таксама пад медыцыну, то бок людзей, якія займаюцца археалогіяй, якія займаюцца антрапалогіяй, у тым ліку, то бок гэта ўсё такія натуразнаўчыя навукі. А ўсё, што тычыцца чыста працы з дакументамі, вось гісторык Салонін піліць відосы на YouTube. Вось якая розніца, Салонін ён гісторык ці журналіст? Ад перамены месцаў тэрмінаў сутнасці не мяняецца абсалютна, асабліва ўлічваючы, што Салонін па адукацыі там нейкі авіяканструктар.
І ну і якая розніца, блядь? Ну вось, допустим, ён гісторык, а магчыма і журналіст. Якая розніца, як мы яго назовем, калі па сутнасці ён проста піліць цікавыя відосы на палітычна-гістарычныя тэмы на YouTube. Праводзіць журналісцкія расследаванні, зноў ж такі, як у выпадку ягонага цыклу відосаў пра смаленскую катастрофу. Вось якая ёсць істотная розніца паміж серыяй роліку пра смаленскую катастрофу і пра які-небудзь украінскі нацыяналізм ці пра другую сусветную. У яго шмат розных тэмаў там ёсць, пра блякаду Ленінграду. З метадалагічнага пункту гледжання нічым не адрозніваецца. Таму я не лічу, што гісторыкаў трэба вось менавіта успрымаць як навукоўцаў. Больш за тое, я не лічу, што навуковец гэта сам па сабе нейкі тытул, які на фоне іншых элітарных тытулаў у грамадстве павінен успрымацца яшчэ больш элітарным. Я не з'яўляюся тэхнакратам, я не лічу, што навукоўцы павінны кіраваць дзяржавай, што ў іх павінен быць нейкае унікальнае, што ў іх павінна быць нейкае унікальнае права прымаць палітычныя рашэнні ці ўплываць на палітычныя рашэнні. Я ў значнай ступені пагаджаюся з Полем Фейерабендам, які ў сваёй працы «Навука ў свабодным грамадстве» піша аб тым, што навука павінна быць аддзеленая ад дзяржавы, так жа, як свайго часу была аддзеленая ад дзяржавы царква. Вось. Так. А там якась спецыялізацыя на магістратуры НРОЕ, чи там так же, як на бакалавры? Там няма спецыялізацыі, але ты абіраеш сабе прадметы факультатыўныя, як і на бакалаўрыяце. То бок на бакалаўрыяце людзі здавалі часта розныя прадметы, так, там, каб набраць дастатковую колькасць балаў, і так прыходзілася запісвацца на амаль што ўсе, але былі прадметы, якія я не здаваў, а хтосьці здаваў, былі прадметы, якія я здаваў, а хтосьці не здаваў. Ну вось, напрыклад, філазофія біялогіі. Я быў на філазофіі біялогіі, а іншыя мае аднагрупнікі збольшага запісваліся на курс філазофія прыроды, то бок, ну там пра філазофію навукі наогул. А я проста тады не паспеў запісацца, а запісаўся на філазофію біялогіі. То бок мы адрозніваемся таксама курсамі, якія мы бралі добраахвотна. І тое ж самае працуе на ўзроўні магістратуры, але заўсёды трэба трымаць яшчэ ў галаве, што ты далёка не абмежаваны сваім кірункам, калі абіраеш факультатывы, таму што пад твой кірунак можа патрапіць які-небудзь цікавы курс з факультэту псіхалогіі, з факультэту вось гэтага камунікацыі, ці як ён называецца, дзе таксама псіхалогія выкладаецца з якога-небудзь, не ведаю, артес лібералес, курсаў лекцыяў. То бок у цябе, калі фантазія добра развітая, ты проста глядзіш на прадметы, якія вывучаюцца на смежных кірунках. Ну, там паглядзець у рамках ягелонкі на той жа факультэт біяхіміі, біяфізікі і біятэхналогіі. Так, гэта асобны факультэт ад факультэту біялогіі з нейкага хуя. І там таксама можна запісвацца на прадметы. Вось мой аднагрупнік нядаўна запісаўся там на курс мовы праграмавання R. І, ў прынцыпе, меў пра яго добрыя водгукі, добрае меркаванне. Там гэта займае, безумоўна, свой час, каб з бюракратычнымі ўсімі гэтымі праблемамі разабрацца. Таму што калі ты запісваешся на прадмет, які не датычыць твайго кірунку непасрэдна, там трэба пісаць прашэнне выкладчыку, потым пісаць у сакратарыят, каб цябе запісалі. Карацей, марока ёсць, але можна запісацца. Гэта не праблема. Мы так запісваліся на шматлікія курсы чыста біялагічныя, напрыклад, на агульную антрапалогію, якая не з'яўляецца часткам нашага кірунка, але пры гэтым ёсць у нашым сылябусе, і шмат хто
шмат хто запісваўся, у тым ліку я. Неяк так. Абсіраў хасловаў 2 стрыма, па выніку чат захапілі укры. А ў прынцыпе людзям падабаецца скептыцызм у бок мейнстрыму, то бок украінцы, якія жывуць ва ўкраіне або жывуць у Польшчы і стасуюцца пераважна з украінцамі, ім часта падабаецца просто паслухаць што-небудзь такое. Што-небудзь такое, ведаеш, ад нетакусіка, што можна было потым прамаўляць сярод сваіх сяброў, і ўсе думалі, блін, вось гэта ён не такусік, канешне, блін, які ён не такі, як усе, і як жа ён ад нас адрозніваецца, та блін, капец. Вось, а частка гэтых украў на стрыме гэта проста людзі, якія ў Польшчы жывуць, і яны, тыпу, са мной пагаджаюцца у бальшыні маіх крытычных, скептычных выпадкаў у бок Украіны і усялякіх украінскіх полісіс, украінскіх гістарычных наратываў. То бок гэта проста украінцы здаровага чалавека. А некаторыя проста заходзяць, каб пахейтвотчыць, пабамбіць. Перыядычна хтосьці заходзіць, пачынае гарэць сваёй сракай. Такое таксама бывае. Так, пачакайце. Я налью сабе вадзічкі і зараз вярнуся да вас. Папішыце што-небудзь таксама ў чат, пакуль мяне не будзе.
Так, я з вами. А вось яшчэ наконт штучнага інтэлекту. Я раю паглядзець маё інтэрв'ю у Зміцера Наскаўца на канале. Ён там задаў мне такое пытанне. Я акурат не лічу, што АІ яно моцна спрычыніцца менавіта да змены у інтэлектуальных занятках людзей. Хутчэй я апасаюся таго, што інтэлектуальная дзейнасць будзе аддадзена цалкам штучнаму інтэлекту. То бок тэхналогіі яны маюцца на ўвазе забраць у нас нейкія нудныя, жмутныя працэсы, якімі мы не хочам займацца і якія вызваляюць шмат вольнага часу для нас. То бок мы ствараем спецыяльна якія-небудзь, ну вось, напрыклад, мы стварылі аўтамабіль, каб можна было не перасоўвацца на сваіх двох ці на нейкіх колах, блядь, марнуючы на гэта велізарную колькасць часу. А мы вось цяпер на аўтамабілях можам тыя ж самыя адлегласці пераадольваць, ну, залічаныя хвіліны ці гадзіны. Але ў выпадку штучнага інтэлекту мы аддаем яму сваю унікальную біялагічную функцыю, а менавіта што інтэлектуальную дзейнасць, на якую большасць нашых сваякоў з жывёльнага царства не здольная. Асабліва, калі мы гаворым пра творчую працу, пра навуку, пра мастацтва, пра... Не ведаю. Ну, у мастацтва я маю на ўвазе не толькі маляванне, там музыка, фільмы, кінематограф. Мы гэта ўсё рана ці позна аддаем на... Не ведаю, як гэта сказаць. Мы дэлегуем, карацей, гэтую дзейнасць штучнаму інтэлекту. А што тады застаецца людзям рабіць? То бок фізычная праца знікае, чыста фізычная. Інтэлектуальную працу можа замяніць штучны інтэлект. Такім чынам, чалавеку не застаецца аніякай унікальнай біялагічнай функцыі, акрамя як размнажэння. І такім чынам чалавек можа стаць проста плацдармам для штучнага інтэлекту, для таго, каб адбылася тая самая фенатыпічная рэвалюцыя, пра якую я таксама ўжо разважаў нядаўна, якая б дазволіла штучнаму інтэлекту сябе рэплікаваць з дапамогай рэпрадуктыўнай сістэмы людзей. Я гэтага хутчэй апасаюся, чым таго, што вышэйшая адукацыя зробіцца некаштоўнай праз АІшку, праз тое, што тэксты пішуцца не ўручную, а з дапамогай штучнага інтэлекту. На кого в Беларусі учився? На біохіміка. А ти здавав екзи в магу? Яшчэ не. 300к, так, я вже сам полічив, дякую. Ну, на Ягелонському медицина 10к євро вроде коштує. Не сказати, що всі можуть собі це дозволити. А інші керунки, на жаль, все ж таки доступні для більшості. 10к еўра гэта для людзей, якія не прадставілі там сертыфікат, то бок гэта для замежнікаў гэта ўсё. Самі палякі, наколькі я ведаю, яны не плоцяць за медыцынскую адукацыю, а павінны. Тэкс. Ок, погоджуюсь, або просто виписати всяку гуманітарщину з категорії вищої освіти. Яна сама б себе виписала, калі б просто вернувся статус елітне вышэйшай адукацыі. То бок, па-першае, гэта павінен быць адпаведны цэнз фінансавы, ужо шмат што зменіцца, хаця вось у сучасных умовах фінансавы цэнз ён не дапамагае якім-небудзь злучаным штатам пазбавіцца дысцыплінаў па тыпу гендер-стадыс. Усё роўна знаходзяцца людзі, якія гатовыя плаціць за гэта велізарныя грошы. Я, магчыма, выступаў бы хутчэй за тое, каб, напрыклад, банкі
і ў прынцыпе любыя установы, якія здольныя даваць крэдыты, пераставалі выдаваць крэдыты на навучанне, каб не стваралася сітуацыі, у якой чалавек ідзе на які-небудзь смеццевы кірунак, а потым вымушаны плаціць за яго ўсё сваё жыццё, будучы там, нейкім падсосам у палітычных дэманстрацыях, за ўдзел у якіх яму плоцяць, і ён потым гэтыя грошы аддае за сваю адукацыю, якая яго рыхтавала да таго, каб быць, палітычным актывістам на падсосачах. Таму што у іх выбару асабліва няма, або будзеш палітычным актывістам платным, або пойдзеш працаваць у Макдональдс які-небудзь, у фастфуд карацей, ці будзеш вуліцы месці. Ну і людзям асабліва гэта не ўсміхаецца, такая праца, яны ідуць у актывісты. Такога быць не павінна, крэдыты на адукацыю выдавацца не павінны, то бок павінна быць у грамадстве ў здаровым практыка, па-першае, сваім дзецям збіраць грошы на адукацыю проста ад самага, іхняга маленства, а то і яшчэ раней. Гэта першы варыянт для людзей незаможных. Гэта цалкам магчыма, проста патрэбная вытрымка, калі ты сапраўды лічыш, што твайму дзіцяці будзе патрэбная вышэйшая адукацыя, то ты гэтыя грошы назбіраеш. А калі не, то значыць табе і твайму дзіцяці гэтая вышэйшая адукацыя нахуй не патрэбная. А другі варыянт, ён для людзей заможных, якія могуць проста адразу прыйсці і заплаціць поўную суму за адукацыю. Я думаю, гэта ў значнай ступені б вырашыла праблему, але я, як чалавек, які не з'яўляецца лібертарыянцам, які лічыць, што дзяржава, прынамсі, у яе першапачатковым сэнсе павінна існаваць і ствараць доўгатэрміновыя нейкія каштоўнасці для свайго грамадства, павінна таксама спрычыніцца да элітарызацыі вышэйшай адукацыі. То бок, напрыклад, як гэта было, і, па-мойму, і зараз нават прынята у Великабрытаніі, што калі ты прафесар і прыязджаеш у які-небудзь дарагушчы гатэль, ты можаш у яго засяліцца бясплатна або з нейкай зніжкай. То бок гэта можа быць рашэнне прыватнае бізнесу або літаральна распараджэнне мясцовай улады. Мясцовая ўлада, я лічу, што гэтым не павінна займацца цэнтральная ўлада, цэнтральны ўрад, таму што цэнтральны ўрад павінен займацца выключна вайной і дыпламатыяй, але мясцовыя дзяржаўныя структуры, яны, я лічу, могуць выдаваць такія распараджэнні, прымаць такія законы аб тым, што прафесары і, ў прынцыпе, людзі з высокімі навуковымі тытуламі павінны ўспрымацца, як вышэйшая кляса ў грамадстве. То бок гэта нейкае, не ведаю, унікальнае чалецтва ў якіх-небудзь праграмах, у якіх-небудзь клубах для эліткі са сваімі плюшкамі. Штосьці такое. Прынамсі, гэтая стратэгія, яна б спрацавала ў нязрэлых грамадствах, у якіх няма старых грошай, у якіх няма магчымасці абаперціся на сваю умоўную арыстакратыю, на людзей, якія валодаюць велізарнымі грошамі проста сотнямі пакаленняў, прынамсі дзесяткамі пакаленняў. У Польшчы такой сітуацыі няма, нельга проста ўзяць, абаперціся на добрую волю прыватнага бізнесу. Таму што прыватны бізнес яшчэ не дарос да таго, каб мысліць настолькі наперад, каб мысліць на доўгую перспектыву, на жаль. То бок, трэба з аднаго боку ствараць умовы для таго, каб прыватны сектар сапраўды ствараў вялікія грошы, старыя грошы. Трэба ствараць спецыяльныя умовы для таго, каб гэтыя грошы
каб працаваў добра інстытут спадчыны, каб гэтыя грошы перадаваліся наступным пакаленням, каб не было з гэтым абсалютна ніякіх праблемаў. На жаль, у Польшчы з гэтым перыядычна праблемкі ўзнікаюць, ёсць спробы улезці дзяржаўнымі рукамі ў спадчыннае права. Я гэта ўсё асуджаю, безумоўна. Вось, але пакуль гэтая самая эліта сапраўдная, такая недзяржаўная, можна нават сказаць, пакуль яна не вырасла з постсавецкага грамадства, посткамуністычнага грамадства, якім з'яўляецца грамадства польскае. Вось пакуль яно ўсё не вырасла, не стварылася само па сабе на рыначных механізмах, дзяржава павінна выконваць гэтую ролю больш даўнабачнага такога правадніка нацыі, правадніка дзяржавы, рэспублікі. Вот. Хтосьці мог бы сказаць: блядь, да гэтая хуйня, яна ўся таксама абіраецца дэмакратычна. Таксама нейкія уебаны, якія нічога не разумеюць на далёкую перспектыву, прыходзяць на выбары, кідаюць свае бюлетні, каб ім больш сацыялкі плацілі. Ну, гэта часткова праўда, сапраўды, хаця, вось, скажем, калі гаворка заходзіць пра якога-небудзь Ярослава Качынскага, польскага, ну, я лічу найбольш уплывовага палітыка сучаснай Польшчы, то, ну, трэба ўзгадаць, што Ярослав Качынскі, ён з'яўляецца сынам жаўнера арміі краёвай. То бок, тут існуе некаторая пераемнасць усё ж такі такога, можна нават сказаць, арыстакратычнага характару, што чалавек, які кіруе, нават не будучы, не займаючы ніякіх сур'ёзных пасадаў у Польшчы, кіруе, фактычна стварае цэлыя накірункі існавання сваёй дзяржавы, можна яе крытыкаваць, можна іх крытыкаваць, гэтыя кірункі, але яны ствараюцца, і ўсе асноўныя фішкі польскай дзяржавы, яны былі створаныя літаральна, блядь, у адно рыла Ярослава Качынскага, які прыдумаў там і які-небудзь 500+, які пазней перарос у 800+, і скасаванне падаходнага падатку для людзей да 26 год, і не ведаю, усходнюю палітыку там у бок Украіны, у бок Беларусі, у бок Расіі, стварыла фактычна Права і справядлівасць, а грамадзянская платформа ўсё на што здольная, гэта толькі працягваць рэалізацыю праектаў ПІС, або абсіраць, а потым усё роўна, блядь, калі даходзіць да ўлады, працягваць, таму што нічога лепшага ніхто не прыдумаў. Там той же самы праект з цэнтральным камунікацыйным портам, які з'яўляўся з самага пачатку праектам ПІС, крытыкаваўся грамадзянскай платформай, потым грамадзянская платформа прыйшла да ўлады і сказала: карацей, мы будзем будаваць цэнтральны камунікацыйны порт у Варшаве. Вось, і гэтым такім доўгатэрміновым планаваннем займаецца чалавек, які ну, ёсць нашчадкам вось, таго пакалення і той групоўкі людзей, якія змагаліся за незалежнасць Польшчы ў перыяд Другой сусветнай вайны. У чым я бачу досыць здаровую пераемнасць, нягледзячы на тое, што шматлікія рашэнні Качынскага мне самому абсалютна не даспадобы. Так, тэалогія, пра тэалогію казалі, а як жа лінгвістыка, ці яна да натуразнаўства адносіцца і матэматыкі? Я лічу, што да натуразнаўства. Да матэматыкі, ў прынцыпе, мала што адносіцца. Матэматыка – гэта хутчэй інструмент. І гэта спосаб паглядзець на нейкія праблемы навуковыя, у тым ліку. Адзін з, але вельмі істотны. Таму выносіцца ў асобную дысцыпліну, як і філазофія. Ага, я бачив, що там на біохим, в біофіз є норм предмета, але багато предметів обов'язково вимагає інші курси з попередніх років. Гэта не заўсёды так, то бок там може бути написано у сілябусі, а потім опиняться, що, ну, типу, гэта пожадана.
Пажадана, канешне, але зусім не абавязкова. Таму я б на тваім месцы, калі цябе вельмі цікавіць нейкі прадмет, напісаў бы ягонаму выкладчыку і спытаў, ці можна запісацца без таго, каб прайсці папярэднія нейкія абавязковыя курсы. Чекнув у статистиці, і якщо я правильно зрозумів, то у 1897 році у Варшавській губернії з населенням амаль 2 мільйони чоловік було 6732 людей, які вчилися в університетах, вищих технічних та наукових закладах. База. Ну, па-першае, трэба разумець, што ўсё ж такі у расійскай імперыі Варшаўскі універсітэт займаў далёка не лідыруючую пазіцыю. Ну і не мог займаць, таму што не мог вытрымаць канкурэнцыі піцерскага якога-небудзь універсітэта ці маскоўскага дзяржаўнага. Таму ўзровень адукацыі, у прынцыпе, колькасць людзей, якая ішла адукавацца менавіта ў мясцовыя навучальныя установы, была, значна менш. Але калі гаворка ідзе пра універсітэты, гэта база, гэта безумоўна база, то бок людзей, якія праходзяць праз універсітэты менавіта універсітэты, людзі, якія атрымліваюць універсітэцкую адукацыю, іх павінен быць мізер. І мізер не просто ўзяць, адлічыць усіх студэнтаў у пізду, якія зараз ёсць, і пакінуць усё так, як ёсць, просто менш месцаў, на менш месцаў набіраць студэнтаў. Гэта дапаможа ў некаторай ступені, але не вырашыць праблему асноўную. А як вырашыць асноўную праблему, я ўжо распавёў і пра фінансавы цэнз, і пра дзяржаўную палітыку ў накірунку вышэйшай адукацыі. Вось калі гаворка ідзе пра тэхнічныя і навуковыя нейкія заклады, то там, я лічу, можа быць шмат людзей, то бок тэхнічныя дакладна павінны быць больш распаўсюджаныя, чым універсітэцкія, гэтыя корачкі. Таму што тэхнічныя кірункі гэта проста кірункі, на якіх цябе навучаюць досыць прыкладным рэчам. Ты проста атрымліваеш вышэйшую тэхнічную гэтую адукацыю. Хаця вось калі ты маеш на ўвазе менавіта тэхналагічныя універсітэты, то гэта іншая гаворка. Але калі гаворка ідзе пра тэхнікумы якія-небудзь, то там няма перашкодаў, я лічу, перад тым, каб людзі атрымлівалі адукацыю якіх-небудзь электрыкаў, сантэхнікаў і іншага роду тэхнікаў. Так, Стопросбаза, сейчас X10 только социологов ебаных с Егелонского выпускається. Так, я ў ахуе, я навучаўся 3 гады ў Польшчы і жыў у тым ліку ў студэнцкіх гэтых інтэрнатах, і, мне за ўвесь час сустрэўся хіба што толькі адзін чалавек, які займаўся нейкай навуковай, натуразнаўчай дзейнасцю. Ён быў з акадэміі вось гэтай горнічо-хутнічай металургічна-горнай прамысловасці, карацей, акадэмія, і ён займаўся тым, што будаваў баліды такія гоначныя ў гаражыку. Там была цэлая каманда, якая, не памятаю чаму, але па якой прычыне, але займалася будаўніцтвам гэтых самых балідаў. І з ім перыядычна можна было на нейкія цікавыя сапраўды тэмы паразмаўляць. Усе іншыя проста нейкія гуманітарныя скаты, якія не проста гуманітары, яны яшчэ і тупыя, як коркі ебаныя і абмежаваныя. То бок нават я, чалавек з негуманітарнага кірунку, магу падтрымаць размову на гуманітарныя тэмы лепей, чым гэтыя сацыёлагі, бізнес-менеджеры і іншыя даўбаёбы, якіх трэба проста ў шэю гнаць з універсітэтаў. Нават калі яны плоцяць за сваю адукацыю. Пайшлі, у пізду, нахуй. Я лічу, што універсітэты не павінны быць самастойныя. Ідзіце нахуй, трэба прымусіць універсітэты выкрасціць нахуй са спісу кірункаў
гэтую всю бессэнсоўную ебалу. Просто ўзяць прымусіць, каб яны перасталі на гэтым зарабляць грошы. Взять, блядь, нахуй, распараджэннем прэзідэнта, нахуй, і скасаваць пізду, нахуй. Лепей будуць факультэты, дзе тупа 3 гады будуць людзі вывучаць, што такое валынская рызаніна, блядь, і асноўныя яе этапы. Вось гэта будзе мець больш сэнсу, чым гэтыя сацыялогіі, усе гісторыі, блядь, філазофіі ў значнай ступені. Просто нахуй, блядь. Збірайцеся, стварайце свае рэлігійныя арганізацыі, блядь, і вывучайце там сваю якую-небудзь ебаную біяэтыку. Стварайце цэлыя, блядь, падручнікі, нахуй, канцэпцыі свае, дактрыны, блядь. Можаце шукаць свядомасць у чалавека, можаце, ці ў іншых жывёлаў, можаце спрабаваць давесці існаванне маральных фактаў на аснове мейнстрыму, як гэта я неаднаразова заўважаў на занятках па той жа філазофіі і біялогіі, калі бярэцца проста нейкі мейнстрым наконт таго, што жывёлы павінны мець правы на ўзроўні людзей, таму што яны, як і людзі, адчуваюць боль. Чаму менавіта боль робіцца такім асноўным крытэрыем? А похуй, блядь, просто нам так падабаецца. І гэта тыпу маральны факт. Таму што большасць акадэміі, якая складаецца з людзей, якія насамрэч ніколі не павінны былі займацца філазофіяй, проста яны больш нічога не ўмеюць у сваім жыцці, акрамя як пісаць тэксты з дапамогай чату ГПТ. Таму што гэтыя людзі так вырашылі. Аўтарытэтным сваім ахуительным меркаваннем. А я за свабоднае грамадства, за свабодную навуку. Я ў рот ебаў усе навуковыя кансэнсусы і так званых спецыялістаў, асабліва ў сучаснасці, блядь. Гэта і раней не мела ніякага сэнсу, таму што навука была, блядь, будаваная па прыкладзе рэлігіі, прытым прырода навукі, яна абсалютна адрозная ад рэлігіі. У ёй не павінна быць настолькі жорсткай іерархіі, не павінна быць ніякага прынамсі настолькі жорсткага экспертнага кам'юніці. Вось менавіта па рэлігійным прынцыпе, дзе ёсць нейкі савет, блядь, сыёнскіх мудрацоў, які там на ўзроўні якога-небудзь гэтага ВОЗу, міжнароднай арганізацыі здароўя ці іншай хуйні, прымаюць, якія тэорыі маюць месца, якія тэорыі праўдзівыя, там, якая тэорыя дэпрэсіі павінна прымацца за аксіёму, нахуй, і не падважацца. Вось я, карацей, ебаў у рот всю гэтую залупу. Я за эпістэмалагічны анархізм у навуцы. Навука не павінна быць збудаваная па прыкладзе і падабенстве рэлігіі. Але я ўжо забыў, я гэта казаў наконт таго, што і раней гэта хуйня была поўная, калі навука будавалася на аснове рэлігіі, хрысціянства, якое ў значнай ступені там брало сваю структуру з рымскай рэлігіі паганскай. А тым больш ужо зараз, калі мала таго, што гэта экспертная кам'юніці ёсць, блядь, з нейкага хуя, і яно вырашае, якія тэорыі правільныя, а якія не, дык гэта яшчэ і эгалітарная кам'юніці. Любы даўбаёб можа далучыцца да яго і ўплываць на навуковы кансэнсус, пры гэтым карыстаючыся часта проста тупа нахуй палітычнай метадалогіяй ціску і прымусу. У ЗША проста дзяржава спансуе гэтыя крэдыты. Самі па сабе банкі хуй бы далі на такое шчасце крэдыт. Дзяржава не павінна даваць такіх крэдытаў. Не павінна быць крэдытаў на навучанне. Прынамсі, на вышэйшую адукацыю. Где-то интервью у Змитера искать. На канале Змитер НСКС.
Не веду, дать вам спасылку на его. Можешь на мой канал зайти у Телеграме. Я недавно кидал. Зараз у чат так само дошлю. Во. Трымай. Не тое, каб найлепшае інтэрв'ю, у якім я ўдзельнічаў, але некаторыя цікавыя тэйкі мне там, на мой погляд, удалося выказаць. Що можеш сказати по поводу того, що я пережив перший рік з нейро і зараз мені 17, бо я як не скажу, скільки мені всі преподи в шоке і говорять, що сильно рано я поступив. Ні, гэта нормально. Так і треба. Нахуй, блядь, кіснуць у гэтай школе ебанай 2 гады яшчэ, як гэта ў палякаў адбываецца. Трэба адразу паступаць, калі ты адчуваеш, што здольны, а улічваючы, што ты год правёў на неўрабіялагічным кірунку, здаў там якую-небудзь анатомію нервовай сістэмы, на якой у нас шмат людзей адляцела і адлічылася проста адразу, таму што зразумела, што неўранавука гэта тыпу складана, што там трэба нешта ведаць, што нельга проста, блядь, выйсці і зняць тык-ток пра тое, што ў людзей няма інстынктаў і лічыць сябе неўранавукоўцам. Там як бы прыходзіцца фізіку вывучаць, анатомію вывучаць, фізіялогію. Трэба нешта ведаць, трэба валодаць сістэмным мысленнем, эвалюцыйным мысленнем, фізіялагічным мысленнем. А гэта ўмеюць далёка не ўсе людзі. Прасторным мысленнем трэба валодаць, так, трэба, вывучаючы анатомію тую ж самую, умець сабе ў галаве уявіць, як тыя ці іншыя структуры выглядаюць у аб'ёме. І шмат жанчын, напрыклад, з гэтай нагоды адлятае проста таму, што яны не могуць такое. Ось. А ты змог, ты пражыў цэлы год на неўрабіялагічным кірунку, табе 17, але гэта не павінна рабіцца нейкай перашкодай для цябе, я упэўнены. То бок, калі ты самастойна жывеш вось адзін, я не ведаю, ёсць у цябе бацькі тут у Польшчы ці не, але калі ты самастойна, блядь, жывеш у Польшчы, пражыў цэлы год на неўрабіялагічным кірунку, дзе яшчэ і мова выкладання польская, то, я магу цябе павіншаваць, ты прайшоў, карацей, курс маладога байца неўрабіялагічны, і далей будзе прасцей трохі. А тое, што табе мала год, гэта наадварот твая перавага. Больш паспееш. Я, напрыклад, вось паступіў у досыць познім узросце, на жаль, на 3 гады пазней, чым мог бы. Вось, таму карыстайся сваімі перавагамі таксама. Размаўляў сёння са знаёмай, якая жыве ў Піцеры, і я сказаў, колькі плацім за арэнду ў Польшчы. Апынулася, што ў СПБ такія ж кошты і на камуналку таксама. Як жа ахуенна жыць у краіне з ЗП 500 баксаў і плаціць у 2 разы больш за хату. Гэта ж Піцер, там жа і ЗПшкі вышэйшыя. Трэба глядзець на ЗПшкі Піцеру. Хаця я дапускаю, што яны там ніжэй, чым у Польшчы. Польшча, яна проста трошкі больш узраўнаважаная, разумееш? Тут не настолькі высокія амплітуды, ці як гэта назваць, не настолькі высокі ўзровень нераўнамернасці даходаў. То бок, пераехаўшы з якога-небудзь Кракава ў Варшаву, ты не зарабляеш аўтаматычна ў 10 разоў больш. Ці з якога-небудзь Урослава, Познаня. А калі ты пераязджаеш з Владзівастока, блядь, ці, не ведаю, з Новасібірску у Маскву ці ў Піцер, то так, ты пачынаеш зарабляць у некалькі разоў больш, як мінімум. Таму я б глядзеў не агулам па ражцы, як хто зарабляе, а менавіта ў Маскве і Піцеры. Гэта было б больш рэпрэзентатыўна.
Так, ну што ж, давайте вернемся да прагляду відэа тады. Працягвайце пісаць вашы пытанні, паведамленні ў чат. Магчыма, вам хочацца яшчэ штосьці абмеркаваць з неўрабіялогіі, з адукацыі, з палітыкі. Што за выдуманы язык? Не ведаю, але ты на ім пішаш, табе гэта не перашкаджае. Можу ще одне питання подкинуть, чого на невро і на біології так дохуя женщин, буквально 70-80%, ну і власне вони ливають з першого року. Ну, блядь, тому що... ну тому що... Калі табе ў школе выкладаюць біялогію, можа скласться ўражанне, што гэта дысцыпліна, у якой няма матэматыкі, там фізыкі складанай нейкай, што там непатрэбнае прасторнае мысленне, ну і жанчыны неяк у гэта ўпадаюць усё. У прынцыпе, прасцей, мабыць, апыраваць паняццямі менш абстрактнымі, таму што паняцці ў біялогіі яны звычайна, ну, мала абстрактныя. Самае абстрактнае паняцце ў біялогіі гэта хіба што які-небудзь ген. То бок, ну, просто каб даць дэфініцыю гену, трэба пастарацца, трэба трошки падумаць. А так-то, ну, што там клетку можна сабе уявіць просто, можна яе пабачыць пад мікраскопам. Я ўжо не кажу пра макрасістэмы, пра жывыя арганізмы. Можна уявіць сабе экасістэму, можна уявіць сабе, калі ты вывучаеш анатомію, фізіялогію, розныя органы, тое, як яны працуюць. А вось калі ты займаешься хіміяй, ці наогул фізікай, уявіць сабе, што такое ебаны атам які-небудзь, ці яшчэ лепш, што такое электрон і па якіх законах ён дзейнічае, гэта нашмат складаней усё. Яшчэ одну хуйню можна дадаць, што часта біялагічныя кірункі, вось менавіта на такім бакалаўрыяцкім узроўні, яны даюць магчымасць жанчынам працаваць на досыць стандартызаваных і нетворчых працах у якой-небудзь медыцынскай лабе, пры гэтым нармальна зарабляючы. Медыцынская біялагічная лаба, дзе ты займаешься просто тым, што ў цябе ёсць гатовая метода, ты яе адпрацаваў нармальна, яна табе села ў галаве як след, і ты просто выконваеш марудную вось гэтую працу, піпетуеш, блядь, цэлымі днямі, і ўсё, як бы. Потым засоўваеш гэта ў які-небудзь там, не ведаю, ну, у залежнасці ад таго, чым ты займаешься канкрэтна, які-небудзь апарат по ПЦР, ці гэты спектрафотометр, каб якую-небудзь канцэнтрацыю гаўна ў мачы памерыць. Вось і ўся твая праца. А як бы не тое, каб дохуя прям жанчын яна ідзе ў навуку. У навуку. Там, дзе трэба займацца, напрыклад, дызайнам эксперыменту. Так, там усё роўна застаецца шмат жанчын. Але яшчэ адзін фактар, які дазваляе гэтым жанчынам быць навукоўцамі, заключаецца ў тым, што ў гэтых жанчын часта ёсць заможныя мужыкі, якія проста за іх плоцяць. Такім чынам ім паебаць робіцца на тое, што ў навуцы, напрыклад, заробкі невялікія. А для мужчыны гэта наадварот фактары, які спрычыняецца да таго, што мужчына хутчэй пасля бакалаўрыяту ці нават яшчэ да бакалаўрыяту пойдзе зарабляць грошы нашмат большыя, чым калі б ён застаўся у акадэміі. Такім чынам застаюцца жанчыны, так? То бок, па-першае, ну, далёка нават не ўся навуковая праца з'яўляецца творчай, можна проста цэлымі гадамі піпетаваць, займацца нейкай хуйнёй, якая на канцэптуальным узроўні абсалютна не мае сэнсу. А з іншага боку, у жанчын часта ёсць дадатковы, нашмат сур'ёзнейшы паток грошай у сям'ю, які ідзе ад іхняга мужыка.
і яны такім чынам сабе могуць дазволіць, у іх ёсць спонсор іхняй тыпу навуковай дзейнасці. То бок біялогія гэта апошняе прыстанішча жанчыны, якая хоча з сябе рабіць выгляд чалавека, займаючагася інтэлектуальнай дзейнасцю. Яшчэ псіхалогіяй можна займацца. Ну вось. Займацца даследаваннямі ў псіхалогіі, смактаць заможны хуй які-небудзь і ўсё. І гэты заможны хуй будзе думаць, што, блядь, у мяне такая разумная жонка, яна ведае так шмат разумных тэрмінаў, ой, такая цікавая праца, хімія, біяхімія, малекулы, ебать. А яшчэ, гэта жанчына, якая ходзіць на працу, дзе, блядь, большасць жанчыны. Мінус стрэс дадатковы для мужика. Мінус, як гэта назваць, зайздрасць. Мінус лішнія мужики, блядь, якія могуць прыударыць за тваёй жанчынай. Адны плюсы. З гэтым таксама трэба нешта рабіць, таму што абсалютна відавочна, што большасць навуковых адкрыццяў здзяйсняецца мужчынамі. Жанчыны часта проста не разумеюць, што такое навука, як яна працуе. Але гэта ўжо іншая тэма. Я не думаю, што ў мяне знойдзецца нейкі падрыхтаваны загадзя спіч, што я думаў на гэтую тэму, што я магу зараз выдаць нейкае канчатковае сваё меркаванне па гэтым пытанні, як можна павялічыць колькасць мужчын у навуцы. Магчыма, трэба проста сапраўды плаціць больш грошай у навуцы, і тады ў ёй з'явіцца больш мужикоў, больш канкурэнцыі, ну і адпаведна жанчын зробіцца таксама менш. Вось. Ну, чаму б і не. Так, у жанчыны ёсць пісек і сісек, і можна выбіць сабе на ўсё жыццё пасаду і пярдзець на ёй. Ну, таксама, але гэта, на мой погляд, не галоўная причина. А ще згадав питання, чого ти вибрав працювати на пацюках, а не мухах. Тобі не сподобалось, а то на мухах вибірка може бути нормальна для дослідів, і вони, вроде, цікаві. Я не маю нічого супроць мух, супроць дрозофілаў, але там просто працы, якія праводзяцца на дрозофілах, яны збольшага з галіны молекулярнай неўрабіялогіі, а мне больш цікавая фізіялогія. Мяне калісьці цікавіў аспект менавіта эмбрыялогіі, развіцця нервовай сістэмы, і гэты кірунак акурат больш развіты менавіта на мухах, прынамсі ў нас. Але потым нешта здарылася, і я вырашыў пайсці ў фізіялогію, таму што мне цікавей разглядаць нейкія заканамернасці таго, як нервовая сістэма працуе на ўзроўні цэлых неўрасетак, на ўзроўні цэлых структураў нервовай сістэмы і ўрэшце рэшт на ўзроўні цэлага мозагу. Мяне гэта цікавіць больш, чым даследаванне асобных нейкіх молекулярных механізмаў у неўронах. Таму я займаюся пацукамі. Адзіная праблемка заключаецца ў тым, што, на жаль, на пацуках шмат якія рэчы нельга даследаваць, асабліва, што тычыцца даследаванняў функцыяў кары паўшар'яў, паўкуляў мазгоў, таму што у пацукоў кара не развітая, і даследаванні, якія праводзяцца на кары сярод жывёлаў, праводзяцца або на сабаках, або часцей на катах. І ў мяне ёсць некаторы маральны бар'ер. Я б не хацеў асабіста займацца даследаваннямі на катах. Ну і ў нас, у прынцыпе, у інстытуце на катах ніхто нічога не робіць, толькі на пацуках. Ну як можна праводзіць даследаванне на катах, на кацянятах?
Як можна ўзяць кашаня і зашкодзіць яму нават дзеля навукі? Гэта страшныя рэчы. Я ведаю, што даследаванні асноўныя, якія праводзіліся на зрокавай кары, то бок якія прывялі да адкрыцця першаснай, другаснай, трэцярадовай кары, якія выконваюць аналіз зрокавай інфармацыі на розных узроўнях і ў розных плашчынях. Яны праводзіліся на катах, якія фіксаваліся, проста іхнія галовы і целы фіксаваліся такім чынам, каб зрокавыя стымулы, якія паступалі ім у вочы, яны заўсёды былі прямо перад іхнімі ебальнікамі. І там, адпаведна, рэгістравалася актыўнасць у кары мазгоў. Але сам я б наўрад ці хацеў бы такімі эксперыментамі займацца. Мне неяк прасцей з пацукамі. Не на катах, це вообще пизда, лучше на склад работать. Ну так, гэта няпроста. Гэта няпроста. Хаця такія даследаванні, яны безумоўна патрэбныя. Проста з іншага боку павінна паўстаць пытанне, наколькі яны будуць для нас каштоўнейшымі, чым, напрыклад, неінвазыўныя метады даследавання кары людзей, якія-небудзь функцыянальныя магнітна-рэзанансныя тамографы ці пазітронная эмісійная тамаграфія, там, ну, карацей, уся гэтая хуйня, якая дазваляе прыжыццёва даследаваць працу кары паўшар'яў чалавечых. Хаця, безумоўна, гэта ўсё такія метады, маючыя свае абмежаванні у часе, свае абмежаванні, ну, вось як з ФМРТ, там пашырэнне часовае, яно як бы яно пакідае жадаць лепшага, таму што памер ідзе сігналу болт, там blood oxygen level, а гэты сігнал, ён, карацей, звязаны з актыўнасцю нейронаў пасрэдна, то бок актыўнасць нейронаў адбылася, а сігналу ты яшчэ не бачыш. Ты павінен спачатку зарэгістраваць актыўнасць, не актыўнасць, а змену ўзроўню кісляроду у крыві. То бок спачатку нервовая актыўнасць, потым змена канцэнтрацыі кіслароду, і толькі вось гэтую змену канцэнтрацыі кіслароду ты можаш памерыць. Адпаведна, ну, пашырэнне часовае будзе не найлепшым. Розная дынаміка можа быць гэтай змены канцэнтрацыі кіслароду у залежнасці ад канкрэтнага абшару мазгоў, таму там свае праблемы маюцца. Але, ну, некаторыя нават вельмі цікавыя рэчы можна з ФМРТ дастаць. Мы з Базілевічам, напрыклад, абмяркоўвалі нядаўна Resting State Potentials. Як нядаўна, гэта было пару месяцаў таму. Гэта, карацей, гэта канцэпцыя, якая вырасла з даследаванняў ФМРТ, кары мазгоў і, у прынцыпе, працы мазгоў, якая пацвярджае, што мазгі, яны займаюцца не толькі апрацоўкай інфармацыі, якая паступае у канкрэтным моманце у выглядзе стымулаў, але і займаецца нечым сама проста па сабе. Самі па сабе мазгі займаюцца нечым нават па-за вырашэннем канкрэтных задачаў. Калі чалавек нічога не робіць, нічога аб нічым не думае канкрэтным, ёсць сістэмы мазгоў, якія на пастаянным узроўні працуюць над рознымі задачамі унутранага такога характару, не звязанага беспасрэдна са знешнімі стымуламі. То бок гэта адна з тых рэчаў, якія прымушаюць задумацца аб слушнасці канцэпцыі біхевіярыстаў, якія бачылі працу нервовай сістэмы як ілюстраванне стымулаў, узнікаючых недзе звонку. Што нервовая сістэма, яна сама па сабе з'яўляецца правадніком
звычайным правадніком, такой чорнай коробкай, якая праводзіць сігнал ад рэцэптараў да органаў выканання нейкіх задачаў. Насамрэч гэта ўсё значна складаней. І мазгі, яны з'яўляюцца біялагічнай структурай, якая складаецца з клетак. Кожная з гэтых клетак мае свой геном, і гэты геном ён рэалізуецца у незалежнасці ад таго, якія стымулы будуць у гэтую самую сістэму паступаць. Як жа ён не хоча глядзець першую чаргу? Гэта праўда, я не хачу яе глядзець. Я не хачу глядзець першую чаргу. Таму я лепей буду пиздзець проста бясконца. Не, ну калі вы так хочаце, можам працягнуць. Давайте працягнем прагляд відэа, у якім, на жаль, няма чаго каментаваць асабліва, але чаму б і не. Плюс чалавек, які ўжо даўно жыве ва ўкраіне, я не ведаю, яна беларуска, хто яна. Са мной яна не спілкавалась ні разу. Яна не выходзіла на сувязь, там типа Дзяніс, скажы там, што у вас як. Вось, не ведаю, ці з астатнімі яна выходзіла. Ну, я шмат камандзіраў ведаю, спілкуюсь. У них просто ў чым сітуацыя. Як мне хтосьці распавядаў, што вось они там с кем-то как-то вышли были там на сувязь с каким-то хлопчиком. И типа вот надо, чтобы ты там в интервью сказал, что вот мы там со Светланой... Хлопчик ты? Ты? Хлопчик ты? Тихановской помогаем. Вот у них сразу, они даже дапамагчы не поспели, а они уже кричат, что... Куды падзеўся чал у чаце, які мне даводзіў, што каардынацыйная рада гэта сапраўдны парламент у выгнанні. Куды ён падзеўся, скажыце, калі ласка. Які павінен быў быць адказ на тое, што за КР галасуе, 2,5 калікі. Калі хочаце гэтую тэму прыцягнуць з беларускай палітыкай. Чи якусь корисць отрымав з беларускага навчання, чи залу паповна і дыплом ніхуя не прызнаюць. Так я ж не атрымаў дыплом беларускі, разумееш? Я просто вучыўся там. Ну, карысць, якую я атрымаў, я пабачыў, як бы гэта сказаць. Калі б я хацеў у будучыні займацца рэфармаваннем беларускай сістэмы адукацыі, я ведаў бы, якія яе асноўныя праблемы. Але паколькі я гэтым займацца не збіраюся, то, ну, не ведаю, прынамсі я пабачыў, як не трэба. Адзін з варыянтаў таго, як не трэба злажваць вышэйшую адукацыю. Вось. Адпаведна, ну, вядома, што у чым хіба асноўныя прыкладаў таго, як не трэба, у тым, што гэтых прыкладаў таго, як не трэба, іх значна больш, чым прыкладаў таго, як трэба. І ўсе прыклады таго, як не трэба, ты за ўсё жыццё не вывучыш. Таму гэты досвед, ён, ну, хуйня з-пад каня, як бы, ну так, я ведаю, што сацыялістычны падыход да адукацыі ён не вядзе да добра. Што залежнасць ад ражкі, яна робіць твою адукацыю другасным нейкім прыдаткам, як і твою навуку. Ну, але, блядь, гэта і так нібыта відавочна было. Нібыта ёсць і так дахуя прыкладаў у свеце, і не абавязкова было вучыцца у беларускай ВНУшке, каб гэта зразумець. Таму я вось нават так з кандачка і не скажу, што мне прынесла беларуская адукацыя. Мяне вельмі моцна абустанула свайго часу падрыхтоўка да алімпіядаў, калі я яшчэ будучы школьнікам вывучаў універсітэцкую праграму па біялогіі. Вось, а потым ужо хуйня, блядь. Тыпу я ва універсітэт паступіў, я вывучаў абсалютна тое ж самае, чым я займаўся на алімпіядах. Гэта было нудна, а навуковай працы ніякай не было даступнай. Таму не ведаю. Ну, у Менску пажыў 3 гады, але зноў ж такі, што ў гэтым такога прама ахуительнага. Цяжка сказаць, што мне дала беларуская адукацыя. Хуйню яно дало, як то кажуць. Карацей, я прыдумаў, гэта не Бандера, гэта кідышка быў. Да не, да яго ж там звярталіся нават Степан. Ён жа не Степан кідышка, ён там нейкі іншы кідышка. Твая тэорыя рассыпалася. Рассыпалася яна.
Не ведаю, вось людзі, якія ў чаце атрымлівалі беларускую адукацыю або прынамсі вучыліся некаторы час у Беларуси, якія ў прынцыпе добрыя рэчы там можна было выцягнуць адтуль. Просто ну паспрабуйце накінуць мне нешта, і я пацверджу або аправергну. Абвергну, дакладней, выбачаюся. Я не прыгадваю. Динах. Сам ты иди нах, блядь. Шевели мозгами нахуй, рухай. Рухай! Іначе бенде рухаўча в дупе. Бенде... Твоя дупа będzie dziś jebana, więc umyj ją. Bo zamiast chuja to kopa, zajebiecie w nią. Zajebiecie w nią. Twoja dupa będzie dziś jebana. Tak, wielkie kompozycje Grzegorza Brauna. Jak u яго толькі язык падняўся-то, такое заспяваць. Протягиваем. Кто-то что-то сказал. Но он их послал в дупу и прекратил все разные размовы. Вот, здесь Твоя дупа będzie dziś posłana. Вырашаецца пытанне як. Ёсць беларускія добраахвотнікі, да, яны раскіданыя дзесьці, кто в легіонах, в гурах, кто в третьем армейскім корпусе, то где, по розным украінскім, будем так казаць, падраздзяленням. Ёсць валанцёры, якія нам, ну, большую частку з пачатку вайны дапамагаюць. Вось, гэта Хелен Менская, гэта Алена Жаркевич, яна шмат машинаў прыганяла, там таксама спадар Алесь Францкевич, таксама ж прымае удзел там у некаторых мерапрыемствах, дзесьці і за нас скажа штосьці, і дапамагае, і музей адчыніў памяти беларускім добраахвотнікам. Зянон Станіславович, ты казаў, што дапамагаў. Да, і Зянон Станіславович, таму што Вольная Беларусь перадавала шмат чаго, і Зянон нас заўсёды наведаў у шпіталі. Дарэчы, адзіны чалавек, які з палітычнай движухі беларускай. А хто яшчэ вам дапамагаў? Вось, прыехаў у Бахмут, я памятаю, спадар Дарэчы, не памятаю, каб пазняк будь-калі ў прынцыпе выдаваў сябе за палітычнага прадстаўніка Беларусі. Вось такога не было. Прынамсі на маёй памяці. Хаця ён бы мог. То бок ён-то акурат як былы дэпутат, які прайшоў праз рэальную электаральную кампанію, валодае нашмат большай легітымнасцю, нават улічваючы, што ягоны тэрмін паўнамоцтваў даўно выцек. Ён валодае нашмат большымі паўнамоцтвамі і легітымнасцю, чым любы з сучасных палітыкаў замежжа. Ну, акрамя там таких же депутатов от БНФ. Ці там Лябецкі якога-небудзь, по-моему, Лябецька таксама быў депутатом, але ён быў депутатом, блядь, камуністам. Ну, сацыял-дэмакратам, вядома, але любы чалавек, які шарыць за гісторыю 90-х год посткамуністычных рэспублікаў, ведае, што значная частка былых камсамольцаў просто перафарбоўвалася ў сацыял-дэмакраты. І гэта і ў Польшчы адбывалася, і ў Беларусі, і, думаю, ва Ўкраіне тое ж самае. Паўсюль аднолькава. Я бачыў, що там були стрими, де гуляли в Майнкрафт. Ще таке буде, бо це якраз мій рівень розвитку. Я думаю, що треба карацей з гэтымі пытаннямі табе да смаўжа, таму што я пакуль што не ладжу гульнявыя стрымы. Я не магу стрыміць адначасова і гуляць, у мяне комп не вытрымлівае. То бок ён вытрымлівае, канешне, але ён пачынае пярдзець так, што гэта нічым ужо не заглушыць. То бок я калі стрымлю, я вырубаю вентылятор на кампе. І гэта асабліва яму шкоды не наносіць. Але калі я ўключыў на тым стрыме Майнкрафт, блядь, і стрым адначасова, пры гэтым выключыўшы вентылятары, мой комп, блядь, сам запратэставаў і ўключыў іх назад. Прычым настолькі моцна, блядь, настолькі ён уебаў па гэтых вентылятарах, што гук быў літаральна як ад узлятаючага самалёту, нахуй. І я больш не буду таким займацца, я ўсё ж таки берагу свой компік. Я думаю, што мне трэба купіць клаву і манітор другі.
і тады гэта будзе магчыма, але пакуль што калі хтосьці і будзе арганізоўваць Майнкрафт, там гэты Вархаммер і іншую хуйню, то гэта толькі смоўж, калі ён будзе стрыміць, а я просто долучуся як госць, не падрубаючы ў сябе самога. Яшчэ, дарэчы, варыянцік, я думаў, марафончык зладзіць па Fallout'е, каб пачаць праходзіць Fallout з першых частак. Тупо, блядь, марафон по Fallout'е, а улічваючы, што першыя часткі гэта гаўно дыназаўра, яны не будуць патрабавальныя для кампа, і ў прынцыпе, я думаю, ёсць верагоднасць таго, што я запушчу, і са струмом гэта нармальна будзе суадносіцца. І там руку на клавіатуры не трэба трымаць, яна не будзе пацець. Праблема толькі ў тым, што я не ведаю, наколькі гэта ў прынцыпе камусьці цікава глядзець Fallout. Мне было бы гіга цікава, я даўненька ўжо не гуляў у класычныя часткі. Але хацелася б, каб гэта было на аснове, ведаеце, хтосьці замовіў. Каб хтосьці замовіў мне праходжанне Fallout'аў. І тады я б гэтым заняўся. А пакуль што я не хачу, карацей, прымаць антырыначных рашэнняў, нейкай самадзейнасцю займацца без волі аўдыторыі. Іначай я рызыкую просто застацца з анляйнам, блядь, у 2 чалавека. Пазняку няма каго рэпрэзентаваць, так, бо юж wszyscy умарлі. Ну це ж я через ті вентилятори єбані не міг приносити в університет нотатки робити. Не, ну у тебе нейкий хуйовий комп, походу, тому що коли он у тебе пердіть од нотаток, то, ну, гэта аб нечым кажа. Можешь спампаваць, паспрабаваць прыладку такую, называется Omen Gaming Hub. І там можна ў наладах гэтыя вентылятары адключаць. Галоўнае потым не забываць іх назад уключыць. Вось я менавіта так гэта і раблю. Зенон Поздняк приехали в Бахмут, когда туда вагнера уже зашли. Вот, и уже были городские бои, и тут раз Поздняк... Так, было такое, памятаем тую легендарную фоточку. Там не толькі Поздняк быў, там быў Поздняк, Усаў і Шчыгельскі. В Бахмуте. В бронежилете, в каске, это, конечно... Ну, Шчыгельскі, ён у прынцыпе там нібыта афіцыйны прадстаўнік палка Каліноўскага. Не ведаю, ці гэта ўсё яшчэ актуальная ягоная пасада. Вось, але Поздняк і Усаў туды прыехалі так з Польшчы, просто на нуль. Это было жестко, Зенону респект. Ну и он там приезжал, я памятаю, я в шпиталі лежал, у меня уже было 3-е поранение, у меня был такий психологічно тяжкий стан, бо я там хлопців згубив. Там... До речі, я думаю, нашій українській аудиторії треба нашу українську аудиторію закликати донатити на Поздняка і у банк Поздняка, у тим ліку. Просто каб наблизить для іх беларускую базу консервативную. Потому что я подозраю, что большасць людей у чате з Украины, яна не ведае, хто такі Поздняк. Помирали на руках. То бок, чаму беларусы не донатяць на Поздняка, я могу зразумець, потому что як бы усе ўжо давно ўсё пераглядзелі, увесь контент з ім асноўны. Але украінцам-то акурат было б гэта, я думаю, цікава. Хто хоча, можете замовіць, карацей, украінцы, хто думае, у каго ідэяў няма, можете замовіць відос, называецца «Дарога ў Вільню». Вось. Я думаю, з гэтага варта пачаць знаёмства з Поздняком. «Дарога ў Вільню», по-мойму, гэта было на канале Белсату. Так, пока все это переваривал. И один хлопчик у нас лежал при смерти, у него было все разорвано. И я памятаю, Зенон пришел, там что-то нам распавёў, нейк настрой поднялся, мы потом пошли к тому хлопчику в реанимацию. Вот, и он, до речи, коли уже у себя пришел, таки кажа, что ко мне Поздняк приходил. Я говорю, да, мы проводили Зенона Станиславовича. Ой, я с ним не сфоткался. Я кажу, ну, будет час, сфотографуешься. Господарня Наталья Радина. Зенон мог бы просто взять салфаж, залепить, карацей, с вайскоўцам спячым. Вибачаюся. Так само нам допомагала, я пам'ятаю.
Она прыязджала ва ўкраіну, мы з ёй размаўлялі, яна, дарэчы, добрую дапамогу Ну я вообще ніхуя в цьому не смислю, я просто 200 гривень закинув на якийсь збор, який був в твоєм ТГ. Ну гэта хутчэй за ўсё быў збор на беларускі добраахвотніцкі корпус. організавала. Вось. Я, можа, кагосьці магу забыць. Вось. Ну а так... 200 гривень гэта колькі ў грошах? Наши белорусы, якія там в Бельгии, в Варшаве, в Германии, ну просто люди, белорусские пенсионеры, якія таксама нам дапамагаюць. А белорусы з Эстонии? Я думаю, что там зразумеюць, про кого я кажу. Ось. Белорусы Эстонии дапамагаюць вам? Я вот не ведаю наконт белорусаў. Потому что просто я ведаю аднаго беларуса, які вось в Эстонии жыве. Вось я з ім нават рабіў размову калісьці там у восені. Вот, і ён кажа, што ўжо ездзіць там некалькі часу таксама машины якіясьці там пераганяе. Но ён больш такой не военную, а грамадзянскую гуманітарную дапамогу. Ну, і не толькі ён, а таксама іншыя эстонцы. Не, ну магчыма, ну Украіне ўсе дапамагаюць. Вось. Ну таму як бы ну, вот зараз я звяртаўся я даже вось такую новость бачыў, што нейкі там чэмпіён, спортсмен які. Там не густо, там курс 1 к 12. 1 к 12 ты пра даляры, еўра ці пра злоты? Кісці там ці навуковец атрымаў прэмію і ён гэта 200 гривен гэта типу 2 злотых, хочаш сказаць? Ну, яна невялічкая, там можа пару тысяч даляраў, ён яе пералічыў на дапамогу Украіне. Ну вось я так звяртаўся за дапамогай. Ну былі у нас там багі падарвалась на міне, хлопцы жывыя, дзякуй Богу, но багі разорвала, то что ТМ-очка там 6 кг траціла, і як бы это вельмі магутна. І мы збіраем багі, тому што з багі, ну, прасцей працаваць, ад дронаў смывацца, ўсё, і вось нам, ну, на жаль, мы не выцягвалі, я звярнуўся з відосиком, ну ты бачыў, можа, на маім канале. Да. 1 злоты це 12 гривен. Ну то бок што атрымліваецца? А 200 гривен гэта 20 злотых. Окей, добра. Так, я пролічыўся, блядь, я неправильно полічыў. Прыкладна 20 злотых. Ну, слухай. І то і неблага. Лідская Пасха і шмат. Я рады, што людзі сапраўды пераходзяць па спасылках на маіх каналах і кудысьці данаціць на беларускіх вайскоўцаў. То бок гэта не проста маё позерства, тыпу я падтрымліваю беларускі добраахвотніцкі корпус. Рэальна людзі прыходзяць і данаціць нават сваю нейкую там капеечку. Гэта мае сваю цану. Адгукнулась і пісалі мне, як дапамагчы, і ўсё. Ось. І зараз там хтосьці нам даже машины панабываў, калі я не памыляюсь, Алесь Міляшкевич, Юрась Міляшкевич таксама нам, будем так казаць, звярнуўся і хоча дапамагчы, ну і вось зараз там дапамагае. Усіх не буду уже называць, бо тут калі пачнецца... Так, ты мяне папярэдзіў, таму што я вось жадаў спытаць табе, а якая ж патрэбна ўвогуле дапамога? Цябе. А калі вось кажуць, там трэба дапамагаць добраахвотнікам, дапамагаць, што вам увогуле вось трэба больш за ўсё? Скажы, каб пачулі і можа хтосьці дапамог яшчэ. У нас асноўная, будем так казаць, упоры там машины, таму што машины, пікапы, я думаю, усе, хто прайшоў вайну і хто зараз там в Літве, в Польшы, былыя добраахвотнікі, яны ведаюць, што заўсёды пытанне з машинамі, таму што прыфронтавыя дарогі это вообще жара. Яны ламаюцца. Зараз дроны дзе-то толкуюць, і ремонты. Я б не сказаў, што зараз гарыць, бо дзякуй беларусам, якія там нам дапамаглі, задонатілі, і мы уже частку машину отремонтовали, справаздача ёсць на інстаграме, на канале беларускага добровольчего корпуса, там даецца справаздача, потому что я зараз нахожусь в БДК, до нас долучаются другие беларусы потихонечку. Ну и будет. Я, дарэчы, не ведаў, што Урбанович у БДК ужо, і он же некаторы час недзе ў іншых месцах служыў. Ён же спачатку быў у палку Каліноўскага доўгі час, а потым сышоў. І вось нібыта нядаўна сапраўды далучыўся да БДК. Я просто не трымаю настолькі ўжо руку на пульсе. Я вось толькі зараз даведаўся, што ён менавіта што далучыўся да БДК непасрэдна. Будем так казаць, ёсць такія патрэбы, як вот, напрыклад, FPV-дэтэктар нам вось недавно падагналі, добры такі. Вось зараз яшчэ там павінны нам закупіць і пераслаць. Вось, а так асноўнае гэта машины, таму што машины вельмі ламаюцца, і дай бог там прылеціць дрон растаўчы. Ну, так, я памятаю, мы нават збіралі на нейкі трак, ці як гэта называецца, калі Гена да нас прыходзіў на стрым.
І наколькі я памятаю, сапраўды хтосьці з аўдыторыі раскашэліўся тады на ці то на пару дзесяткаў даляраў, ці то нават на сотню. Баги, То бок хтосьці сапраўды данаціў. бо на баги ты выконваеш... Ну і відос ты потым набраў там больш 1500 праглядаў. Я спадзяюся, што хоць хтосьці як бы спрычыніўся да збору на вайсковую тэхніку. Задача Ну як вайсковую, хутчэй проста тэхніку на транспорт. основным. Это просто выбраться с машины, если дрон летит, это одна ситуация. Прыгнуть с баги, это другая. Баги оперативно подвозят некие там, коли что, боеприпасы там, и мы на баги еще збираем. Ну а так, як бы у нас открыта баночка там, вось, у меня есть на моем канале, у нас там нема некой там определенной суммы, коли у кого есть жадание, то и там закидывая, вось, справаздачу мы робим, вось, если у нас есть пораненные и тяжко пораненные, потребна там допомога, естественно, мы потом уже, какие у нас есть гроши, накіруем на реабілітацію і на допомоги, тому що треба розуміти, що лічення так само зараз і ліки, все, это, коли потрібно там накерувати в Польщу на лічення, ті штось. Ну, так, вот добра. Усе спасылкі на рахункі будуць у апісанні, таму калі вы можете штосьці так. там заданаціць, то гэта рабіце. А вось, гэта я добрае пытанне. сваёй галавой, калі што. Так, добрае пытанне наконт вайны, але ёсць яшчэ адно вельмі важнае. Як там справа ідзе з рэформай маладога фронту? Ці яна пачалася, ці яна яшчэ не пачалася, а калі пачалася, то на якой стадыі яна зараз знаходзіцца? З рэформамі у нас, на жаль, трошки все супынілася па некалькім прычынам, што зараз тыя людзі, якія в арганізацыі, у тым ліку і я, ну мы Я ўсё яшчэ блытаю малады фронт і моладзь БНФ. Я, блядь, забыў, што да чаго адносіцца. Стоп. Давайте загуглим. Потому что, по-моему, одна з гэтых структураў, яна датычыць БНФ, а другая КХП БНФ. І я хочу зразумець, ці гэта нейкая самастойная арганізацыя. Лідар Дзяніс Урбанович. Так, союзники, моладзь БНФ, молодые христианские демократы. История. Ці гэта незалежная наогул нейкая арганізацыя? Не, походу яна незалежная. Блин, а что КХП БНФ у принципе не володая сваёй так званой моладзежувкай арганізацыі для моладзі? Ці яны карацей вырашылі, што ў іх арганізацыі для моладзі будзе рух беларускіх нацыяналістаў? Не, ну гэта крэп, конечно, таму што моладзь БНФ гэта вячоркаўская хуйня, малады фронт гэта наогул некая самастойная арганізацыя. Я думаю, ім трэба ў саюзнікі браць пазнякоўцаў. Я, конечно, не тое, каб спецыяліст, але ёсць у мяне такая інтуіцыя, што гэта мела больш сэнсу. Все по фронтах, хто-то зараз вогуле на баявых задачах. Каб у арганізацыі было, умоўна, два вялікія сектары. Сектар проста моладзевы, актывісцкі і сектар, які змяшчаў бы, ну, людзей здольных на інтэлектуальную дзейнасць, на фармаванне нейкіх наратываў, на прапаганду і гэтак далей. То бок просто такі падзел улады ўнутры руху здзейсніць, то бок на выканаўчую, такую умоўна заканадаўчую, ідэалагічную. Яшчэ можна якія-небудзь прыдумаць. Выконваць баявыя задачы на пазіцыях. Вось сітуацыя ў тым, што чтобы нам неяк ужо пачаць і скончыць, нам трэба арганізоўваць з'езд, таму што мы не можам на нейкіх дыстанцыях аб чымсьці дамаўляцца і штосьці там рэфарміраваць, перапраўляць, перарабляць. Я не магу дакладна сказаць, калі мы паставім кропачку з рэформамі ў маладым фронце, таму што, ну, на жаль, вось такая... Хаця, ў прынцыпе, я вось так падумаў зараз, нахуй усе гэтыя актывісцкія сектары, блядь. Стыдно и больно. О. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, гэта просто $2? За ніхуя? Я не бачыў тэксту. Так, Ідон Регул заданаціў $2 без тэксту. Дзякуй табе за $2. Ты неверагодны.
Дзякуй, дзякуй. Потихонечку набирается сумма для окупки стрыму. Але працягваем окупаць. Хз на що. Ну, хай просто так ляжыць. Хулі не. Я нешта пачынаў. Я казаў, нахуй гэтыя сектары актывістаў, яны толькі горш робяць, блядь, толькі ганьбяць увесь варушняк. Трэба наадварот больш зрабіць акцэнт на інтэлектуалаў, на эліту, на тое, каб выхоўваць новую беларускую эліту ў замежжы. А не проста, блядь, хадзіць на нейкія палітычныя акцыі, свяціць сцягамі і трапляць на здымкі, каб потым на сябе заводзілі справы у КДБ. Ситуация. Вось. Ну, нахуй, не, увесь палітычны актывізм у пізду, блядь, гэтага не павінна быць. Гэта шкодніцкая дзейнасць, гэта правакацыя, ўсё. Толькі элітарнасць, толькі эксклюзыўнасць руху, толькі высокі акадэмічны ўзровень дыскусіі. Будем стараться як мага хутчэй, калі я уже смогу, можа, прыехаць у нейкую Польшу ці ў Літую, дзе я смогу там подцянуть уже больш людзей наших, бо таксама ж там знаходіцца. І мы сможем правесці з'езд, бо ва Ўкраіне з'езд мы не сможем правесці, бо ты ж разумееш, сюды складана заехаць некаторым. Вось, і тады ўжо нешта, конечно, зменіцца. Таму што нам тоже трэба трохі гуляць на толькі інтэлектуалізм плюс фізычная актыўнасць і якія-небудзь спаборніцтвы спартовыя, у тым ліку па стральбе. Вось гэта акурат была б арганізацыя, якой бы я, ну, як мінімум спачуваў бы, якая займалася б адначасова падвышэннем узроўню дыскусіі, закліканнем людзей з высокай адукацыяй, з высокім інтэлектуальным узроўнем у свае шэрагі, і гэтых людзей яшчэ і прымушала займацца спортам, весці здаровы лад жыцця. Поле, бо пакуль мы воюем, я не заўсёды там вникаю в эти координационные рады, там выборы, бо я тут этим занят. Як мінімум спаборніцтвы па стральбе, вось гэта база. Я зараз пока лякуюся, там штось. Таму што, ну, бокс які-небудзь, гэта таксама вядомая інтэлігенцкая забава, але ёсць рызыка адбіць сабе мазгі. Лепей запісацца на нешта такое больш прыдатнае у сучасных умовах і менш траўматычнае. Читаю этот весь каламбур. Ось, таму трэба, щоб наші ўжо прадстаўнікі і людзі ўжо пачалі дзеяць. Трэба, карацей, ведаеце, як свайго часу падняўся Пілсудскі на клубах стралкоў. То бок ён выехаў літаральна на тым, нават не на тым, што ён быў адным са стваральнікаў польскай сацыялістычнай партыі, таму што Пілсудскі насамрэч ніколі ніякім сацыялістам не быў. Ён проста падняўся на тым, што у яго былі велізарныя сувязі сярод людзей, якія умеюць трымаць зброю ў руках. І ўсё, і такім чынам проста заняў уладу свайго часу пасля траўневага перавароту. Будем намагацца хутчэй зрабіць рэформу ўнутры арганізацыі. Ну так, да. У пачатку траўня будзе з'езд беларусаў сусвета, напрыканцы, там, можа, 21-га, там, 10 так, траўня, будзе вось гэтыя выбары ў каардынацыйную раду. А што ты думаеш па каардынацыйнай радзе? Ну, увогуле, што гэта, будзем так казаць, палезнае, не палезнае? Ну, мы сёння ўжо таксама абасралі каардынацыйную раду з усіх бакоў. Як думаеш, можуць ПСД даць за то, што я рэструкт віз до Польші, а то мені сусід кажа, що можуть набутыліць. Блять, ну, ты не показвай просто асабліва яго на ўсялякі выпадак. Так, у Польшчы ёсць артыкул, які забараняе прапаганду нацызма і фашызма, але нібыта чытаць такую літаратуру ніхто не забараняў. Типу, ну, калі ты можаш Mein Kampf купіць у краме,
то у чым праблема тысака з ягоным рэструктам? Там жа карцінак ніякіх няма, па-мойму, гэтых свастыкаў нацысцкіх. Просто тэкст, прычым тэкст па-расейску. Хто гэта будзе чытаць, у прынцыпе, з палякаў? Не, я не думаю, што гэта праблема. Хаця можаш спытацца у чата ГПТ, там, блядь, мабыць, ён нешта падкажа. Але я падазраю, што, блядь, калі вось, я ў Любліні калі жыў, там была ярмарка, там, па-мойму, яна перыядычна, ці то па нядзелях, ці то неяк так, праводзіцца, просто з'язджаюцца, блядь, з аколіцаў усялякія таргашы, гандляры, і пачынаюць прадаваць усялякую такую старую літаратуру, значкі, дэталькі, блядь, ебаныя нейкія. Ну, просто такая ярмарка, барахолка, як то называюць. І там, карацей, сярод гэтых значкоў і сярод літаратуры ты можаш знайсці такую хуйню, блядь, за якую нават па польскіх законах ты павінен сесці. То бок там літаральна, блядь, свастоны, нахуй, ебаныя, значкі СС, там, уся гэтая вайсковая сімволіка нямецкая, ці, не ведаю, якая-небудзь польская, там, міжваенная, таксама са свастонамі. Там гэта ўсё прадаецца без праблем. І ніхто, прынамсі, на маёй памяці з гэтым праблемаў з законам не меў. Таму літаратуры па тыпу рэструкта я б таксама не пужаўся, не баяўся яе мець пры сабе. Я просто не могу зразумець, что это такое, зачем глядзі. оно патрэбна. Я настолько існавала, і нічога ад гэтага не змянілось. Просто Я, дарэчы, пиздец, як люблю эстэтыку міжваенных польскіх свастык. Яны такія ахуенныя, блядь. Гэта ёсць у палякаў некаторы комплекс, калі яны бачаць гэтыя здымкі і пачынаюць казаць: блядь, да сімвалі змянілі значэнне, цяпер ва ўсіх гэта асацыюецца з нямецкім нацызмам, нахуй, з Гітлерам. Мне да пізды, блядь, яны просто ахуительныя. Вось гэтыя падхалянскія батальёны, гэтыя значкі, блядь, са свастонамі іхнія. У асноўным гэтыя былі значкі усялякіх падроздзелаў на поўдні Польшчы. Вось нават паўднёвей, чым я жыву зараз, там сярод гуральскіх так званых падроздзелаў, людзей, якія жылі там у Татрах, блядь, у Карпатах якіх-небудзь, вось сярод іх былі вельмі распаўсюджаныя свастоны. Гэта просто ахуительна. І я лічу, што трэба карацей здымаць гэтыя польскія комплексы і прызнаць, што свастыка гэта старадаўні славянскі рэлігійны сімвал, які ў тым ліку быў часткай эстэтыкі міжваеннай Польшчы, прычым эстэтыкі проста ебейшай. Кубки людей, особливо там, как это, прошу зауважить, там Латушка, потом его дочка идет, Яна Латушка, всю семейку притянул, как Лукашенко. Той же Моряков тоже, и жену, и сынов, и детей всех. Я просто в ахрене. И самое цікаве, что это ж рада уже было, и я ничего не бачу, а что рада... Гэтыя самыя свастоны, дарэчы, яны нават у архітэктуры праяўляюцца. У нас у Кракаве перыядычна просто узоры на будынках з 19-го пачатку 20-го стагоддзя, яны выглядаюць як свастоны. Ты просто ідзеш і будынак упрыгожаны свастонамі, нахуй. Гэта ахуительно, я лічу. Гэта бімба, блядь, смакотка, нахуй. Зрабіла вось папярэднія гады. Вот что там было? Что, вось в Польше глядзі. всем легализацию дали? Я шости не ведаю. Там в Литве простей белорусам стало жить? Не ведаю. В Украине что-то изменилось? Нет. То бок, давайте я вам покажу нават. Давайте. Мы ўсё роўна ў першай чарзе. Усім насраць на гэтае відэо. Анляйну няма. Давайте. Дзе гэты артыкул быў, які я чытаў? Па-мойму, вось гэта ён, але тут чамусьці не прагружаюцца карцінкі. Блядь.
Мабуть, тут. Блять, не. Не то форум нейкі. Ніхуя. Блін, вось тут, здаецца, гэта было, але чамусьці ў мяне не прагружаюцца картинкі. Ёпта. Есть какие-то видео, которые бы ты сам посмотреть хотел сейчас? Есть. У нас, я нагадываю, есть банк відосаў, якія я паглядзеў бы сам. Я просто абіраю відосы са свайго спісу глядзець пазней. Можаш на гэта заданаціць. І я што-небудзь пастаўлю сваё. Блять. О, мабыць, вось гэта яно. Не, тут таксама мала. Таксама мала. Про 21-ю брыгаду стральцоў падхалянскіх. Ну вось. Напрыклад. Вось так гэта выглядае. Асуджаю нацызм, калі што. Але вось так выглядала сімволіка 21-й брыгады падхалянскіх стральцоў. По-моему, выглядае просто ахуительно. І наколькі я ведаю, зараз гэта нават можна купіць. Ну, у інтэрнэце просто. На Allegro якім-небудзь замовіць. Якая там чарга? Другая. Калі хочаш, каб відос паставілі адразу, гэта будзе другая чарга. Гэта, мабыць, у картинках можна знайсці. Не, нихуя тут няма, блядь. Куды падзеўся той артыкул, дзе было дохуя такой сімволікі? Я, карацей, бачу толькі разрозненыя прыклады. Вось, скажем, як тут, напрыклад. Вось. Это што у нас? Полку пехоты легіёнаў. Вось так яно выглядала. То бок тут польскі арол. Праўда, я там чамусьці карону не бачу. Тут написано заслуга 1915-16. Рок воины. Нешта такое. А тут не ведаю, што написано ўнізе. Вось, карацей, так выглядае польская свастыка. Але там шмат было прыкладаў, просто артыкул, дзе я гэта бачыў. Я не могу его знайсці. Конечно, ёсць такая хуйня. Блять, мне йти вже треба, бо тут тривога удачного стріму, я в укриття. А, єбать, ти в Україні? Ну тады давай. Поспіхаў табе. Спадзяюся, ўсё будзе добра. Ось тут такая, карацей, хуйня. Вось гэты герб, паглядзіце на яго, гэта ж просто пиздец. І гэта мы асуджаем, усё асуджаем, блядь. Быў артыкул цэлы пра польскую свастыку, але я яго не магу знайсці больш. То бок вось такое было. Там быў просто артыкул, дзе вельмі добрая кампіляцыя была польскіх свастонаў. Вось, мне здаецца, што гэта ён, але тут, блядь, картинки не адлюстроўваюцца. Вось, просто походу сайт наебнуўся. А тут были нормальные такие прыклады з, карацей, з архітэктурай, з такими нават больш старымі значкамі і прыкладамі сімволікі нават у архітэктуры, чым у міжваеннай Польшчы.
асуджаем, калі што. Я не ведаю просто, ну, чым шут не чэрціць. Безумоўна, у Польшчы існавалі і усялякія там фашысцкія групоўкі. Гэта можа быць іхняя сімволіка. Далёка не ўсе свастыкі звязаныя з фашыстоўцамі, але на ўсялякі выпадак я асуджаю. Такое нешта. Ну, карацей, не магу. Мабыць, пазней знайду, закіну на канал гэтай самай свастыкі польскай дахуя насамрэч. Паўсюль. О, нас шляхецкі герб. Можаш ще герб петырок загугліти. Ну-ка. Я на усялякі выпадак схаваю дэманстрацыю. Не, вось гэты акурат нашы. Гэта вось сапраўды наш. А папярэдні, ну так, у залежнасці ад таго, што ён насамрэч азначае. Я просто, ну, не чытаў пра яго, пра той сімваль. Найс, шляхецкі герб. Ну так. Бля, нешта мне сраць прыспічыла. Давайте вы пасядзіце, пачакаеце мяне, пакуль я буду адкладаць лічынаса. Пасядзіце, пакуль напішыце што-небудзь цікавае, каб нам папіздзець яшчэ. І не глядзець відос. Вось. А хто хоча, можа заданаціць на банк відосаў, якія я сам бы паглядзеў. Там, дарэчы, 20 центаў ляжыць тупа з папярэдняга донату, таму можете скарыстацца. Есть какая-то донатилка, которая в злотых принимает нормально без конверсии. Блять, ну без конверсии хутчэй за ўсё не. То бок Donation Alerts прымае польскія злоты. Streamlabs там, по-моему, толькі у далярах, хотя я могу памыляцца. Ну просто гэта пазаходи па спасылках под стрымом. Я просто не памятаю конкретно, в якіх валютах, дзе можна донатіць. По-моему, на Streamlabs таксама можна было абіраць валюту, але мне ўсё донатіць там збольшага просто у далярах. Якія тут валюты? Тут, по-моему, некалькі было валютаў. Ёсць USD, беларускія рублі ёсць. Вось польскія злотыя таксама тут ёсць. Можна на Streamlabs донатіць у польскіх злотых. Таму як бы чаму б і не. Чаму б і не. Але мне прыйдзецца тады іх самому па курсе разбіваць, дзяліць, лічыць. Таму што у мяне ўсё ж такі правілы заснаваныя не на злотых, а на далярах і еўра. Donation Alerts, по-моему, там таксама можна ў злотых данаціць. Прынамсі, мне прыляталі донаты ў злотых. Вось я зараз зайшоў. Ёсць поліш злоты, таксама ў варыянтах. А яшчэ ёсць трыб'ют, але ў трыб'юце, по-моему, там нельга данаціць у злотых. Там толькі даляры ці еўра. По-моему, еўра. Хотя и даляры там нібыта таксама былі. Карацей, неважно, блядь, зараз абасруся нахуй. Давайте, чакайце мяне. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік.
Ой, ну посрал, дык посрал. Навалил целую кучу. Вось, а уявіце сабе, што ёсць жа людзі, якія глядзяць гэты стрым у онлайне, і яны сапраўды былі вымушаныя чакаць, пакуль я пасру. Пакуль я пасру. Гэтыя людзі існуюць. Так, там донат быў. Там быў донат. Так, Хельтор Скельтор даслаў 15 злотых маянезу на відосы пажаданні. Так, давайте поглядим. Давайте поглядим. Ой, блядь, у меня на телефоне стрим открылся. Гэта карацей 3 еўра 46 еўрацэнтаў. Дзякуй табе за донат, ты неверагодны. Вось табе сэрцайка. І я гэта... Так, а што гэта у нас за відосік? А, мы яго паглядзелі ўжо, ўсё. То бок, па-другой нічога не было. Так, колькі яшчэ раз? 3,46. Гэта 3,66. 3,66. Ну і карацей, гэта па другой 15 хвілінаў. Плюс, зараз палічым, колькі гэта будзе у відэа. Гэта 15 плюс... Так, плюс... Не 6, плюс 3. І плюс... Так... Як мне гэта палічыць? 1 на 10 на 60... Это за 1 секунду. Так. Карацей, 18 хвілінаў. Без всялякай хуйні. 18 хвілінаў. Па другой гэта будзе. Ну і давайте зараз абярым якое-небудзь відэо. Так. Сейчас у нас срать 10 минут будет опять. 10. Ай да белорусик, ай да какаять. Дупу мыв. Мне писало 3,95, но неважно. Ну, гляди, мне простей пераводзіць гэта ў еўра, таму што Donation Alerts ён аўтаматычна пераводзіць у еўра у суседняй укладцы. А каб у даляры перавесці, гэта трэба лічыць. Я не хачу лічыць, таму як бы выбачай. Будзе 18 хвілінаў. Так, гэта пеня, карацей, за карыстанне польскай валютай. Такс. Не тое, каб я быў супраць польскай валюты, але... Мабыць, мне трэба, дарэчы, у правілах таксама удакладніць. Хаця не, там же курс можа змяняцца ў пізду, хай будуць еўры і даляры. Рабіць мне, блядь, больш няма чаго. Так, што-небудзь на 18 хвілінаў. Што-небудзь такое. Так, давайте, мабыць, старэйшае што-небудзь такое возьмем.
Бля, ёсць такая смелая ідэя. Я не ведаю, што гэты відос робіць у маім спісе глядзець пазней. Ён хутчэй за ўсё тут ляжыць ужо некалькі год, але чаму б і не? Так. Давай сюды. Зараз будзем акупаць стрым, шаноўная публіка. Зараз будзем акупаць і не педафіляць пры гэтым. Відэа з каналу «Грозовой перевал» на 46 подписчиков канал. Называется «Отказ от реализма. Росов ответил Светову». Речь Николая Росова об идеализме и реализме. Не. Можна будзе відэа з канала «Помни о предках», там ёсць на 18 хвілінаў, там цікава. Не, нахуй, у нас свае продкі. Вось калі ты хочаш замовіць нешта сваё, што табе цікава, гэта калі ласка праз донат. А я буду вас кормить зараз контентом. Буду кормить вас шоколадными видео со своих списов. Так, чему я не... А, вось, контент. Давайте, начинаем. Нон. Не кажется ли вам, что резко наступило время разочарования? Охуеть. Человек побачил, на что он задонатил. Путин, вот очевидно, сосать. Разочаровался в многополярном мире и теперь просто хочет быть как султан в Саудовской Аравии, ходить под США, и чтобы его никто не трогал. Свет разочаровался в борьбе за власть и хочет просто вернуться в РФ и растить семью. Украина в США. Интересно ваше мнение. Я бы хотел написать статью в пику Светову. Мне очень хотелось бы написать. Светов написал статью в духе такого критического рационализма. Да? Вы же заметили по тону этой статьи, что Светов пишет критический рационализм. Секунду. Самое важное я забыл. Занести его у чаргу. Так. Так, чему я... Нет, неправильно было. Тут 3,66, там карацей. Ось. Тут гэтаму все. Змарнавалі банк. 18 хвілінаў. Авторскую мысль. Росов, блядь. Канал на 46 подписчиков, нахуй. Кушать. Раз, два, три, все за стол. Раз, два, три, все за стол. Мысль. Не надо мечтать. Не надо витать в иллюзиях. Надо приземлиться на землю, остановиться, сказать себе: мы проиграли, да, мы сражались, мы пытались, но вот власть оказалась сильнее, давайте смотреть. Бля, я думав, я зараз охуєнно пожартую, що канал «Грозовой перевал» на 40 підписюнів канал Росова. Я не ведаю, ці гэта канал Росова непасрэдна, але походу гэта нейкі нарэшчык ягоны. Ну, як вы бачыце, контент вельмі папулярны і дакладна варты таго, каб мы разабралі яго ў рамках нашай сённяшняй трансляцыі. Глубинные процессы, власть — это сила. Если... Дарэчы, блядь, а тут за музыку не прыляціць? Нібыта няма капірайту тут унізе. Мабыць, гэта стокавая якая-небудзь. Окей. Власть свергнуть, то ничего не сможем мы сделать, потому что нету силы у нас. Это детская мечта, пора отказаться от иллюзий. Отказ от идеализма, да. Так ведь статья называлась у Светова. Надо разочароваться в мире. Это отказ от курицы. Это взрослая политика.
происходило. Вот мысль именно такая. Надо отказаться от иллюзий. Политика, она сложная штука. Светов из лучших интенций, из побуждений личных убеждений. Я считаю, что он пришел к этой идее самостоятельно отчасти, конечно. Разочаровался в том, что делал всю свою жизнь. Я бы Отчасти. назвал это кризисом среднего возраста, потому что Светов уже в том возрасте, когда его можно назвать средним возрастом. И оборачиваясь назад, ты начинаешь думать, Средний русский брат. что, может быть, ты зря все это делал. Одолевают сомнения, знаете. Ты, бразильский эмигрант, релокант с уголовкой в России, возвращаться тебе уже не светит. А Росаў гэта карацей малодшы брат, который вовсе был дурак, вось той самы. Ты хочешь провести остаток жизни здесь, на чужбине. Може, це музика самого Росова. Він на інтерв'ю у Ларіна включав подібну музику власного авторства. Блядь, гэта як на відосі, які ми сьогодні глядели про 10 приколов. Там так само музыка просто уключалася з телефону на мікрафон. Я спадзяюся, Росаў зрабіў нешта падобнае з Ларынам. Дарэчы, відосы з Ларынам я не глядзеў. Можете замовіць. Я калісьці быў фанбоем Ларына. Таму, я думаю, мне будзе што адкаментаваць на тым відэа. Не тое, каб я зараз гляджу шмат Ларына, але калісьці так было. За сёмне це? Ну, вось, за адсутнасць фантазіі. Он мне ведь даже вообще не говорил, я его спрашивал, чем Светов хочет заняться там. Вось, калі вы не займаецеся палітыкай, палітыка зоймецца вами. І вось прямо зараз яна вами займаецца актыўна. Качалку пойти. Привыкайте. Светов говорил, хочет там что-то еще поделать. Жизнь закончена. Политически жизнь закончена. Путин победил. Такая идея. Я сейчас не говорю, что это так или не так, просто такая идея. И вот именно в той формуле, которую вы сейчас пересказали, Нон, время разочарований. Наступило ли время разочарований? Да. Наступило время разочарований. Гэта тыпу помста за расейскамоўнасць у тым ліку. Люди перестали верить. Люди перестали мечтать. Кстати, может быть, поэтому и нет Блин, люди перестали верить и марить. Об этом говорил, вы спрашивали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, что ж гэта робится, люди родные. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Почему, Николай, нету нового Черчилля? На экране надпись «Особое говно, 200 рублей минута». Так это и есть то самое окупание. Почему нет нового там Сталина? Не хотелось бы нового Сталина, но, допустим, да, нового Черчилля, нового Рейгана, нового Рузвельта, нового... А вось жа ён перад нами прямо сядзіць злева ўнізе. Новый Маргарет Тэтчер. Почему Новая Маргарет Тэтчер, поглядите на гэтую прыгожую дзяўчыначку. И крепких... Так и хочется облизать ейны носик. Нового Ли Куан Ю, нового Пак Чун Хи. Подарить ей першы анальный досвед. Вот таких людей. Почему нету? Сигароисиды. Почему нет таких сильных людей? Во многом потому, что они, как Михаил Светов, написали для себя статью личной жизнью. Як казаў сам Росаў, мне падабаюцца жанчыны трошки не рускія. Вось Росаў мог бы быць для мяне такой жанчынай. Черкнувшись в ней, я отказываюсь от... Я б яму канчаў на ягоную белую косоворотку, і яму нават не прыходзілася б яе мыць, таму што кам быў бы белым. И косоворотка белая. Вы скажете, яна засохне и будзе жоўтай такой запеканкой, блядь, на ягонай адзежы, а я вам скажу, яна и так ужо ўся жоўтая, таму што Росаў яе ніколі не здымае, жыве і спіць у ёй. Это асаблівасць мерчу. Вось мне трэба, дарэчы, таксама такім заняцца, просто ў адной кашулі стрыміць заўсёды. То бок, ну, па-за стрымом я буду мяняць яе, але ўсе стрымы ў адной кашулі, у адной і той жа, на працягу год. А потым яе прадаць, як артефакт радыоактыўны. Росов помста всім нам від Бога за то, що ми знаємо російську. Ёсць і такая інтэрпрэтацыя. Мне больш падабаецца інтэрпрэтацыя, што Росаў павінен проста дать нам свою задницу помацать. От идеализма. И мне очень импонирует... Что он хотел бы сесть на наш хуй. Текст, который написали... На кожного из нашего чату. Ответ на статью в сообществе в паблике на Ютубе больше 17 лет. Уж извините, что его цитирую, но... Але Росову докладно больше за 17. Правильно. Тому... Честные слова.
очень хорошая мысль была Можно забавляться по-дорослому. высказана, неважно даже где, но мысль она правильно была сказана. А если бы отцы-основатели, прочитав ту статью, если бы Томас Джефферсон, Сэмюэль Адамс увидели эту статью, где там было написано: да хватит думать там о независимости. Король есть, он навсегда. А хотите короля свергнуть? Налогов поменьше. Ну так и Як думаеце, які быў онлайн на гэтай трансляцыі Росава? извините, все развалится, страна не будет. Все улетит в трубу. Вы сейчас Ці наш цяперашні онлайн, ён вышэй. бузатерики, шантаж, мятеж поднимаете. Все, конец. Власть не сменится так просто. Власть, она милосердна. Надо желать, чтобы король тебя отлизал, чтобы король... Кста, знаеш справжняе прізвішча Росава? Курочкин? у тебя, ну, понимаете, шишкой встал, чтобы король, понимаете, отметил. Не надо Блин, у меня шишка устала, реально, хлопцы. против короля идти. Надо вот просто По-моему, я русский националист. выполнять свою работу, быть нормальным человеком, потом будь что будет. Если бы люди тогда прочитали эту статью и поверили бы всему, что там написано, не было бы ни Америки, не было бы ни Конституции, не было бы ни французской Залипаев? революции, Ты рофлишь надо мной. не было бы ни произведений Які культуры, нахуй Залипаев? на которые отваживаются люди, потому что идут против общественного мнения. А тут У такое, яго павінна быць нейкае бурацкае прозвішча. чтобы идти против общественного мнения. Не было бы выдающихся, не было бы сильных людей, которые шли против Ну так, таких як Росаў, ось таких же Вопреки сильных духом. всему, Духачка. рискуя всем. Нет, друзья, я бы хотел написать. У меня Блин, як жа мне падабаецца рабіць рэакт на гэты відос, які выйшаў больш за год таму одно на время канале ў 46 хватил, подписчиков. потом я думал, что будет очень... Як жа круто, што я сам абраў яго глядзець. Не цю інфу від Станкевичуса чув. Та Станкевичус пиздабол, блядь. Надо неправильно, и потом много Ён, внимания... дарэчы, пра мяне таксама высіраўся. Ён вельмі негадаваў, што новыя стрымеры, яны, карацей, капіруюць маргінала, прычым не таго маргінала, які быў прарасейскі, а менавіта праўкраінскага маргінала, і дрэнна кажуць пра расеюшку, і узгадаў мяне. Хаця я не тое, каб капірую маргінала, і не тое, каб я, блядь, пиздец, як усіраюся за Украіну. Просто, ну, рашка-парашка, яна застаецца рашкай-парашкай. Якое б месца, карацей, на міжнароднай арэне, вось, якое месца, які бок бы ты не займаў, нават калі ты, блядь, пра кітайскі, пра іранскі, нейкі долбаёб мудачэлла, то ты ўсё роўна павінен лічыць рашку парашкай, блядь, таму што рашка гэта парашка. Маргінал казаў, што ў Росава ісцінна рускае прозвішча. Заліпаев? Не ведаю, по-моему, ісцінна рускае гэта вось петуховы усялякія, підарасавы, хуйсасалавы. Маргінал підтвердив цю інфу про прізвище. Блять, ну а маргінал-то адкуль гэта ведае ўсё? Я б на вашем месцы не давяраў інфе ад Анатолія. Са стрымоў, прынамсі. Але йому, мабуть, у чаце написали. Ну вось, пра што і гаворка. Свет его привлечет, но я хотел бы написать статью, которая была бы опровержением всего. Блин, я бы хотел написать свой аутограф на титьках Росова. Статья бы называлась «Отказ от рационализации». Нет, там отказ от рациональности, отказ от реализма. Будьте реалистами, мечтайте о невозможном. Будьте Я б написал у яго на титьках «Обосцы мяне». реалистами, мечтайте сорвать Луну со звезд. Будьте реалистами, требуйте великой России. Потому что реалисты, настоящие реалисты, верят в чудеса. Потому что те, кто дерзают, смело пытаются и пробуют. Блин, ебать, он смелый, он вышел на площу у Питера и пачаў записывать свой стрым. При гэтым прогнал усіх людей с фону. Неизведанное, идут в неопознанное, стремятся преодолеть. Ебать, он рыхтуется до своих стрымоў. Нават шкада хлопца. Рузлую пелену отчаяния, проткнуть этот информационный... Былі б у яго яшчэ цицькі, но ён же харчуецца горохом. Ад гороху павінны расці цицькі. Пузырь, выйти из своей зоны комфорта. Да, ну станок і гнида, але Пох ніколи не цікавився ним. Окей. Не, мне просто досылали хайлайт, я сам-то ніколі не глядзеў. Я толькі глядзеў рэакты ў Скабра на
на Станкевічуса там нейкую хуйню пра нейкі сарняк, што ён яго даёбваў тым, што нейкая трава насамрэч не сарняк ці наадварот, што гэта сарняк. І мне проста даслалі калісьці фрагмент са стрыму Станкевічуса, дзе ён на мяне высіраецца за тое, што я тыпу маргінала капірую і пры гэтым не за Расею. Як жа ён бачыць сябе Дугіным, пры гэтым з'яўляючыся бамжом-гаўнаедам? Па-мойму, ён не вельмі косіць пад Дугіна, тут нешта іншае. Нейкі іншы пафас, па-мойму, у яго. Ну і ў яго з Дугінам літаральна погляды розныя. То бок Дугін ён БЛМшчык, а Росаў ён лічыць, што ўсіх нацменаў у Расеі трэба літаральна, блядь, знішчаць. Як карацей, у яго праграма вельмі падобная на праграму украінскіх нацыяналістаў, якога-небудзь Сцыборскага ці Данцова. То бок ён літаральна лічыць, што з нацменамі трэба паступаць так, як са сваімі вайсковапалоннымі паступаў лорд Рамсі, малады. Их награждает судьба. Они милованы историей. Не конформисты, сидящие по углам и желающие поскорее подождать, пока... Блин, Росаў, а чаму ты сядзіш па вуглах? Ты ж, блядь, літаральна ў левым ніжнім куце ў нас придет диктатор, на экране. Необоссанный Кукич... Блин, мне падалося, ці ў яго пальцы зялёныя. Когда пишут мне... Блин, Росава таксама аблілі зялёнкай, як Навальнага. Гэта літаральна пераемнасць культурная, Николай, как вы думаете, придет к власти после Путина коммунисты? Коммунисты снова как придут? Вот это вот обоссанное, лживое... Дарэчы, мы глядзім на хуткасці 1. То бок хайлайтер ён спецыяльна паскорыў самога Росава, таму што не вытрымаў, блядь, слухаць гэтую хуйню на працягу, там, не ведаю, 25 хвілінаў ці нават 36. Мы глядзім зараз паскораны запіс, калі што. У арыгінале гэта было яшчэ бадзёрай. Вот эта вот аморфная серая масса, которая пытается Светов сказать: вы не можете поменять власть. Ну и не надо, от вас ничего не зависит. Будьте серыми людьми. Пироги ешь с грибами, да держи язык за зубами. Моя хата с краю, ничего не знаю. Будь серым. Блин, як жа ён, вось мне трэба, шакайце. Мне трэба знайсці гэтую картинку і спампаваць сабе, каб можна было вам паказаць, дзе гэтая хуйня. Вось, так. Save as. Так. Вось Росаў у гэтым моманце ён літаральна вось выглядае, прынамсі такі вайб ён вылучае сябе. Так, спадзяюся, яно адкрыецца. Не? Бля, не адкрыецца ніхуя. А калі я запушчу? Во. Это, карацей, відосам трэба запускаць, секунду. Захоп акна. Так, секунду. Вось Росаў, ён, карацей, кажучы гэтыя ўсе прамовы пра грыбы, блядь, піражкі, хаты з краю, ён адчувае сябе прыкладна так. Давайте яшчэ раз. Яшчэ раз. Вось. Так, пачакайце, я дойду на хвілінку, секунду.
Так, я тут. Іпамея трохцветная. А, гэта так, про іпамею трохцветную, блять, мы нават запомнили эту хуйню. Слабо паскорыў хайлайтер той. Ну, людзі ў запісе будуць стрым мой глядзець, яны таксама паглядзяць яго на паўтары, на хуткасці паўтары, прынамсі. Не досрал. Так, это правда, не досрал, побег досирать. Крайним, будь средним, не высовывайся, не выпендривайся, не выдавайся, не будь особенным. Нету уникальных... Демотиватор от Росова. Не высовывайся, не будь особенным. Нельзя победить так просто. Нельзя. Надо быть реалистами. Надо смотреть под ноги. Надо любоваться видами червя, который ползет по земле. Ведь земля всегда права. Блин, треба любоваться видами Росова, які паўзе по земле. К черту землю. К черту реальность. К черту обстоятельства, друзья. К черту мир. Блин, а яго яшчэ не пасадзілі ў турму. Ён жа гэта замежны агент у России. Яму забаранілі весці асветніцкую дзейнасць. Ці ён яшчэ ў прынцыпе піліць стрымы на Ютубе, я не ў курсе. Побачыв Росова, рефлекторна захоцілася срати. Неправ. Чёрту просто я пачуў нават праз экран гэтае гарохавае амбрэ з ягонага роту. И так, потягнуло. Мира. К черту Дональда Трампа, Украину, Китай, все эти непонятные и малополезные альянсы. Евросоюз к черту гребаную реальность этого поехавшего таймлайна, в котором мы живем. Долой реализм. Блин, який он пафосный. Долой смирение. Шалом работягам, привитание. И перед этими чмукичными, обоссанными ничтожествами, которые придумали, что они власть и вправе нами управлять. Патрик, у тебе там 24 с хуем ляжить на рахунку, ты можешь ими карыстаться, коли хочешь. Мы зараз глядим другую чаргу. Долой смирение перед толпой околтелых фанатиков и советских дегенератов. У яго цяпер не асветніцкая, а забаўляльная дзейнасць. Ён так казаў. Монстров, выпалших с каменного века. Ну, гэта, дарэчы, на экране таксама забаўляльная дзейнасць ягоная. Античных троглодитов, которые не дают нам будущего. Которые закрывают нам... Нам, буратам, не дают будущего, блять. Суки. Будущее своими безумными, старческими, маразматическими грезами. Своими русскими грозами, блядь, не дают нам буратской нашей будучине. Реальность. Квадроберской. Долой. Хай коптятся, ну окей. Друзья мои. Мабыць, ты тады хотел бы чагосьці новага задонатить, как мы поглядели. Чиновничью бюрократию, что создает видимость общественной пользы и деятельности. Да, друзья, мир очень жестокая вещь. Мир это страшная вещь. И он вас соблазняет отказаться от идей. Мир будет с каждым новым днем вашей жизни. Блин, пишите плюс у чат, кому хотелось бы, как вас соблазнял Росов. Гения вашего заставлять вас отказываться от мечты. Мордва великая. Великая, могущая. Обычный мальчик или девочка, которые в детстве мечтают стать космонавтами, менять мир. Они такие горячие, такие молодые. Они... Гэтыя дзяўчынкі, якія мараць зрабіцца хлопчыкамі. Глаза, они хотят менять цивилизацию. Гэтыя маскоўскія дзяўчынкі і мужчынкі. И хотят делать жизнь вокруг других лучше. А потом приходит черед школы, затем университета, глазки потухают, а у тех, у кого они еще горят, их пытаются задвинуть в сторону. Свинячие глазки потухают. Опасны. Их считают вредными для общества. У тех молодых людей, кто еще к 20-30 годам не потерял этот запал, возникает строгое отторжение к обществу, которое насильно улюлюкает и нянькает их в коляске, заставляя принимать правила игры. Ну ты же взрослый. Ну ты же взрослый, ну откажись от своих идей. Ну ты же взрослый. Давай, пора признать, ты просто мальчик в полосатых штанишках. Ну ты же гей, Росов. Пора уже признать, ты пасыўны гомосексуаліст. Пры гэтым латэнтна. Росаў, калі ласка, трэба ўжо прызнаць, ты дарослы чалавек, колькі можна бегаць ад самога сябе. Прызнайся ў сваім гействе і сядь на хуй. Или девочка, ты просто дитё, ты не понимаешь. Шаноўны, не нарывайся, я хачу замовіць толькі гомельскага скуфа танкіста, але пакуль шкадую цябе. Дзякуй. У нас ёсць свой бурацкі скуф. Не ведаю, ці танкіст. Страшный, мир сложный. Хватит уже выпендриваться. Становись в системе, становись одним из нас. Окупай серость. Окупай серость, обтекай. Ну, я думаю, что атмосфера у пакоі Росова, яна як у танку менавіта. Там усё закупорана і напёржана. Серость. Будь серостью. Будь как все. Вас учат этому с самого начала. Вас пытаются по-настоящему загнать в эти рамки. Начальник в офисе не будет рад вашему удивительному проекту. Ему хочется средний проект. Ему нужен хороший проект, а не великолепный. Власти нужны
хорошие политики, ну или средние, но никогда не великие. Это тоже причина, по которой великих сейчас очень мало. Великое давится масштабом, великое давится серостью, великое стесняется ничтожным. И когда ничтожество Великий Росел давится горохом. диктуют правила игры, а так и происходит. Они Великому Росову, блядь, не дают развиться. Это шерые, блядь, обыватели. всегда прикрываются одним. Они говорят вам: Танкіст не танкіст, але пробіццё пэўна было. А ты адкуль ведаеш? Наш гомікскі танкіст, так. ну будь реалистом, хватит мечтать, хватит витать в мечтах, будь реалистом. Блін, як же круто было, калі б Гомель перайменавалі ў Гомік. Я думаю, Росаў мог бы туды пераехаць. Там і інтэрнэт ёсць, і нафта. Россия никогда не станет демократическим государством. Гэта правда. Путин будет вечно. Гэта таксама правда. Хватит детских мечтаний. Посидели, побузели, с фонариками походили. Все, дети, домой. Класс, урок окончен. Расходитесь по домам. Блін, а Росаў, ён лічыць, што карацей трэба працягваць хадзіць з ліхтарыкамі. Гэта вось стратэгія на мільён. Это буквально свечку трымаў у стуле, ведаю анальную свечку. А навошта яе трымаць, яе трэба просто прапіхнуць і як бы атрымліваць задавальненне ад таго, як яна павольна топіцца, плавіцца ў тваёй задницы. Так вот, многие мои товарищи, соплеменники, мои любимые друзья из бывшего спутника и погрома, многие правые, которые стали подсосами власти, говорят именно этот нарратив. Давайте в реал-политик. Это реал-политик. Да, может быть, тебе не нравится, что орды чмукичей и татарвы, какая-нибудь там, не знаю, джигитско-мусульманская община транспереходных небинарных мужчин танцует. Так, то бок, мабуть, вам не подобається Росов, але... Лезгинку на Красной площади, но это не важно. То, что 999... Выпадаю просто. Ой... Ну, шутники, свечка выпадает. 9 народов на плечах твоей страны и русского народа пляшут заводные танцы хороводом с нелегальными мигрантами, орды, оглы, болты с Андыевыми, которые крышуют всякие наркокартели и автомагистрали, делают из русских свиней и козлов отпущения и буквально нарушают все законы мыслимые и немыслимые, попиная, стреляя золотыми пистолетами в центре Москвы. Это можно потерпеть, это реал-политик. Реал-политик, тебе непонятно, там реал-политик творится. Реал-политик. Мы серьезные люди, мы серьезно выполняем функцию, мы в системе, мы в команде. А те, кто не в системе, это дети не в системе, дети мечтают там о свободной России какой-то там. Блин, а прикиньте, у Росова просто аутыстычны разлад, і ён не можа падбіраць інтанацыю адпаведна сітуацыі, і гэта сапраўды ягоныя неіранічныя погляды. Николай, надо... Ён іранічна зараз іх прамаўляе, таму што ён аутыст. Быть реалистом. Надо понимать, ён не умее іначай. Что надо сосать для свободной России. Ты сосал. Прикиньте, гэта рэальна ягоныя погляды. Я вось, напрыклад, затрудняюсь поверить. За свободную Россию или нет? Вот это важно. Сосал. И все выходит только в одно, друзья. Все эти разговоры выходят только в одно. Это как попытка подражать умному взрослому дяденьке ребенка, который думает, что, надев костюм, заправив лацканы пиджака и сказав парочку важных слов, блять, ею хуйнею в Гуантанамо катують. Заявив, что пора отказаться от своих мечтаний, пора отказаться от мечты, пора отказаться от своих глупых неоправданных ожиданий и насасывать. Я думаю, там демотиваторами такими можно катаваться, правда. Владимиру Владимировичу. Вместо вот этого всего я вижу просто ребенка в пиджаке, который пытается изображать из себя взрослого. Но знаете, что, как мне кажется, понимает настоящий взрослый, когда становится взрослым? Когда ребенок вырастает во взрослого человека. Я думаю, что он должен... Он разумеет, что он, блядь, народился у рашцы, и что ему пизда, блядь. Дорослый, карацей, человек, ён нарадзіўшыся там у рашцы, блядь, у Беларусі, ва Украіне, і он просто ў пэўны момант разумее, што калі не з'ябе, то яму, блядь, пизда просто прыйдзе, што ён здохне, блядь, пизду, і ўсім будзе насраць. Нават ягоным бацькам, нахуй, і бліжэйшым сваякам, нават дзецям ягоным будзе похуй. Потому что, блядь, яны ўсе русня, яны ўсе советские люди. Действительно поймет в свое время. Да, твои детские мечты могут не осуществиться. Но тебе не надо в этом расстраиваться или разочаровываться. Но ты повинен терпеть, потому что ты русачок. В тех детских мечтах. Не надо переживать. Бля, колькі гэтай хуйні заказано до конца.
Ну як заказана, відос абраў я. Гэта чалавек заданаціў на спіс на банк відэа, якія я сам бы паглядзеў. І я адкапаў у сваім спісе відосаў глядзець пазней. Вось відос гэты ляжаў там некалькі год, і я вырашыў яго зараз паглядзець. Чаму б і не? Для того, что ты не смог По-моему, ахуенны відос. Што вам не падабаецца-то? реализовать детскую мечту. Калі хтосьці мае прэтэнзіі, можаце або скіпаць, або замаўляць нешта па-трэцяй, як бы. Я не супраць. Надо во взрослом возрасте стремиться к тому, чтобы эта детская мечта не умерла. Чтобы это За счет заведения Гои. ребенок Не-не-не. талантливый, незабитый, чтобы это действительно чистое, пускай наивное, нравственное чувство Это горело ўсё за ваш рахунок. в тебе. Чтобы ты не превращался в этот серый автомат, как Михаил Светов, который говорит, что все Вось закончено. глядзіце гэтае відэа з разуменнем, з усведамленнем сабе, што за гэта заплацілі вы. Вы закончены как народ русские. Слышите эти шепотки мертвецов, которые ползут и База. тащат к вам свои Блин. костлявые пальцы? Слышите эти? Я не разумею, што не падабаецца ебларусікам і хасловам у чаце. Голос, да? Я его повсюду слышу, даже среди тех, кто присылает мне комментарии. Ну все закончено. Блин, Росаў чуе галасы ў галаве. Будем ли его Ён прекрасно? як наш Олег, дарэчы. У іх вельмі падобная насамрэч рыторыка. Ёсць адчуванне такое. Вельмі падобны пафос. Россию будущего насасывай Владимиру Владимировичу, насасывай. Прямо так и шепчут эти полутрупы на ножках, которые тащат. Блин, галасы ў галаве Росава нашэптваюць яму смактаць Владимиру Владимировичу. Вас в могилу. Друзья мои, я хочу сказать, что... А вы яшчэ крытыкуеце ягоны контент. То бок калі б мне нашэптвалі, блядь, на вушы смактаць Путіну, то я наўрад ці б стрыміў, у прынцыпе, хутчэй за ўсё я ляжаў бы зараз недзе ў навінках. В мире действительно есть живые мертвецы. Это не сказки про оборотни. Прикиньте, Росаў верыць у жывых мертвякоў. Пиздец. И вампиров и прочую нежить. Живые мертвецы реально существуют. Они живут среди вас. Прикиньте. Это люди, которые давно стали реалистами. Это живые мертвецы, которые ездят с вами в метро, в общественном Блин, транспорте, гуляют с вами по парку, на жесть. работе с вами сидят в соседнем офисе. We live in society. Это живые трупы, для которых жизнь уже закончилась. Society Владимиру Владимировичу. Для которых нет никакой мечты и цели, для них нет никакого стремления. Они давно похоронили свои надежды, они давно убили ребенка, которым когда-то были, и стали взрослыми. Блин, они убили ребенка, нахуй. Ёб вашу мать. Для вида, для проформы, надев пиджак и заявив, что это бандеровцы. Рациональный подход. Я распрощался с идеализмом, я понял, что самое рациональное сейчас это просто плыть по течению. Плыви по течению. Не надо сопротивляться. Пироги ешь с грибами, да держи язык зубами. Хватит. Блин, як яму спадабалася гэтая прымаўка. Этого всего детского. Бля, у яго фіксацыя на пирогах с грибами, тому что ён кушае выключна горох. Откажись от реализма. Если бы люди хотя бы один раз отказались бы от мечтаний и жили бы только настоящим, жили бы только реальностью, мы бы не вышли из пещер. Всегда должен быть человек, который мечтает о звездах. Блин, вось Путин, ён помарыў про Украину и охуенно атрымалася по выніку. И смотрит наверх, в эти необозримые дали, которые еще не могут быть открыты человеческому глазу. Всегда должен быть человек, который смотрит. Путин марыў, каб захапіць усю Украину и аднавіць Советский Союз. Вынікі як бы паразілі розум Росава, і цяпер ён дадумайце за мяне гэты жарт, я не ведаю, як яго працягнуць. Я не ведаю, што крыўднага можна сказаць пра Росава, таму што я не гляджу Росава. Вперед! Хто шарыць у чаце, скончыце самі гэты жарт. И открывает то, что может быть другим непонятно. Што да чаго магло прывесці паражэнне розуму Росава? Всегда найдется чудак, который рисует красивое изображение на скалах. Ён прызнаў, што Савецкі Саюз гэта працяг заканамернай расійскай імперыі. Время как другие маляют скалы говном. Всегда найдется человек, который поведет себя. Ён нарэшце заўважыў, што аднойчы сеў на анальны корак і так і не заўважыў, як бы і забыў пра гэта. Так, и может быть человечный, сострадательный, и поделиться с другим. Хотя это будет контрпродуктивно, но надо сделать для себя, потому что посчитает это правильным. Всегда найдется человек, который мечтает полететь, как птицы, хотя все люди смеются над... Пачакайце, але пеўні не лётаюць. Им считают идиотом и говорят, что никогда человек не будет летать. Ты взбрел, ты сошел с ума. Всегда найдется человек, который заявит, что человек научится плавать, как рыбы. Или как научится взлетать к самим звездам и достигнет Луны или Марса. Мы всегда смеемся над такими людьми. Мы смеемся, потому что думаем, что такие люди не жизнеспособны. Это мечтатели, оторваны от реальности. Знаете, когда Мартин Лютер начинал свою речь перед Капитолием,
на той знаменитой И стал натуралом. речи Окей. Мартина Лютера, который называл Не, мне мой вариант про анальный корок подобался болей. «У меня есть мечта». Потому что, ну, давайте не перабольшивать магчымасці неўрадэгенерацыі. I have a dream. Немагчыма просто так зрабіць з росавого натурала. С этих первых слов, друзья, он поступил правильно, сказав «У меня есть мечта». Представьте на секунду, что это 150-тысячная толпа, собравшаяся над Капитолием, впервые за все время темного движения за права американцев африканского происхождения, впервые за историю США, собравшись в Капитолии, услышала бы не «I have a dream». Блин, у маленькага Пуціна была мара мазаць сваё пуза украінскім салам у Кіеве. І ён напаў на Украіну з гэтай мэтай, забіў сотні тысяч уласных чмобікаў і зладзіў геноцид украінцаў. Калі гэта праграма Росава, то я, канешне, усімі рукамі за. Так і павінна весціся міжнародная палітыка ў сучаснасці. Представьте, что Мартин Лютер в тот момент сказал «I have a plan». Представьте, на секунду. Так, як Дач з Red Dead Redemption 2. Ну я ж не дыпламаваны нейрабіолог, таму табе відней. Ну гэта правда. Что Мартин Лютер сказал бы другие слова, он сказал бы «Ребята, спокойно, у меня есть план». Вместо того, чтобы сказать «Ребята, у меня есть мечта». Орфорд Пиртон Лэнгли, друзья, человек, которого вы не знаете, он был, ну, таким чиновником, которого заставили... Блин, а прикиньте, калі Росаў літаральна выдумаў зараз гэтага чалавека, каб павыёбвацца, каб дакладна ніхто яго не ведаў. Создать самолет. Потому что Америка хотела самолет создать, и вот ему было дано такое задание, он перепробовал... Але першы самолет як бы не прыляцеў толькі 3 метры там і прапеллерам потрапіў у вяселле, блядь, дзе людзі танчылі і забіў 40 человек. Все, поверьте, он был... Прямо як коммунизм. Он был прагматиком, он был реалистом. Он попробовал все возможные реальные варианты, он попробовал все по методичке, он сделал как надо. И ученые рядом с ним работали, делали все как надо. Но 2 года его работы были впустую. И он в тот день, когда закончил попытки, беспощадные попытки, стоившие бюджету огромных денег, это были непомерные по тем временам суммы, он их, ну, по сути, пустил в молоко, эти деньги никуда не ушли, он дал интервью ну, молоко. в газете и сказал: слушайте, давайте быть реалистами. Блин, хочу пустить молоко на Николая Росова. Не могу с собой ничего зрабіць. Что человек, он, конечно, полетит когда-нибудь, но полетит уже в следующем веке, то есть в 20... Ну дык не спиздзеў, калі прыдумаў, дык ніхто і не ведае. Дык менавіта для таго і было спиздануто гэта. Он говорил в начале 20-го, что человек, наверное, полетит, конечно, но мы изобретем такой аппарат, наверное, только к началу 21 века. И знаете, что самое смешное? Ведаеце, што самае смешнае? Росаў верыць у свае палітычныя амбіцыі ў рамках Расійскай Федэрацыі. Дело в том, что в тот день, это единственная вещь, которая сделала знаменитым Лэнгли, в тот день полетели братья Райт. Росаў рэальна марыць кіраваць Расіяй в тот день, когда як унітарнай дзяржавай. Газета выпустила слова Лэнгли «полетели братья Райт». Это был полет, который не фиксировали газеты. Его не фиксировали на видео. То знаменитый... Росава ніхто не фіксаваў на відэа, акрамя яго самога. І нават і ён забыў зняць накладку з камеры. Тым не менш, паглядзіце на то, якім ён стаў зараз. Полет, который вы видите на кадрах, это... Почакайце, блядь, ніхуя не змянілася. Бля, ну ладно. Полет, который братья Райт уже через 2 дня осуществили. А первый полет в истории человечества, он не был занесен на пленку. Его никто не... Это был полет Росава на пердаку, карацей. Калі яго дадалі ў канфуз кабра. Друзья. Пачалі прымушаць яго з'язджаць з рашкі. Найсмешнейшае, Росаў донатыў ютубана, а сам ев бомбы та грэшку. Так, гэта сапраўды найсмяшнейшае. Ты маеш рацию. Много было фильмов написано, но этот полет, который вы видели на хронике, это вот 2-й день полета, на самом деле. Первый испытание никто не видел, потому что... Блять, тут у гэтым видосе на 18 хвілінаў нават тайм-коды зрабілі, пиздец, тут, блять, штук 20 тайм-кодаў нахуй, блять. Никто не мог догадаться. Я упэўнены, што гэты хайлайт рабіў сам Росаў просто. Что в это время, отрывая от работы 4 часа в день, в поте лица... Гэта ёсць ягоная аўдыёверсія артыкулу адказу на артыкул Светова. 2 энтузиаста, веря, что они смогут это сделать лучше, чем профессиональный
профессиональный аппаратчик, целый цех работников-дармоедов, огромное конструкторское бюро, на коленке из механических частей, велосипеда. Калі такое было, каб цэлае канструктарскае бюро, вялікая каманда, напрыклад, запускала чалавека ў космас. Выдумкі нейкія, блядь, казкі. Роса ў данаце ў Чуркічу. Ты пра гэтага, пра Русіча? Ну гэта не так смешна, як данаты Юніману. Да ён шо данаціў бы, што не ўсё адно еў бы бабы грэчку. Ну так, потому что это ягоная принциповая позиция. Смогли поднять человека. Они смогли на некоторое время оторваться от земли. Чтобы это сделать, они каждый день выходили в поле с двумя наборами инструментов. Они были все очень разборные, они требовали особого подхода, они ломались. В общей степени они подсчитали, что для того, чтобы запустить один раз... Грэчку яшчэ можна, вось ведаеце, калі высіраеш, і яна ж не ўся пераварваецца у кішэчніку. І бабы тым больш. Можна потым сядзець і выядаць з уласнага калу. Я калісьці ў дзяцінстве глядзеў перадачу, у якой выжывальшчыкі ў лесе карацей хадзілі і шукалі спецыяльна кал мядзвядзя, каб з ягонага калу выядаць гэтую як клюква па-беларуску. Блядь, я забыў, як клюква па-беларуску. Але у мяне слоўнік не адчынены. Карацей, клюкву з мядзведжага калу. А с этот самолет им пришлось 647 раз менять детали. 647 раз. 647 безуспешных попыток. Больше, чем у Лэнгли. Знаете, почему они полетели, а Лэнгли нет? Полуница какая-нибудь. Потому что Лэнгли был реалистом. Потому что Лэнгли казалось, что этого достаточно. У мяне вельмі хуёва ўсё з ботанікай. Журавіны, вось. Истинно русская традиция, безотходное производство. Так. Да здравствуют фанатики и идеалисты, которым никогда недостаточно. Да здравствует Слава психонавтам. Самый Алва Эдисон, который проверет 205-ю часть разборного алюминиевого провода и скажет: вот с этим проводом будем работать. Давайте мы с вольфрамом попробуем. Мы не попробовали с ним еще. Да, 204 раза мы проиграли, 204 раза у нас не получилось, 205 раз попробуем. Давайте с Кораном попробуем. Да, 466 раз мы снова не запустили самолет. 467 раз мы это сделаем. Да, Ода, который я часто говорил вам, мой любимый Хиран Ода, который сидел и против... В чате пишут про Гитлера. Занял до 74 года в лесах Пананга 201 раз. Ну, я не здзівіўся б, калі б сапраўды для Росава Гитлер быў выдаючымся выбітным палітыкам. Шел на приступ. Полуныця гэта суніца і земляніка. Пананга. 200, сука, один раз он шел. Ну, я ніколі не быў сильны ў гэтых назвах раслінаў по-беларуску. На приступ Пананга. Я и по-расейску-то их нихуя не ведаю. Нет никакой рациональной необходимости, нет никакого банального смысла в том, что он делал. Нет никакой реальности в этом. Нет никакого реализма в его попытках, кроме той, что они отступили на 201 раз. Нет ничего рационально выгодного в будущем, как ни странно. И люди, которые заявляют вам о рациональности... Блин, а так, сапраўды, дарэчы, журавіны, гэта ж па-польску нават так будзе. Таму што ядуць гэты сыр. Блять, як же ён называецца-то? Гэты гуральскі сыр, блять, як ён называецца-то, блять? Осцыпак, вось осцыпак ядуць з журавінай. З джемом, ці там варэннем, не веду, як это правильнее назвать, с журавиной. Они хотят вас похоронить. Они просто сделают вас покойниками уже заранее, потому что понимают, что не появится человек, который решит еще один раз попробовать, еще раз заглянуть дальше за горизонт, за то место, где другие не пройдут, за то, что другие не пробовали, и также с нашим. Ты дуть. Я дуть. Журавинный соус, так. Страной, друзья. Сколько раз я вижу безумные, отчаявшиеся, гнусные, облезжелые, осевшие лица своих соплеменников. Даже среди тех, кто приходит на мои лекции, у вас нету никакой жизни. Как будто бы из вас эти мертвецы выпили все соки и сказали, что России больше не будет. А вы приходите механически на мои лекции иногда и слушаете. Ну что-то там послушай хотя бы. Вы выглядаете, вось чатерсы, вы выглядаете, быццам бы з ваших камавікоў весь сок просто высмактали. Зажгите это. Злые колдуны-навукоўцы. Огонь внутри. Зажгите, не дайте ему погаснуть никогда. Будут тысячи людей, которые скажут, что ваш огонь не нужен. Вы зря тратите энергию своей души, расходуя такое драгоценное горючее.
Гоните. Блять, я яшчэ ніколі не чуў настолькі складанай метафоры на падгараючы пукан. Их от себя. Гоните их от себя как можно дальше, потому что нет ничего более ценного, чем этот огонь. Я замечаю, друзья, за людьми, которые вокруг меня растут и становятся людьми взрослыми, состоятельными, какими-то обеспеченными миллионерами, там, не знаю, уважаемыми людьми в обществе. Какие они мертвые внутри, как им уже надоело жить эту жизнь. Как они смирились с правилами игры, как они приняли правила взрослого мира, как им уже удобно просто самого себя оправдывать, свое бездействие, свое неверие, свою слабость. Блин, я быццам бы реально сяджу у чате з Олегом Добрыдневым, это пиздец. Такими простыми фразами, как «Ну, я буду за рационализм». Давайте быть Ябать Росаў шизёет. Дай, калі ласка, аргумент, чаму Координацыйная рада гэта легітымны парламент. Вось. Ты знікаў са стрыму, так і не адказаў. Банальными. Ён на спектры, я ўжо пра гэта жартаваў. Давайте быть реалистами. Давайте быть идеалистами. Жартаваў. Давайте быть безумными верующими. Потому что только вера, друзья, меняет мир. Мазыч, ты ж на психіятра вучыўся. Я не вучыўся на психіатра. Я вучыўся на неўрабіёляга. Только вера берет города. Только с верой человек двигается вперед, несмотря ни на что. Продолжая энергично искать ответы и добиваясь своей цели. Только вера и воля движут историю. Если бы люди никогда не отталкивались от этого, если бы они не смотрели за горизонт, не думали, что там, не было бы ни открытия Америки, не было бы ни новых вещей, которые люди создавали, не было бы открытий, которые делают наш мир прекрасным, не было бы тех великих чудес духа и человеческой подвига и воли, которые делают нас... Не было б тых мужиков духа, людьми, о которых мы пишем в сказке, внуков аристократа, о которых сочиняем легенды не потому, что мы хотим рационализировать их поступок, а потому, что хотим выглядеть как они. В чем смысл принцессы Золушки? В чем смысл сэра Ланселота? В чем Талиесина могила воинов? Сэра Ланцеврота, худшей. В чем повести короля Артуре? В чем песня Орландия? Это Ланцеурот. Я по другим Фоллауте. И очень малополезное произведение человеческой культуры, которое мы, тем не менее, учим и считаем классикой мира. Это повести о тех, кто решился на подвиг. Это подвиг, который мы бы назвали совершенно ненужным. Это подвиг, который мы бы назвали даже избыточным. Подвиг, который выходит за рамки... Блин, як же ён дефає Холокост, хлопцы, я просто у ахуе. Рациональности. Но этот подвиг надо совершать. Для себя и для своей мечты, ради своей мечты. Только мало людей в мире, как мне кажется, держат этого ребенка. Вот того самого ребенка, который еще когда-то наивно благоденствующе смотрел на звезды и мечтал стать космонавтом. Того ребенка, которым мы родились и как мы хотели поменять мир. Куда ушел этот ребенок, которым мы хотели менять мир? Куда он свышел? Вы его, блядь, захуярили, потому что вы, блядь, геноцидарные ебанаты. Ту статью Михаила Светова. Он ушел в статью, которая призывает вас из рациональных соображений отказаться. Отказаться от идеализма. Вы спиздили гэтага дзіцяці з Украины и зрабілі яго руснёй. Не надо этого идеализма, друзья, как говорит нам Михаил Светов. Но я скажу вам так. Быть взрослым — это не отказываться от идеализма. Быть взрослым — это подчинять свою мечту реалиям современности. Охуенно. Спіч, яким можна апраўдаць абсалютна што заўгодна. Бля, літаральна можна было б такі ж самы відос абрэзаць карацей там спачатку і назваць яго «Русский националист дефает Холокост, оправдывает Холокост». І з кантэксту ніхто б не зразумеў, што гаворка ідзе не пра Холокост. Але я асуджаю, канешне, асуджаю Росава. Ой, так, ну што ж. Паглядзелі мы з вами гэтае відэа з другой чаргі. Лепш бы на нейраўролага адвучыўся. Ну, у некаторых людзей нервовая сістэма сапраўды, асабліва мазгі, хутчэй нагадвае па сваёй кампазіцыі урыну, чым складаную сістэму неўрасетак. 18 хвілин ёбаної води. Ну, гэта ж Росаў. У ягоным арганізме вода затрымліваецца, таму што ён хуярыць бабы, соліць іх. І такім чынам вода затрымліваецца у клетках і ў жыравой тканцы, у тлушчавай тканцы. 18 хвілін кала з бабамі.
действительно посмотрели. Ну что, будем яшчэ по другой штосьці глядзець? Давайте яшчэ донатьце у банк відосаў, якія я сам бы паглядзеў. Гэта ж топовы контент. Колькі радасці, колькі шчасця ён нам прыносіць. Глядзеў бы і глядзеў. Ну, уласна кажучы, я і гляджу, гэта літаральна відосы з майго спісу. Так, трэба яго, дарэчы, выкінуць. Пізду. Пайшоў нахуй. Вось, ну можна і сур'ёзнейшыя відэа якія-небудзь глянуць, канешне, адсюль. Просто я не думаю, што яны будуць на месцы. Яны патрабуюць больш грошай, таму што тут у асноўным відосы больш за гадзіну контенту. Ну, прынамсі, больш за паўгадзіну. То быў апошні донат. Ну, окей. Я не думаю, што буду сёння канфу подрубаць. Нам засталося пастрыміць да 1,5 гадзіны. Ці трэба? Не, мабыць, мы даглядзім, ведаеце, відос з першай чаргі. Таму што мяне заебала яго глядзець, я хачу сёння дабіць. Таму сёння канфы не будзе, хутчэй за ўсё. Мабыць, у наступны раз. Сёння чыста відосы. Ну, хіба што вас штосьці цікавіць іншае, акрамя відэа, можаце задаваць мне пытанні па актуалачцы, па нейрабіялогіі, па адукацыі, у тым ліку адукацыі ў Польшчы. Можаце дзяліцца сваімі нейкімі ўражаннямі, як вашыя справы, там уся хуйня, штосьці распавесці цікавае. Вось, будзем чытаць вашыя паведамленні, адказваць. А пакуль што я яшчэ раз адбягу на хвілінку. Зараз буду. Тэкс. Трэба як маргінал раней Светава, дык табе Росава ставіць на перапынак, каб не расслаблялись. Бля, не хочу. Я, в прынцыпе, не ведаю, каго можна было б ставіць на перапынак, каб гэта рэальна было базава. Пры гэтым аўтэнтычна, то бок які-небудзь беларускі контент ці польскі. Гэта трэба заўсёды мець пад рукой шмат падобнага матэрыялу. Я, не ведаю, я неяк яшчэ не прыстасаваўся. Тым больш, што я адыходжу звычайна на зусім кароткі нейкі тэрмін і хутка вяртаюся. Дарэчы, не забывайце ставіць падабайкі. Хто яшчэ не праставіў, прастаўляйце. Дзяліцеся гэтай трансляцыяй.
со сваімі сябрамі і сваякамі. І ў запісе, хто глядзіць, таксама пастаўце падабайкі. 50 анекдотаў маргінала, аўтыстычны контент. Не, ну ты можаш, канешне, гэта замовіць, але сам ставіць не стану. Не стану. Так. Ну що ж, вяртаемся тады у першую. Працягваем глядзець інтэрв'ю з Урбановичам. Погнали. Боится кого-то. Да, он на них болтал же, он них никого не боится. Что Глядзі, это, як это? Для мяне вось гэтае пытанне таксама было такое вельмі важкае, і таму учора, якраз калі мы з табой дамаўляліся, вось у той час, каб паразмаўляць сёння, адбываўся стрым на канале Маргінез, можа ты чуў пра такі канал? О, ніхуя сабе. Ангельскую не ведаеш? Ведаю, просто горш за польскую, на жаль. Але можаш па-ангельску таксама замаўляць. Па меры сваіх магчымасцяў буду каментаваць. Польскі матэрыял для паўстрымів. Стрімы Ольшанського та Осадовського. Я не ведаю, хто гэта, на жаль. Ёсць, ён невялічкі, там каля 400-500 можа падпісацца. Ну-ка, што тут пра нас? Вось, але там бываюць цікавыя людзі. І учора... Не. Я адзіны цікавы чалавек на сваіх трансляцыях. Гэта ўсе ведаюць. Да, Маргінеза... Я ведаю толькі стрымы гэтага Яблановскага і іншага Чалікса. Камрадаў, так званых. Зайшла Ліза Пракопчык. Так, гэта у нас яна бывае перыядычна. Чалавек, які там ужо шмат часу, не першае скліканне, наколькі я ведаю. Вось, і я запытаў яе таксама вось то, што і ты зараз кажаш. Што зрабіла Каардынацыйная рада за 5 гадоў свайго існавання для простых беларусаў? І другое, чаму яны адмаўляюцца праводзіць вось гэтыя выбары, так, галасавання на незалежнай платформе, якая адпавядае усім еўрапейскім стандартам бяспекі і прыватнасці там і ўсяго. Так це вони родаці кумрачі. Ну я думаю, што... Пачакаю, яго ж прозвішча, па-мойму, літаральна Яблановскі. Іншага. Што кажуць, там эстонскае iWatching или там што-небудзь іншае. Ці я нешта блытаю. Не платформа Лібера. Ось. Знаеш, што яна адказала? Наконт платформ, ну яна кажа, што да я вообще не ведаю нічога такога ўвогуле пра гэтыя платформы, што гэта такое. Вось. А пра 5 гадоў кажа, што ну, вы ж разумееце, Каардынацыйная рада і там офіс Ціхановскай гэта не адзінае кодла, як вы там сабе вось уяўляеце, што мы там усе разам працуем, што там... А мне цікавей было на гэтым стрыме заўважыць, там падкрэсліць, што Ліза Пракопчык насамрэч не лібертарыянец па сваіх поглядах, а звычайная левалібералка. Мне гэта цікавей было абмяркоўваць, чым нейкія стасункі, паміж КР і Ціхановскай. Там зверху хтосьці сказал, і все есть, і ўсё, і пайшлі працаваць. Не, говорит, там кожны... Таму асабліва мы такія пытанні не мусолілі. Мне цікавей ідэалагічны складнік разбіраць, чым нейкую мітусню сіюмінутную. Што за камрады? Ну, загуглі камрачі. Брача камрачі. Можаш паглядзець. Гэта той Чалікс, які крычаў: матка твоя курвам была, і ойчац твой курвам быў, і бабча твоя курвам была. Вось гэта ён. Яблановскі псевдонім вроде, а справжняе прызвішча Ольшанський. Окей, я гэтага не ведаў. Я не вельмі глыбока ў лоры камрадаў. Мне падаецца занадта грузным, такім, не ведаю, карыкатурным. Клясыкім бэнде лечаў. Так.
любяць адзін аднаго і там трэба дамаўляцца там і такое рабіць. І яшчэ да таго, а хто такія простыя беларусы? Вось такое пытанне. І мне прыйшлось пісаць і паясняць свой. Ну я вось таксама не разумею, а нахуя вось гэтае пытанне задаваць вось максімальна по-уебанску са спасылкай на простых беларусаў. Хто такія простыя беларусы, блядь? І чаму іхнія інтарэсы павінны быць у прыярытэце панад няпростымі беларусамі? То бок у маёй галаве просто беларус гэта нейкі бомж, блядь, алкаш, які прыехаў у Польшчу і хоча, каб за яго вырашалі ўсе ягоныя праблемы. Вось гэта просто беларус. Навошта, у прынцыпе, да сябе такую тэрміналогію выкарыстоўваць? Схуялі вы простыя. Што я разумею пад простымі беларусамі, што, ну, я кажу, што... Ну, левацкая нейкая рыторыка. Што вы зрабілі для простых беларусаў? Я прыйду да ўлады і буду прымаць законы для простых беларусаў, для простых людзей. Ну, гэта ж просто папулізм ебаны. Беларусы не палітычныя актывісты. Лукашенко, калі да ўлады прыходзіў, таксама хацеў усё рабіць папросту і для простых людзей. Тыповая дыктатарская рыторыка. Не палітыкі, не людзі там з фейсбучнай бурбалкі, якія жывуць вось гэтым, якія ведаюць усе на... Ну, так і трэба фармуляваць тады, то бок, што вы зрабілі для, не ведаю, для сярэдняга беларуса, скажам так, для беларуса па-за тусовачкай, так гэта можна сфармуляваць. Што каардынацыйная рада зрабіла для беларусаў недатычных прафесійнай палітычнай дзейнасці. Што яна зрабіла ў прынцыпе для беларусаў наогул, можна такое пытанне задаць. То бок, для беларусаў не як палітычных актывістаў, а для беларусаў без падзелу на канкрэтныя нейкія сегменты па іхняй дзейнасці. Проста вось як для этнічнай групы. Як для палітычнай групы, там, скажам, калі камусьці чамусьці падабаецца больш крытэрый, заснаваны на беларускім пашпарце. Окей. Або што вы зрабілі для беларускай культуры, для адстойвання беларускіх інтарэсаў за мяжой? Можна па-рознаму гэтае пытанне сфармуляваць так, каб яно не гучала па-папулістыцка-левацку. Навошта займацца вось гэтай хуйнёй? Яшчэ і не ясна, як на гэтае пытанне адказваць. То бок, што ў прынцыпе мы ацэньваем як зробленае для простых беларусаў. То бок, вось сацыялка якая-небудзь, гэта дзеянне для простых беларусаў ці не? Напрыклад, калі б каардынацыйнай радзе ўдалося б пралабіяваць якія-небудзь падвышаныя сацыялкі для грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Ці было б гэта дзеянне на карысць простых беларусаў? Ну, нібыта так. Ці былі б гэта дзеянне на карысць беларусаў і Беларусі наогул? Ну, я думаю, што не. Хутчэй за ўсё не. Навіны, якія наглядаюць вось за тым, што адбываецца там, да, усё гэта ведаюць, у палітыкі жывуць там ці... Калі мы пад простымі беларусамі разумеем людзей, якія ў прынцыпе, блядь, ніхуя нічым не цікавяцца, жывуць, дыхаючы сваім уласным пердзяжом, то нахуя ў прынцыпе-то для іх нешта рабіць тады? Не вельмі ясна. То бок людзі, якія ніяк абсалютна не паварушылі пальцам, а палец а палец не ударылі для таго, каб мець палітычную рэпрэзентацыю, з нейкага хуя павінны, блядь, перад імі дыванкі чырвоныя высцілацца. Што за трызненне, блядь? Гэтыя беларусы, нават калі для іх бы нешта зрабілі, яны бы гэта не зразумелі, таму што яны палітыкай не цікавяцца. Нахуя для іх старацца-то ў прынцыпе? То бок, калі мы настолькі апускаем нашу планку людзей, якім мы хочам дапамагаць, то мне на такіх людзей становіцца абсалютна похуй. Сделали овер до хуя, сейчас буду новую карту ждать 2 года. Так. Праўда, гэта хутчэй датычыць польскай бюракратыі, чым дзейнасці КР.
Потому что КР яна літаральна ніхуя не зрабіла, блядь. Ні для каго, ні для простых беларусаў, ні для складаных. Грамадзянскія актывісты, а простыя беларусы. Вось чалавек з'ехаў там, і вось ён працуе і глядзіць так, што там адбываецца. Не, ну калі ён глядзіць, калі ён цікавіцца, то ён па тваёй жа дэфініцыі ўжо не просты беларус. Ён ужо складаны. Вернемся дадому, там, ці калі Лукашэнку скінуць, ці што ўвогуле адбываецца. Ну ты вось апісваеш складанага беларуса зараз. Навошта? Ты толькі што казаў пра простых, пра тых, што палітыкай не цікавяцца. Дыяспара, ну так, трошкі. Вось для такіх. Ну, яна што змагла сказаць, што кажа, ну мы вельмі шмат там некалькі гадоў працавалі, каб палегчыць прабыванне ў Польшы там студэнтам, там, каб прасцей было рэгістравацца, там, штосьці такое. То бок, ну, яна адказала, наколькі гэта важна і наколькі гэта, ну, мае якуюсьці вагу і наколькі гэта рэальна. Не, ну, калі б гэта была праўда, то гэта мела б вагу. Але, ну, самі разумееце. Не магу. Это трэба гугліць і глядзець, ну і з людзьмі размаўляць, што яны скажуць. Ці гэта на паперы толькі, ці гэта ў рэальным жыцці. Вагу не ведаю, я не адчула ніякіх паслабленняў, выкліканых працай каардынацыйнай рады, будучы беларускім студэнтам у Польшчы. Таму хуй ведае. Мабыць, там гэтая дапамога, яна выглядае як падача заявак на нейкія гранты культурныя, каб можна было піліць свае нейкія культурныя праекты по развіццю беларушчыны, нахуй, і вось заяўкі прымаюцца ад беларускіх студэнтаў. Гэта хуйня тады, а не падтрымка. Это просто спосаб для людзей, якія нічога не ўмеюць і нічога не ведаюць, існаваць у міграцыі за мяжой, ствараць выгляд яшчэ дадаткова барацьбы з рэжымам культурнай дзейнасці. Хаця вось гэтая самая культурная дзейнасць эміграцыйная, яна існуе выключна пастолькі, паколькі ёсць людзі, якім незручна займацца нечым іншым, зарабляць грошы неяк па-іншаму, акрамя як піліць гранты, падаваць заяўкі усялякія і рэалізаваць культурніцкія праекты. Ну, то бок, калі вы думаеце, што культура, яна так і развіваецца на гранты і з падтрымкай замежных усялякіх палітычных дзеячоў, то ў мяне для вас хуёвыя навіны. Вы да культуры не маеце ніякага дачынення. Don't ask what КР зробила для простых беларусів. Ask what прості беларусы зробили для КР. Но яны адказалі. Вось, я размаўляў з чальцамі, з сябрамі каардынацыйнай рады, з Сергеем Петрухінам і з Александром Навуковичем. А яны, па-мойму, ўжо ўсё не чальцы. Былі. Ну, прынамсі, Петрухін. Зараз яшчэ вось гэтай рады. Ну, я кажу, вось, чаго вы там дабілись? Вось вы ў каардынацыйнай радзе былі, што там адбываецца? Адзінае, што яны сказалі, мы пабачылі, як гэта працуе. Першае. Астатняе гэта так. А першая справа ў тым, што калі мы звернемся да платформ, з чаго я пачынаў, што праблема каардынацыйнай рады ў тым, што першае туды выбрацца, туды папасці не так лёгка. Там адбываюцца, ну, могуць адбыцца фальсіфікацыі і, скажем так, фільтры там ёсць. А другое, калі ты туда патрапіш, то, ну, гэта яшчэ не азначае, што ты там зможаш зрабіць усё, што пажадаеш. Што гэтая рада існуе для таго, для чаго існуе і палатка так званая вось у Беларусі, якая. Лукашенко патрэбна рабіць, легалізаваць вось свае рашэнні, якія ён у адміністрацыі прэзідэнта так званага, да, узурпатара робіць. Калі ён проста выйдзе там куды-небудзь там на балкон і скажа, я сказаў вось прэзідэнцкі указ, робім вось так. Ну, яму скажуць, што ты дыктатар, ты узурпатар, ну, так не трэба, трэба там радзіцца з народам, штосьці вырашаць. А так ён как бы, ну, і гэта і не ён увогуле. З адміністрацыі спускаюць гэтыя... Відос адстае ад гуку. Перы яны там усё, што трэба, падмахнулі, і як бы гэта народ зрабіў, таму што абіраюць туды з народа, там, па акругам і гэтак далей. Вось то же самае і тут.
камусьці трэба легалізоўваць, наколькі я разумею, нейкія пытанні, і для гэтага ўсё існуе, ну і бабкі таксама. На гэта выдзяляюцца бабкі. Вось. Можа, я ў чымсьці не прав, але вось я лічу так. Думаю, что ты якраз таки правильно и лічыш, потому что я с кем только не размаўляў. Тымі, хто ў Польшы, в Літуве, ніхто, ну, нічога не мог так дакладна сказаць, что вот, Координаційная рада, там, напрыклад, зрабіла так і так, что мы цяпер вось там... Координаційная рада, кардіцэпс карацей, як з The Last of Us. Можем там вучыцца, ці та ж, что там Прокопчык это сказала. Нічого гэтага няма. Это все на паперы хутчэй за ўсё. И, ну, какая-то палітычная видимость, ну, грошы, там, как этот, поехал Лебедька в Испанию, вот там нас там сустрэлі, а вот вы ведаеце, что испанцы там даюць у фонд палітвязняў. Дык вы ж туды і ездзіце, каб вам у фонд палітвязняў далі. Вось, вы ж ні адной справаздачы за весь час не зрабілі, там, што, куды патрацілі, як. Вось, і, конечно, я не разумею, что в этой координационной раде які толк есть. Просто ісці, парысавацца, ну, можа, там, я не ведаю, які грант залупіць. Вось, но я адзінае, што я хочу... Наогул, гэтая дапамога палітвязням, я яе таксама не падтрымліваю ніхуя. То бок, ёсць людзі, якія... Я просто вось асабліва, у мяне гэтыя думкі сфармаваліся, калі я паглядзеў адзін з відосаў Тышкевіча, беларускага аналітыка, які, дарэчы, жыве ва ўкраіне, наколькі я ведаю, про тое, як у прынцыпе павінен працаваць закон па рэабілітацыі, што ты не можаш проста ўзяць і без аніякіх стандартаў пачаць вылучаць, як жа там было, пачаць вылучаць групу людзей, якая была асуджаная па канкрэтных артыкулах сярод усёй той масы людзей, якая магла быць затрыманая незаконна. То бок, па ідэі Тышкевіч, калі я правільна яе пераказваю, павінен існаваць проста агульны закон, па якім ты маеш права, як чалавек асуджаны незаконна, звярнуцца ў суд і атрымаць кампенсацыю за тое, што цябе затрымалі незаконна. А ў выпадку гэтых усіх фондаў мы маем дачыненне з людзьмі, якія проста на ўзроўні валюнтарыстычным абсалютна ніякімі рэгламентамі не азначаны, ну, прынамсі, дакладна не азначаны законамі, так? Магчыма, там ёсць нейкія рэгламенты, якія павінны ацэньваць сапраўды людзям, па якіх артыкулах, за колькі год трэба плаціць кампенсацыю. Законаў ніякіх не прымалася на гэты конт. Яны могуць валюнтарыстычна абсалютна любыя лічбы туды ўпісаць. Адзін палізняволены атрымае вялікую суму, другі атрымае невялікую суму, хаця здавалася б, чаму мы павінны людзям, якія большыя тэрміны адсядзелі, кампенсаваць. Ну, хаця так, калі мы палічым на заробак, то бок калі мы кампенсуем заробак чалавека, які мог бы... Ну так, сапраўды, калі заробак улічыць маральную шкоду, так, чалавек, які сядзеў больш, нібыта павінен атрымаць больш. Бля, я зараз наблытаю, я не перакажу дастойна канцэпцыю Тышкевіча, але яна складалася на аснове таго, што нельга проста браць і зверху ствараць нейкія кампенсацыі для людзей незаконна асуджаных. Трэба хутчэй стварыць сістэму, у якой чалавек мог бы звярнуцца ў суд і атрымаць потым кампенсацыю ад людзей, якія гэтыя самыя злачынствы здзяйснялі над ім, якія яго незаконна затрымалі. Там суддзі, менты, іншыя підарасы, там КДБшнікі якія-небудзь. Каб ад іх гэтыя грошы можна было кампенсаваць. Гэта хутчэй за ўсё праз нейкі там працэс грамадзянскага іску можна рэалізаваць. А тое, што адбываецца ў замежжы зараз у дачыненні да палітвязняў, гэта проста раздача грошай на нейкіх незразумелых асновах. Хтосьці атрымлівае больш, хтосьці атрымлівае менш. Як канкрэтна гэта ўсё лічыцца, незразумела. Фонды таксама забіраюць частку грошай, якія людзі накіроўваюць на дапамогу, забіраюць іх сабе. Дарэчы, адна з прычынаў,
па якой беларускі добраахвотніцкі корпус адмовіўся супрацоўнічаць, здаецца, ці то з байсолам, ці то з байхелпам, таму што яны патрабавалі, каб там недзе 40, здаецца, адсоткаў заставаўся у байхелпа ці там байсола, я ўжо не памятаю, што гэта быў за фонд. І яны былі заканамерна пасланыя нахуй. Вось. Я ўжо маўчу аб тым, што плата палізняволеным за тое, што яны сядзелі ў турме, гэта трошкі спорная канцэпцыя сама па сабе, фундаментальна. Таму што яна прадугледжвае, што чалавек, які змагаецца за ўласныя правы, павінен за гэта атрымліваць грошы аўтаматычна. Из некого хуя. Ну да ладно. Я уверен, что если проверить большинство миллениалов или иксеров из КР, то они повально состояли в БРСМ, и им там и нужно было остаться. Это был бы их офис по призванию. Да, у прынцыпе, там складана знайсці чалавека, які так ці іначай не быў бы звязаны там з БРСМ, нахуй, з іншымі дзяржаўнымі структурамі, частка з іх была беларускім чыноўніцтвам, частка там літаральна Лукашэнку да ўлады прыводзіла, частка працавала ў сілавых структурах, не ведаю. Карацей, там было дохуя людзей, якія нармальна сябе адчувалі ў рамках беларускай дзяржаўнай сістэмы, а потым нешта стало не так. Яны вырашылі прыгожа лівануць. Хочу сказаць, как я вось, зразумеў, на нейкі ўплыв на рэжым. Ну вось як... частка, вось пра што я хацеў яшчэ сказаць, што я тут моршчыўся, намагаўся ўзгадаць. Частка працавала на расійскія медыа, і частка з гэтых людзей цяпер кіруе так званымі незалежнымі беларускімі медыа. І гэта лічыцца абсалютна нармальна у гэтым серадовішчы. Таму так. Яно і не можа лічыцца ненармальным, таму што літаральна ўсе ў гэтай хуйні замараліся. Это ніяк не ўплывае. А хто не замараўся, успрымаюцца як тыпу людзі ў белым паліто. Не ведаю. На лампочке есть эта рада, нету. Кто там змагается, как змагается. Главное, что есть агенты Лебедька, Тихановская и Франок. Они выполняют волю КГБ. Вось, куда, как правильно зрабить. Поэтому ж Тихановская в Украину не приехала. Я и казал, я и Северинцу казал, который там с ума сошел, начал мне тут заливать, там сейчас Тихановская приедет, это, ну, спадар Павел. Я не веду. Я еще и тогда сказал, что Тихановская в Украину ну, не... Северинец, конечно, сиранул нормально так. Я ведаю, ці на яго так паўплывала газавая атака, якую яму зладзілі ў турме. Але гэта, канешне, ганьба. Ось усе гэтыя так званыя кансерватыўныя спікеры, якіх усе так чакалі з турмы, там Северынец, блядь, Пальчыс у дупе, Дашкевіч, яны ўсе проста прыехалі і пачалі смактаць Тихановскай ейны, блядь, гіпертрафіраваны клітар. Приедет. Ну, в принципе, оно так и отрымалось, и она сюда не приедет. Здесь может все... У чым сенс, я не разумею древно абсолютно. Скончится для всех вот этих кгбистов. Тому як бы, ну и вот робить эту псевдополитику, и там традиционные рады, НАУ, НАБУ, МАГАМУ, Латушка там кричить. Латушка все життя працаваў на режим Лукашенко. Пока люди сидели в тюрьмах за 2010-е годы, 2006-е годы, ну, коли вспоминать. Это правда. Так, я шоу про гэта. Катавали, били, пинали. Латушка отрымліваў премию. Ён апяляў рэжым. А тут ему резко сердце заболело. У него на лбу написано, кто он есть. И таких людей по нашему войсковому часу, коли в Украине, ставить надо к стенке, ну и разбираться там уже Разбираться, так. Ставить до стенки и разбираться.
іншим. Ось. А У Тихановская, рамках закону, безумовно. ну, я, как так сказать, для нас президенты, как там кажут, там Тихановскую лично президентом, я, ну, не могу, я, как вот ее бы правильно назвать? Слышал, президент нас как бы не Эклер, сама, то, что- президент да, то, Эклер что- такое ось. Да, то, что я выкористал там Лебедька с Вечорком там побач, ну, я в этом не сомневаюсь. Ну вось гэтыя людзі гэта ўсё вось ведаеце як былі камуністы блядь, і у тым ліку ў Польшчы якія пасля гэтага змены дзяржаўнага ладу пасля адыходу ад сацыялізму перафарбаваліся ў сацыял-дэмакратаў і напрыклад у Польшчы яшчэ забяспечылі ёй уваход у НАТО і еўразвяз. Так былі такія часы ў польскай палітыцы, калі адбыўся такі адбыўся блядь, все, я пачынаю плыць. Карацей, адбыўся зварот да сацыялістычнага кіраўніцтва. Я забыў, як гэта рэванш, мабыць, сацыялістычны, калі камуністы проста прыйшлі да ўлады пасля таго, як спачатку адбылося узыходжанне апазіцыі салідарнасці. Камуністы потым здзейснілі рэванш, яны зноў прыйшлі да ўлады. Вось гэтыя самыя людзі, якія прыйшлі да ўлады пасля салідарнасці, яны ў мяне выклікаюць асацыяцыю з усімі латушкамі, азаровымі і гэтак далей. Людзі, якія працавалі ў сістэме, яны не могуць кіраваць вольнай незалежнай краінай у будучыні. Гэта проста нонсенс. Нягледзячы на тое, што часта гэта людзі больш дасведчаныя, у якіх у прыватнасці у выпадку з Польшчай, напрыклад, гэта сапраўды былі людзі, якія здолелі Польшчу вывесці больш-менш на нармальныя нейкія зноў эканамічныя стасункі, таму што людзі сапраўды салідарнасці, калі яны прыйшлі да ўлады, яны нарабілі хуйні шмат, таму што гэта былі людзі недасведчаныя. І калі ты працуеш у рамках посткамуністычнай сістэмы, ты павінен абапірацца на інстытуты, якія былі створаныя камуністамі. Ну і як бы хто ведае гэтыя самыя інстытуты, як імі кіраваць больш-менш адэкватна, калі не самі камуністы. Вось, уласна кажучы, гэтыя самыя камуністы, яны часта у посткамуністычных краінах яны прыходзілі да ўлады адразу пасля такога рэвалюцыйнага ўздыму, пасля кіравання апазіцыі. І Польшча як бы не выключэнне, просто Польшча ў сённяшнім яе выглядзе, яна хутчэй абавязаная не вось гэтай посткамуністычнай эліце, не гэтым рэшткам камуністаў, якія знайшлі сябе яшчэ ў сістэме Польскай Народнай Рэспублікі, а постсалідарнасці, вось гэтай праву і справядлівасці і грамадзянскай платформе, якія фармуюць ужо 30 год польскае палітычнае жыццё, і асноўныя рэформы, асноўны, не ведаю, вобраз Польшчы, які сёння дамінуе у польскай палітыцы, быў створаны і імі, а не посткамуністамі. А салідарнасць гэта яна складалася з людзей, якія хутчэй былі на маргінезе супольным у гэтай самай Польшчы. Гэта былі людзі часта інтэлігентныя, адукаваныя, але існавалі ў Польшчы на досыць такіх птушыных правах, можна сказаць. Яны не займалі высокіх дзяржаўных пазіцыяў, пасадаў, яны там друкавалі нейкую апазіцыйную літаратуру, уваходзілі ва ўсялякія колы апазіцыйныя, у прафсаюзы, гэтак далей. А людзі, якія былі ў камуністычным урадзе, якія дзейнічалі, гэта былі палякі, але пры гэтым дзейнічалі на карысць камуністаў, яны адышлі ў забыццё. І тое ж самае павінна адбыцца з усімі латушкамі, з усімі азаровымі, з цапкаламі, з іншымі
людзьмі, якія знайшлі сябе ў сістэме Лукашэнкі. Просто таму, што яны знайшлі сябе ў антыбеларускай сістэме. І гэта людзі, якія нават у выпадку Цапкала, які сапраўды спрычыніўся сур'ёзна да эканамічнага развіцця Беларусі, да развіцця IT-сектару, яны не валодалі абсалютна ніякімі прызнакамі эліты беларускай, яны не ведалі, што з гэтым эканамічным развіццём рабіць, каб Беларусь сапраўды выйшла на новы ўзровень эканамічнага развіцця, таму што эканамічнае развіццё яно ніколі не палягае выключна на эканамічных рэформах, яно палягае ў тым ліку на высокім узроўнем эліты, якая здольная з гэтага самага палітычнага, з гэтага самага эканамічнага развіцця нейкага рэзкага скарыстацца. І вось у Беларусі такой эліты ніколі не было. Усе падсмоктвалі Лукашэнку, а Лукашенко падсмоктваў Пуціну. І нават у тых сітуацыях, калі ён не падсмоктваў Пуціну, ён намагаўся стварыць нейкую, карацей, БССР 2.0, замест таго, каб ствараць незалежны беларускі праект, які на доўгатэрміновай перспектыве мог бы даць, блядь, урод і рашцы, блядь, у Украіне, карацей, усім постсавецкім краінам навокал. Не тое, каб абавязкова Польшчы даў бы наклык, але, прынамсі, рашцы ў Украіне, краінам Балтыі, я ўпэўнены, што можна было б даць наклык па паказчыках развіцця, па эканамічных паказчыках, калі стаўка была б зробленая на фармаванне новай беларускай эліты. Але беларускай эліты не ўзнікла, узніклі проста менеджеры ебаныя, якія на расійскай мове з расійскімі каштоўнасцямі, з расійскай федэрацыяй і культурай у галаве спрычыняліся да развіцця проста нейкіх адарваных ад развіцця доўгатэрміновага краіны, спрычыніліся да нейкіх досыць лякальных беларускіх поспехаў, якія нават беларускімі назваць складана. То бок, калі Беларусь сапраўды зрабілася паспяховым эканамічным праектам, гэта ўсё роўна было б хуёва, таму што гэта быў бы паспяховы лукашэнкаўскі праект, антыбеларускі. Дзякаваць людзям, якія падмацоўвалі гэты праект, абсалютна не трэба. Трэба хутчэй выступаць за тых, хто яго сабатавалі. Трэба польскіх камуністаў паставіць кіраваць каардынацыйнай радай. Будзе добрая паланізацыя, як ты любіш. Не, дык камуністы яны акурат не здольныя асабліва на паланізацыю. Найбольш паланізацыйны эфект, не ад слова палоніум, а ад слова Польшча, займаліся акурат польскія права і справядлівасць. Гэта яны стварылі свайго часу праграму Каліноўскага, тую ж самую, забяспечыўшы прыток актыўных маладых людзей у сваю краіну з Беларусі. Людзей, якія нават не валодалі аніякімі польскімі каранямі, хаця і праграмы па рэпатрыяцыі таксама рэалізаваліся ў значнай ступені з лабіяваннем права і справядлівасці, каб у Польшчу прыязджала шмат маладых людзей з заходняй Беларусі і заходняй Украіны. Таму не, проста трэба, каб ПіС узяўся за паланізацыю нашых беларускіх структураў. Гэта праўда. Што яна жанчына, яна ж маці, у яе двое дзяцей. Я яе разумею, у яе няма палітычнага вопыту, які ў нее быў палітычны вопыт. Там так атрымалось. Ты ж хаця бы скажы, што вось я вымушана была падпісаць паперыны, ўзяць грошы. То бок, вядома, на ўзроўні нейкага сярэдняга і ніжэйшага чыноўніцтва можна пакінуць ўсё як ёсць у Беларусі. То бок, літаральна можна не чапаць чыноўнікаў сярэдняга звена і вось гэтых мелкіх педарасікаў. Можна не чапаць настаўнікаў якіх-небудзь, вось гэтых выкладчыкаў ва універсітэтах, якія пісалі даносы. Хіба што яны сапраўды спрычыніліся да злачынства, да смерці людзей,
да незаконнага затрымання, тады так, але іх трэба судзіць у прыватным парадку. Вось чаго трэба пазбягаць, гэта таго, каб пакінуць менавіта што эліту, менавіта што кіруючыя кадры на іхніх месцах, таму што гэтыя кіруючыя кадры проста адбудуюць сістэму з нуля, нават калі здзейсніць нешта кшталту рэвалюцыі. Нельга дазволіць былым міністрам, ці цяперашнім міністрам, нельга дазволіць цяперашнім і былым кіраўнікам сілавых структураў, нельга дазволіць кіраўнікам асноўных дзяржаўных медыя спрычыніцца да будавання новай краіны, новай Беларусі, калі яна ў прынцыпе адбудзецца. Так, то бок мы разважаем зараз у прынцыпе у катэгорыях немагчымага сцэнару, але паколькі мы ўсё ж такі глядзім відэа, якое гэтага датычыць, прыходзіцца уключаць фантазію. Нельга дапусціць, каб гэтыя людзі займалі будь-якія дзяржаўныя становішча, будь-якія дзяржаўныя пасады ў новай незалежнай вольнай краіне. То бок гэта і ёсць тое, што называецца люстрацыя. Выяўленне злачынстваў на вышэйшым дзяржаўным узроўні і адхіленне іх ад дзяржаўных пасадаў у будучыні. Гэта тое, што прывядзе да ачышчэння сістэмы. Таму людзі, якія займалі найвышэйшыя пасады ў лукашэнкаўскай сістэме, яны могуць колькі заўгодна мяняць свае погляды, могуць колькі заўгодна зрабіць нават карысных рэчаў для беларусаў. Яны не павінны рабіцца элітай. Проста таму, што яны нясуць за сабой вось гэты багаж, гэты савецкі багаж. І яны заўсёды будуць будаваць. Яны не будуць проста, ведаеце, людзі, якія ўсё жыццё адаптаваліся пад сістэму Лукашэнкі, яны не здольныя будуць прымаць самастойныя рашэнні. Самастойную моцную палітыку яны не будуць здольныя весці. Мы гэта зараз і бачым на іхнім жа прыкладзе, калі яны выехалі за мяжу і адразу прысмакталіся да мясцовых палітычных інтарэсаў і пачалі рэалізаваць інтарэсы замежных краінаў замест сваёй. Называючы пры гэтым сябе прадстаўнікамі беларусаў. Яны ніколі не будуць здольныя да фармавання самастойнай незалежнай палітыкі. Проста фізіялагічна. Іхні жыццёвы досвед ім гэтага не дазваляе, таму што яны ўсё жыццё прыстасоўваліся і гулялі апартуністаў. Як можна з такімі людзьмі ствараць фактычна з нуля новую беларускую рэспубліку? Таму што беларускай новай рэспубліцы няма фактычна на што абаперціся. Гэта тупа, стварэнне дзяржавы з нуля. Проста няма на што абаперціся. Можна, канешне, прыдумляць сабе ахуіцельныя гісторыі пра ВКЛ нахуй у 17 стагоддзе, але нібыта той цягнік ужо даўным-даўно сышоў. Мы не жывем у сярэднявеччы, мы не можам проста ўзяць вялікае княства літоўскае і на ягонай аснове пабудаваць новую, хаця б пераемную нейкую дзяржаву. Нават большасць польскіх дзяржаўных святаў ўсё ж такі спасылаецца на міжваенную Польшчу, а не на першую рэч паспалітую. Там дзень незалежнасці польскі, ён святкуецца не тады, калі гэты Мешка першы ці яшчэ які-небудзь першых польскіх князёў стварыў сваё княства ебанае. Не, святкуецца дзень незалежнасці міжваеннай Польшчы, другой рэчы паспалітай. А ў беларусаў проста такой дзяржавы не было ніколі міжваеннай. БНР не лічыцца, БНР гэта прыгожая фантазія. Немагчыма спасылацца на БНР у будаўніцтве новай краіны. Таму прыходзіцца
і прыйдзецца, магчыма, хутчэй за ўсё немагчыма, але ну допустим, што прыйдзецца, калі ўжо прыйдзецца, то прыйдзецца будаваць яе з нуля. Літаральна. Адзінае, што можна арыентавацца на нейкія каштоўнасці, так, якія былі характэрныя і ёсць зараз характэрныя для блоку ўсходнееўрапейскіх краінаў. Але гэта толькі арыентыры. Няма на што абаперціся, ну, літаральна, на нейкія інстытуты, якія б захаваліся, на нейкія кадры. Просто ноль. Ноль. Менавіта таму я хутчэй за ўсё схіляюся, што нават калі адбудзецца нейкі транзіт улады, то будзе адбудаваная проста літаральна БССР ужо не 2.0, а 3.0 з касметычнымі зменамі, якія не закрануць істотных фундаментальных механізмаў дзеяння гэтай дзяржавы. Што наводзіць на думку, што ў прынцыпе любому беларусу, паважаючаму сябе, які зараз жыве за мяжой, у Беларусь вяртацца не варта будзе, нават калі гэты самы транзіт улады адбудзецца. Вы проста згубіце тыя шанцы, якія вам дае зараз існаванне ў рамках цывілізацыйнага заходняга праекту. Вы згубіце дзеля таго, каб будаваць чарговы савок, які потым яшчэ спрычыніцца да таго, каб вас забіць літаральна ці пасадзіць у турму, таму што гэта будзе такі ж савок на такіх жа самых каштоўнасцях заснаваны і кіраваны праз тую ж самую посткамуністычную эліту, як і цяпер. З такім жа, дарэчы, што характэрна ўплывам зражкі. Вымушана вось вадзіць за нос беларусаў, распавядае ім, што мы тут ездзім, дамаўляемся, там яшчэ штосьці, создаем видимость. Я больш тебе скажу, што выведавательныя структуры, вядомыя, не буду называць, пацверджвалі спілкаванне Ціхановскай з КГБ. І я упэўнен на 1,000,000%. Вось. Просто не прыйшоў яшчэ час і не прыйшоў той, ну, как бы той дзень, калі уже гэта афіцыйна. Да, по-мойму, сама Ціхановская не асабліва адмаўляе спілкуванне з КДБшниками. Скажуть. Тому що, ну, ти ж розумієш, що ніхто не хоче, ні Литва шквариться не хоче, там, ні Польща шквариться не хоче. Зеленський малайчина, розумно поступив, нехрен здесь робить этой пудри КГБской. Ну, уже не поступил, уже запросил. Что он там кому-то пообещал, ну, Зеленский никому не пообещал ничего. Просто это, ось, подхопили вот эти вот желтые белса, там, и начали раздувать то, что-то. Не, ну я ж ведаю, як гэта адбывалася. Гэта вось тады была гадавіна Каліновскага, тады прыехалі 3 прэзідэнты. 2 дакладна прыехалі, 1 ужо быў тут. Гэта Наўседа был, гэта был Наўродскі з Польшы і гэта быў Зеленскі. Вось я іх бачыў, усіх я стаяў там каля могілак там. Ну, здымаў. Я вёў стрым, я здымаў фота, і што мяне здзівіла, што нават мяне ніхто не абшукваў. Я туды прыйшоў, вось з такой пушкай, зараз табе пакажу, каб ты бачыў. Вось з такім вось тэлевіком. Ніхто нават не глядзеў, што гэта. І вось шоў Зеленскі, вось, ну вот так. Я стаяў, его просто вот фоткал Зеленскага, Наўродскага, і ніхто не казаў: хлопец, падайдзі сюды, што ў цябе гэта такое, здымі аб'ектыў, пакажы, ці гэта працуе, можа гэта там... Пакажы, ці зняў ты накладку з камеры. Пісталет там, ці выбуховка, ці там штосьці іншае. А Лукашенко бы ты так не сфоткаў бы. Да я памятаю, был Дзень волі 2019 год, Кіевскі сквер. Калі апазіцыя зрабіла, я туды прыйшоў, там стаяць вось гэтыя рамкі металадэтэктараў. Я прахажу через іх, праз іх прахажу, ну, скідаю там свой заплечнік, там усё. Яны мяне абшукваюць, я адкрываю заплечнік, там яны глядзяць, што гэта ўсё там, штатыв там... То бок для беларусаў ахуенна было б, калі б у Беларусь свайго часу пасля транзіту ўлады удалося, блядь, у гэтую самую ўладу завесці не пост лукашэнкаўскую эліту, а усялякую міграцыю з Канады, з Злучаных Штатаў Амерыкі, які-небудзь гэты самы урад БНР, нават ён быў бы лепей, чым пост лукашэнкаўскія эліты. Яны павінны заехаць туды і забяспечыць пераемнасць паміж людзьмі, якія стваралі БНР праект, якія змагаліся у Слуцкай вайне. Мне не падабаецца называць гэта слуцкім паўстаннем, хай будзе слуцкая беларуска-савецкая вайна, сецесійная, калі заўгодна.
І, безумоўна, міграцыя БНФ і яе рэшткі, яе нашчадкі павінны заехаць у першую чаргу. То бок гэта адзіны шанец беларусаў, гэта нейкі сінтэз паміж пост-БНРаўскай міграцыяй, пост-БНФаўскай міграцыяй, часткова там пост Другой сусветнай вайны міграцыі, хаця тут можна яшчэ спрачацца наконт таго, наколькі гэтыя людзі павінны спрычыніцца да новага беларускага праекту. Ваяры з Украіны беларускія, якія зараз за Украіну там змагаюцца. Ну, у прынцыпе, і ўсё. Больш не магу нікога ўзгадаць, хто сапраўды быў бы здольны выконваць ролю эліты у беларускім грамадстве. Ну і, адпаведна, трэба будзе хуткімі тэмпамі нарошчваць новую, з новага пакалення. Але новае пакаленне беларусаў, яно хутчэй паказвае, што у рот яно ебала, блядь, быць элітай будзе-якой. Не кажучы ўжо пра беларускую. Аб'ектыў там толькі што вось мяне не распранулі да трусоў, а там не было нават міністра ніякага, нават там кіраўнік испалкома туды не прыходзіў. Гэта вось апазіцыя для апазіцыі. А калі б туды Лукашенко прыйшоў, ну я не разумею, што б там было. Ну вось як-то так. Таму як бы, ну, вось зразумела, што все вот это псевдоігры. Я, в прынцыпе, з Зеноном Станіславовичем згодны. Я разумею, што там у Пазняка свае, будем так казаць, розныя, будем так, как так сказаць, клінія ці штосьці, што он там дзесьці можа памыліцца ці штосьці, но палову ён кажа слушна. Не, ну слухайце, ёсць канал у Тэлеграме, называецца «Памылкі Зянона Пазняка». І пакуль што ніводнага допісу там не з'явілася. Таму як бы афіцыйна 0 памылак. Зразумела. Таму тут за столькі часу і то санкцыі вводзім, то санкцыі не вводзім, то там Тихановская крычыць адно, то другое, блытаецца в этих сваіх палітычных накірунках, не зразумець. Вось. Ну, для кагосьці она уже стала прэзідэнтам, там хтосьці, ой, Дзяніса, яна ж на беларускай мове размаўляе. Ну, малайчына навучылася, за ўсё сваё жыццё хоць на беларускай мове навучылася размаўляць. Калі ласка. Я просто хочу сказаць, как к жанчыне і маці 2 дзяцей, я к ней нічога не маю, это, ну, яе жыццё. Но к яе дзейнасці, к офісу, конечно же, у мяне прэтэнзіі ёсць. Вось прэтэнзіі менавіта ў тым, што яны вядуць вот эту псевдапалітыку, развароўваюць. Это, ў прынцыпе, жахліва, як пэўным, не ведаю, поінтам легітымным у беларускім дыскурсе зрабіўся, ну, власна кажучы, поінт аб тым, што Ціхановскую нельга крытыкаваць, таму што яна жанчына. Это, блядь, такая гойская наёбка просто для беларускага кансерватыўнага насельніцтва, тыпу, блядь, як можна крытыкаваць маці 2 дзяцей? Ці грошы, якія там выдаюцца, ну, Лебедька же жопу рваць не будет, бегать просто так. Яна зрабіла, што магла. По разным сеймам, і іспанскім каким-то, і по племенем Юмба-Юмба, і распавядаць там, о, глядзіце, беларусы. Тут бок момант, калі левакі паляцца на сваім пячорным кансерватызме, блядь, пра тое, што жанчыну нельга крытыкаваць, нельга там абражаць, нават калі яна палітык. Ці не ведаю, мабыць, гэта наадварот, хутчэй спадзяванне на тое, што людзі, беларусы, кансерватыўныя, яны настолькі тупыя, што гатовыя будуць пад гэтым падпісацца. Так, сапраўды, жанчына, блядь, жанчыну трэба паважаць. Жанчына гэта маці, жанчына, яе трэба бараніць, гэта частка беларускай культуры глыбіннай, так, павага да жанчыны, так. Не чапайце нашу дзяўчыну, не чапайце нашу маці, нашу мацьку. Так, усё адпавядае кансерватыўным каштоўнасцям, а што не так? А хто ўвогуле ёсць з той эміграцыі, хто яшчэ хоць неяк хвалюецца за лёс радзімы, альбо хоць бы з медыйных? Ну, з медыйных Пазняк, Навумчык, Беленькі. Гэта калі пра пост-БНФаўскую казаць міграцыю. Ну, у якасці нашчадкаў той жа Усаў, які тусуецца з Пазняком.
Калі казаць пра эміграцыю постваенную, я не скажу асабліва, я не шару. Але таксама яны, здаецца, у Амерыку пераехалі і былі вось... Яны далучыліся неяк да пост-БНРаўскай эміграцыі, а потым яшчэ далучыліся да іх пост-БНФаўцы. Вось таму у іх там адна тусоўка амерыканцаў, беларусаў у Амерыцы. Яны там нібыта звязаныя, там жа беларускі дом нейкі, ці як гэтая хуйня называецца, дзе Пазняк пастаянна выступае. Вось калі казаць пра канкрэтна пост-БНРаўскую эміграцыю, то гэта, ну, уласна кажучы, увесь урад БНР у выгнанні, там якая-небудзь Сурвілла, Сурвонка Сурвілла і іншае. Ну, БНФовцы в Польше, это понятно. Ну, дарэчы, я упэўнены, што частка БНФовцаў яна засталася яшчэ ў Беларуси. І частка пасляваеннай беларускай палітычнай гэтай эліты, калі яе можна так назваць, і частка, ну, пост-БНРаўскай наўрад ці, але прынамсі дзеці іхныя маглі там застацца. Яны павінны ўсплыць на паверхню. Так ці іначай. В США и в Канаде всем похуй, будто бы. Да не, у прынцыпе, мне здаецца, наймацнейшая эміграцыя за ўсе часы, яна менавіта што канадская і амерыканская. Эміграцыя ў Польшчу гэта адносна новая з'ява, таму што, ну, Польшча, яна да 89-го году была пад савецкім ботам. І ўсе беларускія эмігранты палітычныя былі вымушаныя ехаць у Канаду і США. Таму там проста глыбейшыя карані гэтай самай эміграцыі. А эміграцыя ў Польшчу гэта адносна новая з'ява. Вядома, яна хутчэй за ўсё з цягам часу будзе дамінаваць у актуальнай палітычнай павестцы, але пакуль што я гэтага не бачу. Ну, калі мы не лічым, блядь, Латушку, там, Ціхановскую, всю гэтую свору, каманду. Вось. У беларусаў праблемы як былі, так і засталіся. Зразумела, дзеля чаго это робіцца. І сама цікава, што яны ж все паадмаўляліся. Ну, як бы эміграцыю пасля 20-го году я, ў прынцыпе, не ўспрымаю ніяк. Ходзіць поліграф. Я, напрыклад, прайшоў поліграф. Чаму вы не хочаце прайсці? Вось зацвердзіць тое, што вы... Я разумею, што поліграф это не доказ, но вы можете хаця бы неяк косвенна... Так, поліграф гэта не доказ. Я, дарэчы, пра гэта таксама выказваўся. У мяне ёсць хайлайт на канале пра дэтэктар хлусні. Зацвердзіць, што вы шчырыя людзі. Там 20 хвілінаў можете глянуць. Асноўная інфа пра дэтэктар хлусні. Сапраўды нацыянальную ідэю нейкую. Ну, вы вось вы ёсць, як ёсць. Но вы гэтага вельмі баіцеся. А раз вы этого вельмі баіцеся, вывод нам ёсць. Паглядзіце на польскую старую эміграцыю. Мноства палякаў, которые выраслі ў ЗША і польскую ледзь разумеюць. Прыязджаюць, вяртаюцца, бо ёсць куды. Ну вось. Так, і гэта, дарэчы, самая базавая, самая талковая частка польскага грамадства, імхо. То бок якія-небудзь гуралі, у якіх проста цэлыя сем'і ў ЗША жывуць. І там адбываецца кантакт проста перманентна. Паглядзіце на Палонію амерыканскую, таксама досыць цікавая з'ява. То бок польская эміграцыя, якая выбрала жыць у Амерыцы, пры гэтым не забываючы пра сваю польскасць. То бок гэта проста такія мікра-Польшчы у Злучаных Штатах. Я поэтому и пишу про них, что там делают дети Рагули. Про детей Рагули я сказал, я не шару. Я не шару про поствоенную эміграцыю. Гэта табе да беларусіяны, хутчэй. Што скрываць? Раз вас ёсць што скрываць, ну, значыцца, выбачайце, спадарове. Ну, так справа не робіцца. Вядома, што велізарная частка гэтых людзей, яна асімілявалася і, ў прынцыпе, ўжо не памятае пра ніякую Беларусь. Гэта натуральны працэс. Просто, ну, гэта звычайна тэйк, які ўсплывае, калі людзям кажаш пра эміграцыю, пра тое, што эміграцыя гэта літаральна адзіны шлях уратавання Беларусі, яны пачынаюць казаць, блядь, праз пару пакаленняў вашыя дзеці беларусы будуць палякамі, яны будуць амерыканцамі, яны будуць якімі-небудзь яшчэ меліканцамі. Ну, як бы людзі нібыта забываюць, што ў Беларусі з кожным пакаленнем ўсё больш беларусаў, яны ўсё менш адрозніваюцца ад русні.
Так, частка людзей з вось гэтай эміграцыі палітычнай, яна ніколі больш не ўзгадае пра сваю беларускасць, так, яна асімілюецца. Але, па-першае, гэтая асіміляваная частка беларусаў, яна спрычыніцца да развіцця Амерыкі, да развіцця Польшчы, да развіцця іншых цікавых краінаў, якія іх прынялі, то бок да развіцця заходняга цывілізаванага свету. Як мінімум, гэта ўжо дасягненне. Гэта ўжо азначае, што людзі далі пачатак нейкай галіне сваіх нашчадкаў, якая зрабіла шмат добрых рэчаў. Як для ўсяго заходняга свету, так і для беларусаў, таму што развіццё заходняга свету і дазваляе прымаць ўсё новыя і новыя пакаленні гэтых самых беларусаў, тупа іх ратаваць. Тупа ратаваць гэтыя гены, гэты генетычны субстрат. Гэта першы момант. Другі момант заключаецца ў тым, што так, частка гэтых людзей асімілюецца. Але беларускі дом, ці як ён там называецца ў ЗША, ён існуе па сённяшні дзень. Ён існуе там, яшчэ з часоў пост-БНРаўскай міграцыі. З пачатку 20-го стагоддзя існуе гэтая суполка беларусаў. Нейкім чынам, яна працягвае існаваць. Так, там далучаюцца новыя беларусы, новыя мігранты да яе, але дзядоў, пердзядоў, іхных дзяцей там таксама хапае. Хапае там людзей, якія, вось па словах таго ж Зміцера Наскаўца, расейскай мовы не ведаюць, таму што іх вывучаюць па-беларуску. Яны ведаюць беларускую, і, вядома, ангельскую мову. А ў Беларусі, паглядзіце, колькі школаў беларускіх было у 90-е гады, колькі засталося зараз, колькі людзей сярод моладзі карысталася беларускай мовай у 90-е і колькі карыстаецца зараз. Паглядзіце проста на маштабы гэтай асіміляцыі за мяжой і асіміляцыі ў Беларусі. І паглядзіце на характар гэтай асіміляцыі, калі беларус, які асімілюецца пад русню, пачынае проста спрычыняцца да развіцця праекту дзяржавы-тэрарыста. Да развіцця Кітаю, развіцця Рашкі, развіцця Ірану, развіцця нейкіх афрыканскіх, задупаў. Тут проста з якога боку не паглядзі, эміграцыя – гэта найлепшы варыянт для беларусаў. У тым ліку для палітычнага праекту Беларусі. Таму што ў Беларусі, калі ты жывеш, табе літаральна забаронена, быць беларусам і гадаваць сваіх дзяцей беларусамі. Гэта забаронена. Ёсць канкрэтныя законы, па-першае, якія забараняюць гэта зрабіць. Прынамсі, як мінімум, забаронена хатняя адукацыя. То бок ты не можаш свайго дзіцяці ў Беларусі не прапусціць праз антыбеларускую дзяржаўную сістэму адукацыі, якая павінна прывіць твайму дзіцяці, што Беларусь гэта, параша без унітазу. Проста дзірка, у падлозе, у якую сруць. Вось гэта Беларусь. Як мінімум, то бок ёсць канкрэтныя законы, якія гэтага не дазваляюць. А па-другое, ёсць негалосныя правілы існавання ў беларускім грамадстве, у якім, калі ты пачынаеш размаўляць па-беларуску, за табой прыходзяць менты. Не таму, што ёсць артыкул, які забараняе размаўляць па-беларуску, як я, не спынюся паўтараць на сваіх трансляцыях, а таму, што калі ты размаўляеш па-беларуску, гэта маркер таго, асабліва калі ты малады чалавек, гэта маркер таго, што ты хутчэй за ўсё папазіцыя ебаная, што ты супраць Лукашэнкі. А значыць, цябе можна далей капаць, можна знайсці якую-небудзь апазіцыйную хуйню, якую ты глядзіш, і цябе арыштаваць, такім чынам зарабляючы сабе дадатковыя зорачкі на пагону. Гэта проста літаральны эканамічны стымул існуе ў сілавікоў, каб капаць людзей глыбей, капаць людзей шырэй, карыстаючыся вось такімі знешнімі праявамі, як, напрыклад, беларуская мова, беларуская сімволіка. Можа апынуцца, што беларускамоўны чалавек, ён тыпу за Лукашэнку, цалкам, за Марзуліка там. Ёсць літаральна такія людзі, якія беларускамоўныя, прабеларускія, але яны за Лукашэнку пры гэтым. Але іх мізер, у стасунку да таго, колькі існуе беларускамоўных людзей, якім Лукашэнка не падабаецца. І вось такіх людзей можна капаць. Беларуская мова – гэта прызнак
што можна атрымаць дадатковыя зорачкі, можна атрымаць ільготныя кватэры новыя, прэміі усялякія і гэтак далей. Вы не знойдзеце такіх законаў, але сістэма просто так працуе. Вашым дзецям пізда, блядь, калі яны беларусы. Таму вам трэба або неяк хітра выебу нахаваць вашу беларускасць, што ўжо як бы нонсенс, калі вы не праяўляеце сваю беларускасць, то вы не беларусы. Ну просто з дэфініцыі. То бок калі вы недзе ўнутры глыбока беларусы, то вы з такім жа поспехам маглі б быць глыбока ўнутры кітайцам. Абсалютна ніякай розніцы няма. Вы паводзіце сябе як русня. Калі вы хочаце хавацца ў Беларусі ад сілавікоў, вы павінны паводзіць сябе літаральна як русня. Вось. Іначай вам і вашым дзецям пізда. Вы нешта лішняе распавядзеце беларускім дзецям сваім пра беларускую гісторыю, а дзеці не ўмеюць трымаць рот на замку, яны пайдуць у школу, пачнуць распавядаць сваім аднакляснікам і настаўнікам. Па выніку вас выклікаюць у школу, адбяруць у вас вашыя бацькоўскія правы, калі вы не спыніцеся распавядаць лішняе сваім дзецям, ну, напрыклад, пра сталінскія рэпрэсіі у беларускай савецкай сацыялістычнай рэспубліцы, якія, дарэчы, наколькі я ведаю, з апошняга часу прыбралі нават з беларускіх падручнікаў па гісторыі. Вам пізда, у вас адбяруць вашых дзяцей. І ўсё. Так і скончыцца вашае выхаванне новага беларускага пакалення. А ў замежжы ёсць сапраўды абмежаваныя, сапраўды складаныя умовы, але існуюць умовы для таго, каб працягваць перадаваць гэтую беларускую традыцыю наступным пакаленням, сваім дзецям. Так, гэта абмежаваныя магчымасці, але яны ёсць. У Беларусі гэтых магчымасцяў няма. Любы чалавек, які пераконвае сам сябе пра іхняе існаванне, займаецца коўпінгам і вышфул-сінкінгам. Частка дзяцей не будзе беларусамі, але гэта залежыць літаральна ад маладога пакалення, которое зараз эмігруе і выхоўвае дзяцей. Так, гэта праўда. Ну, а маладога ў сэнсе маладога дзетароднага пакалення. Калі гаворка пра саміх дзяцей, то яны, канешне, асабліва не прымаюць рашэнняў, і тым больш шкада людзей, дзяцей дакладней, якіх вывезлі іх бацькі за мяжу ў Польшчу ці Амерыку і абіраюць іх адукоўваць па-расейску. Вось гэта пиздец поўны. Па-мойму, дарэчы, дзеці Ціханаўскай таксама атрымліваюць адукацыю па-расейску. Гэта поўны пиздец. Гэта просто, гэта найгоршае, нахуй, што можна зрабіць са сваімі дзяцьмі ў замежжы. У мяне ў дзяцінстве літаральна так і было ў першым класе. Проста класная сказала акуратна бацькам не гаварыце пра ўсё перад дзецьмі, і гэта ў беларускамоўнай школе. Так, і хутчэй за ўсё ты навучалася ў школе яшчэ ў адносна траваядныя часы, калі шмат што дазвалялася, шмат на што закрываліся вочы. У сённяшняй Беларусі былі створаныя устойлівыя пастаянныя эканамічныя стымулы для сілавікоў, для у тым ліку настаўнікаў, для таго, каб такія рэчы заўважаць, іх дакладаць у адпаведныя структуры, у КДБ, у Губазік, і потым у КДБ і Губазіку ёсць таксама свае эканамічныя стымулы для таго, каб ператварыць вашае жыццё ў ад. Каб забраць у вас вашых дзяцей, каб звольніць вас з працы, каб пасадзіць вас у турму. Яны за гэта атрымаюць грошы літаральна. Гэта проста іхні спосаб манетызацыі. Ім будзе похуй, там, якія вы пасады займаеце, наколькі важныя вы для эканомікі Беларусі. Ім і так грошы плоцяць, блядь, з Расіі. Беларуская эканоміка, яна нерэнтабельная. Якая ім розніца? Затрымаць айцішніка, які плоціць велізарныя падаткі, затрымаць бізнесоўцу, які забяспечвае ўвесь гарадскі бюджэт. Ды похуй, блядь. Грошы-то не адтуль ідуць асноўныя. Грошы ідуць з Расіі. Так менавіта, што гэта было ўсяго перад другімі выбарамі. Ну вось. Так, давайте ўсё ж такі паспрабуем даглядзець відэа.
Вось тыя, хто лічыць сябе палітычнымі лідарамі і хоча прадстаўляць беларусаў, яны в першую чергу павінны праходзіць паліграфічны Так, экспертызы. згодны з тобой. Чтобы туда не попала кодла, всякие мельниковые агентура, вот, ну, ты ж ведаешь. Так, так. Вся вот эта ось. І потым, ой, і Дарэчы, вы, мабыць, будзеце здзіўленыя, але па сённяшні дзень існуе цэлая плыня у беларускім палітычным серадовішчы, якая ўсё яшчэ не прызнае Мельнікаву агентурай. убили. Да никто не убивал. Там в этом офисе у латушки отсотков 90 КГБистов сидят. Кто-то спящий агент, кто-то уже проснувшийся агент. И это ведает польские спецслужбы или А туристы. хтосьці ўжо нават забыў пра тое, што ён агент. І украінскія. Ну, на жаль, как бы ніхто нікога не хапае, тому что, ну, ёсць нейкія дамоўленасці, хутчэй за ўсё. Ну, мы ж не на фронте тут, что там друг друга латашыць. Но, як бы, ну, нас давера к ім нету. Вось, з усімі з хлопцамі, якімі мы воюем, там, дзесьці спілкуемся, нашим добровольчым движем, я единое, что хочу сказать, довера к офису Тихановской, к латушкам, ко всем этим радам координационным, к этим кусям еще каким-то там ветеранам, які все там называют, вось, непонятный лох, или как его там называют, я просто недавно про его там чул, вось, бегают там, что-то где-то рассказывают, приезжайте, повоюйте, поглядите, вы ж не хочете с людьми поразмовлять. Чему Светлана Георгиевна могла бы выйти там на некие прямые эфиры, поотказывать пытания белорусов, ну она ж не будет на их отказывать, правильно? Правильно. Вечерка, ну, блядь, вечерки можно в интернете написать, слухай, чему так и так. Гарри Поттерные белорусы в миграции то доведения. У них большинство детей будет ассимилировано. Нужна коммуна в Белостоке, где меня за российскую будут пиздить, например. Такой буткемп для долбоебов. Ты будешь здзіўлены, але ў Беластоку ўжо такое ёсць. Ну, амаль што. То бок гораду пакуль што беларускага не было створана, але ёсць адчуванне, што да гэтага ўсё ідзе. Там сур'ёзная беларуская дыяспара ў Беластоку. Вось, а пра асіміляцыю я ўжо сказаў. Беларусы ў самой Беларусі асімілююцца нашмат хутчэй. Просто людзі не ўспрымаюць гэта як асіміляцыю, таму што яны ўжо, блядь, просто на падсвядомым узроўні ўспрымаюць гэтую руснявую культуру сваёй. Так, так он тебе в черный список закинет одразу, потому что, ну, он не будет с тобой, скажет, ты кто такие, чтобы не задавать питания. Ну, я думаю, что белорусы с тягом часу разберутся, кому можно доверять, кому нельга. Ну и треба... Не, яны не разбяруцца, ім трэба тлумачыць, на жаль. Треба разумець, что... Самі яны не разбяруцца, гэта неправда. Вяртанне на радзіму наша зацянецца на... З усёй павагай да Урбановіча, але... гэтага просто не будзе. Вельмі доўга. Беларусам можна бясконца ссаць у вочы, пакуль хтосьці аўтарытэтны з вялікімі рэсурсамі, у тым ліку медыйнымі, не возьмецца тлумачыць беларусам асноўныя рэчы, базавыя. І хутчэй за ўсё гэта прыйдзецца рабіць у рамках нейкай спецыфічнай беларускай рэлігіі. Іначай ніхуя не атрымаецца. Ніякую Беларусь не вызваліць. То бок, ну, у палякаў атрымалася там збудаваць свой уласны польскі каталіцызм, у якім галоўная асоба гэта там не Езус Хрыстус нават, а Ян Павел II, польскі папа. Вось беларусам трэба нешта падобнае. То бок таксама ўзяць адкалоцца, блядь, нейкім чынам, ці нават не адколвацца, просто сказаць, мы там праваслаўныя, беларускія, у нас там аўтакефалія, ці там пратэстанты яшчэ лепей, пратэстанты праваслаўныя, хаця у некаторых версіях праваслаўе мне падабаецца значна больш, чым пратэстантызм, таму што пратэстантызм гэта сапраўднае хрысціянства, а праваслаўе гэта люты паганізм, дзе можна нават Біблію не чытаць, просто хадзіць на набажэнства і нармальна ўсё будзе. Слухаць папа. Вось, трэба сказаць, вось мы праваслаўныя, а значыць беларусы. Беларусы значыць праваслаўныя. Але мы не такія праваслаўныя, як у Расіі. Не такія мы праваслаўныя, як у Грэцыі. Мы асаблівыя праваслаўныя, карацей. У нас свой папа мінскі. Вось, гэта можа выратаваць. Толькі ў такім фармаце. Усё іншае не мае сэнсу. Усе гэтыя палітычныя аб'яднанні, нейкія культурныя ініцыятывы, з гэтага нічога не будзе. Гэта ўсё забудзецца, застанецца ў гісторыі. І то не факт.
облаках плавать, что там сейчас там нанесет Тихановский Сережа удар, или там еще хтось, ну это глупости. Лукашенко, як Трэба настроіцца на доўгую жмудную працу па стварэнні беларускай рэлігіі. правил, так и будзе править до конца своих дёр. Пажадана, каб гэта было нейкае праваслаўе з лютым уплывам паганізму. Вось гэта было б найлепшае. Никто его никуда не Никто не ведае. никто его никуда. Калі будзе Никто гэта никуда, канец. да. Вось. Адзіны момант, які можна дапусціць, это калі вдруг Беларусь ввяжется в войну, только ввяжется не так, что там дазволіць З прайсці. лютым элементам паганізму і дзяржаўных такіх гістарычна-беларускіх дзяржаўных элементаў, тыпу там святкавання дня волі, усіх гэтых днёў незалежнасці, гэтак далей. Гэта павінна таксама зрабіцца часткай рэлігіі, Коридорами. каб яна сапраўды была народнай. Отправить свои войски на территорию Украины, и у нас будет зеленый свет, нанести отказку, а коли у нас будет шмат Хадзіць там людей, святкаваць дзяды, потым святкаваць 25 сакавіка, дзень герояў, каранацыю Міндоўга, хуй з ім, хай таксама будзе. Усё гэта трэба ў адзін мяшок згрузіць і на гэтай аснове стварыць беларускую рэлігію. Да ў беларусаў ужо ёсць папа мінскі, бацька, чым табе не галоўная фігура беларускага пагана праваслаўя. Ну, праблема ў тым, што ён не беларус, разумееш. и подрыхтованных. Так-то, калі мы разглядаем вось нейкую асобную беларускую нацыю, то Лукашенко з'яўляецца найлепшым ейным лідарам, прадстаўніком і папай у адной асобе. Просто гаворка-то ідзе пра беларускую рэлігію, а не пра лукашэнкаўскую, там, гібларускую, савецкую. И узброенных, и мы белорусы, то под этот шумок мы маем право. Вот тады Калі гаворка ідзе пра стварэнне рэлігіі людзей з беларускім пашпартам, то окей, сапраўды Лукашенко ўжо адпавядае усім гэтым крытэрыям. Тут не паспрачаешься. будем иметь полное право заходит на территорию Беларуси, как территорию Беларуси, на территорию свою, Потому что ён украинец. Ну так. родимый, ісці к сабе домов и вызволять, потому что лукашизм это диктатура и агрессия относно наших суседзяў. Тады магчымасць нейкая будзе. Я разумею, что там русня ўмешаецца, будзе про кровяная мясорубка, но выбачайте, господарство, свобода с неба не падает. Свобода это не с цветочками бегать по Менску. Свобода это не снимать обувь и становиться на лавочку. Свобода это не как Колесникова стоять сердечки и кричать: милиция это с нами. Это не свобода. Ой, свобода отстаивается со зброей в руках. Чему бояться погони? Потому что там рыцарь трымае меч в руках. Тому боятся погони всякие империалисты, всякие лукашисты, всякие там коммунисты и москали. И зараз тенденция такая, что когда у человека есть армия и у человека есть зброя, он уже моцны. Если у белорусы побудовали сапраўды белорусскую вызвольную армию, поверьте, Лукашенко уже шукал бы некие моменты, як домовляться или штосьці рабіць, бо он разумее, что бляха сейчас... Асноўная праблема, што ў гэтай вызвольнай арміі няма высокіх афіцэрскіх кадраў. Няма каму кіраваць гэтай арміяй. То бок сілу, канешне, мець варта, гэта карысна, але без добрай вайсковай адукацыі і вайсковага кіраўнічага досведу таксама нічога не атрымаецца. Можна колькі заўгодна быць патрыётам беларускім, але калі ты патрыёт без мозгу, то ты максімум зможаш здохнуць за Беларусь. А за Беларусь было б няблага пажыць. І на гэта здольныя, на жаль, і нешматлікія. Так ты же говорил, что это копинг все, что Лука не цыган или не еще что-то. Сапраўдный белорус, и мы все его заслужили. Так, блядь, ты думаешь, я серьезно лечу Лукашенко украинцам? Ты, по-моему, ты не считал покой. Я не лечу Лукашенко украинцам. Прыйдзе 10 тысяч. Нават калі ў яго ёсць украінскія карані, украінцы гэта вельмі блізка генетычна нам народ. Няма сэнсу ніякага абасабляць яго ад беларусаў. Националистов. Калі мы говорим про паходжанне. А так, кого бояться? Ну так можна назваць Лукашенко этнічным беларусам. Але калі я кажу про беларусаў, я маю на ўвазе не толькі чыста генетычны складнік. Я маю на ўвазе складнік, як то прынята казаць, культурны, хаця
У мяне сваё разуменне культуры. Я, напрыклад, не лічу, што мова з'яўляецца часткай культуры. Я лічу, што чалавек можа быць беларусам, не размаўляючы па-беларуску пры гэтым абсалютна ніколі. Ну, ніводнага слова чалавек можа не сказаць па-беларуску за сваё жыццё і пры гэтым быць беларусам. Такое магчыма. Мова, яна з'яўляецца толькі маркерам, зноў ж такі, беларускай культуры. Але культура сама беларуская, яна мае канкрэтны змест. А мова, беларускую культуру ўсё можна перавесці, перакласці на расейскую мову, яна ад гэтага беларускай быць не перастане. Вось. І беларуская культура — гэта культура усходнееўрапейскага народу, для якога характэрны рэлігійны плюралізм, уяўленне пра свабоду як каштоўнасць, уяўленне пра свой хутар умоўны, такую дэцэнтралізацыю, уяўленне пра гарызантальную арганізацыю на нізавым узроўні як каштоўнасць. То бок вось гэты скепсіс да цэнтральнага ўраду, гэта частка беларускай культуры, палітычнай культуры, так. Калі мы кажам пра нейкія міжчалавечыя стасункі, то гэта асаблівая такая даверлівасць, якая часта гуляе некарысна для беларусаў на палітычным узроўні. Гэта добразычлівасць, таксама якая прыводзіць часта беларусаў да некарысных вынікаў для іх саміх, калі яны гэтую добразычлівасць не дальнабачна пачынаюць кіраваць у бок сваіх суседзяў з усходу ці з поўдня, ці з поўначы. Што яшчэ для беларускай культуры характэрна? Характэрна высокая каштоўнасць чалавечага жыцця. Таму што беларусаў мала, у беларусаў няма нейкіх ахуіцельных прыродных рэсурсаў, яны вымушаныя абапірацца на чалавечы рэсурс. Высокая каштоўнасць чалавечага жыцця з гэтага вынікае. Карацей, яшчэ можна некаторыя рэчы ўзгадаць, але гэта асноўныя, на мой погляд. Гэта прыкметы беларускай культуры на розных яе ўзроўнях. То бок, калі чалавек трымаецца такой культуры, то ён беларус. Маючы пры гэтым беларускае паходжанне, безумоўна. То бок, тут генетыка плюс культура, гэта стварае беларуса. Бывае чалавек беларускага паходжання, які не з'яўляецца беларусам. Бывае чалавек, які культурна мог бы быць блізкі да беларусаў, пры гэтым не маючы беларускага паходжання, гэта не беларус. Зноў ж такі, хтосьці мог бы мне выставіць такую прэтэнзію, што па такіх жа самых крытэрыях палякі, напрыклад, таксама трапляюць пад беларускую культуру, бо рэчы, якія я пералічыў, таксама былі, прынамсі, значную частку гісторыі Польшчы для іхняй культуры таксама характэрная. Больш за тое, значную частку вось гэтай чыста беларускай культуры, якую я ўжо ахарактарызаваў, мы пазычылі з Польшчы, вось тыя самыя шляхецкія вольнасці. Яны добра селі на нашу глебу, якая ўжо кіравалася ў гэты бок, але было б крывадушна з майго боку не ўзгадаць пра тое, што гэта каштоўнасці, якія прыйшлі да нас разам з паланізацыяй. Просто з майго пункту гледжання быць беларусам не тое, каб моцна адрозніваецца ад таго, каб быць палякам ці быць украінцам. Разумееце?
Ну, украінцам, мабыць, трошки спрэчна, але прынамсі быць палякам дакладна. То бок беларусы і палякі гэта вельмі блізкія народы. Таму як бы правільны ў двухкосці беларус і правільны паляк, яны адрозніваюцца паміж сабой неістотна. То бок паляк ён каталік, а беларус такі праваслаўны паганец. Паляк размаўляе па-польску, беларус па-беларуску. Хаця, ну, зноў ж такі, мова не з'яўляецца нейкім ключовым крытэрыем у гэтай справе. Ну, вось і ўсё, як бы. Менавіта таму існуюць сур'ёзныя падставы для таго, каб ствараць нейкую агульную, нейкі агульны кластер еўрапейскіх усходніх краінаў. Таму што ў іх генетычны субстрат і культурныя тэндэнцыі супадаюць гістарычна. Яны сябе супрацьпастаўляюць як усходу, так і захаду. Дарэчы, што падкрэсліў у тым ліку ў сваіх працах, у сваіх лекцыях Дугін, калі казаў пра Рымланд, так званы, то бок нейкі памежны рэгіён, які перыядычна ў гісторыі дае пра сябе ведаць як пра трэці шлях, як пра трэцюю альтэрнатыву развіццю цывілізацыйнаму. І вось, уласна кажучы, беларусы культурна і генетычна з'яўляюцца часткай гэтага трэцяга шляху, сапраўднага трэцяга шляху, не нямецкага там нацызму ці італьянскага фашызму, а сапраўднага трэцяга цывілізацыйнага шляху. Вось тое, што называецца беларуская культура. Вось, але ў гэтым сэнсе, вядома, беларуская культура, яна не моцна адрозніваецца ад культуры польскай. Магчыма, можна сказаць, што беларуская культура гэта частка польскай культуры ў шырокім сэнсе гэтага тэрміну. У сэнсе гэтага тэрміну, які выкарыстоўваўся яшчэ за часоў Першай Рэчы Паспалітай, калі, напрыклад, Міцкевіч у значнай ступені, будучы нашчадкам гэтай культуры, называе сябе палякам, будучы пры гэтым беларускага паходжання, ліцвінскага, і прысвячаючы ўсю сваю творчасць культуры Ліцвы, так званай заходняй Беларусі. Ён паляк у шырокім сэнсе гэтага слова, ну, тыпу, як грамадзянская нацыя, ведаеце, як быць амерыканцам. Але па паходжанні ён беларус. І неважна, на якой мове ён пры гэтым размаўляе. Вось, дарэчы, добры прыклад беларускай культуры ў мастацтве, у літаратуры. Гэта Адам Міцкевіч, які пісаў свае творы, абапіраючыся на беларускую культуру і прысвечаныя беларускай культуры. Ну, взяць хаця б проста гэтыя самыя дзяды, якія да гэтай пары святкуюцца ў Беларусі і трошкі былі падзабытыя ў Польшчы. Гэта беларуская культура, якая проста была выражаная на польскай мове. Ад гэтага яна менш беларускай не стала. То бок справа не ў мове, абсалютна. Так, армія 1000 галоў, у тым стагоддзі да халеры ахвіцэраў было. А жаўнераў набіралі будзь з каго і не вельмі паспяхова. Я ўжо не памятаю пра што гэта, я меў на ўвазе сучасную Украіну. Украінцы не тое, каб ідэнтычныя генетычна з беларусамі, а я не казаў, што яны ідэнтычныя, я казаў, што яны блізкія. Карацей, дзякуй за этэр, пара ісці, спакойнай ночы. Давай, дзякуй, што прыйшоў. Часоў Першай Рэчы Паспалітай, калі польскі сялюк не лічыўся палякам. Ну, дарэчы, таксама варта разумець, як бы, што этнічныя усялякія падзелы сучасныя, яны не вельмі адпавядаюць падзелам саслоўным, ці падзелам, не ведаю, чыста палітычным, больш карэктна было б сказаць, з сярэднявечча, ці, ў прынцыпе, да мадэрновай эпохі, і ў значнай ступені этнас, выходзячы з сучаснай дэфініцыі гэтага паняцця, адпавядае цалкам дэфініцыі саслоўя у саслоўных грамадствах. То бок, ну, чым, напрыклад, шляхта у Рэчы Паспалітай першай не асобны этнас. Вось што шляхту яднае з сялянскім насельніцтвам. Вось так, калі сур'ёзна
на гэты конт задумацца, чаму, напрыклад, мы не называем шляхту асобным этнасам. Таму што ну этнас гэта проста гэта папуляцыя з характэрнай для гэтай папуляцыі культурай, там традыцыямі, рэлігіяй, не ведаю, моўнымі асаблівасцямі касцюму, ну і гэтак далей, прывязаныя да канкрэтнай тэрыторыі. Ну, па якім з гэтых крытэрыяў шляхта мае нешта агульнае з сялянствам. То бок, калі гаворыць пра тое, што шляхта здрадзіла свайму уласнаму народу, свайму насельніцтву сялянскаму, тыпу яны належалі да аднаго этнасу, а вось шляхта яна не захацела выступаць за нацыяналізм, за новы этнанацыянальны праект такі, які абапіраўся б на шырокія масы насельніцтва. Ну, мабыць, таму, што шляхта яна і не лічыла гэтае сялянскае насельніцтва часткам свайго народу, свайго саслоўя, таму што ну, на што не паглядзі, культура розная шляхцюкоў і сялянаў, мова розная шляхцюкоў і сялянаў, касцюм розны, культура чалавечых стасункаў розная, мастацтва рознае абсалютна, там народная песня і музыкальная культура шляхты. Рэлігія розная, блядь. Шляхта была хрысціянская, народ збольшага паганцы. Чаму гэта не асобныя народы? Генетычна яны таксама адрозніваліся. Таму што, нягледзячы на тое, што быў пэўны перыяд, калі тытул шляхты быў больш эгалітарны, калі можна было за вайсковую службу яго атрымаць, усё ж такі з цягам часу у шляхту можна было патрапіць толькі літаральна нарадзіўшыся ў шляхецкай сям'і. Такім чынам гены проста перадаваліся досыць кансерватыўна вертыкальна. Яны заўсёды перадаюцца вертыкальна, але кансерватыўна. У тым сэнсе вертыкальна, што не крыжуючыся з сялянскімі сем'ямі. З сем'ямі проста людзінаў, якімі-небудзь там мяшчанамі нейкімі яшчэ. Гэта тупа, блядь, два этнасы. Пры гэтым і два саслоўя. Я ўжо не кажу пра Індыю якую-небудзь, у якой брахманы гэта літаральна іншы этнас. Пры гэтым гэта і асобнае саслоўе. І так можна разглядаць кожнае саслоўе і кожны этнас. Можна казаць пра тое, што некаторыя саслоўі зрабіліся асновай для паўставання вось адпаведных этнасаў у будучыні, але, на мой погляд, мы проста адны і тыя ж рэчы называем рознымі імёнамі. Часамі мы хочам аб'яднаць саслоўе ў нейкі адзін этнас дзеля палітычных мэтаў, каб стварыць нейкую агульную дзяржаву нацыянальную, якая была б не саслоўная, а ў якой было бы інстытуты грамадзянства, у якім у нас бы спалучаліся і сялянства, блядь, мяшчанства, і духавенства, і шляхецтва, вось як бы у такой адной вялікай кучы мала. Але гэта стымулы палітычныя, не рэальна нейкія навуковыя. Я так гэта бачу. Блин, мы не паспяваем даглядзець відос. Міскевіч па гендару літовец, дарэчы. Ліцвін, так правільна заўважылі у чаце. І прывяло гэта да таго, што сялюкі з-пад Варшавы жопу рвалі за цара-бацюшку, які сілай рускага аружыя прыйшоў вызваляць ад злых палякаў. Гэта ты пра якія падзеі, у прынцыпе, пішаш? Я не зразумеў твой поінт, у прынцыпе. Так, вядома, што калі ты не трымаеш сваіх селюкоў пад адпаведным кантролем,
розныя хуесосы, суседзі твае будуць іх выкарыстоўваць супраць цябе. Якім чынам нас гэта павінна прыводзіць да думкі, што трэба аб'яднаць усе саслоўі ў адной нацыі і надаць ім роўныя правы. Яны пасля гэтага перастануць падціраць табе? Ты думаеш, што сялянскае насельніцтва, калі яму раздаць грамадзянства, перастане гуляць на карысць суседзяў, якія могуць іх падкупіць? Ну, як бы бедная хуйня, яна застанецца беднай жабрацкай хуйнёй, якую можна купіць за 2 злотых. У незалежнасці ад таго, з'яўляецца яна часткай нацыі ці часткай саслоўя. Яго кніга польскага гісторыка магу пашукаць і дакладней распавесці, калі ў краце, дык вельмі моцны антаганізм селюкоў да шляхты. Ну, дык гэта позні, хутчэй за ўсё, перыяд, калі шляхта ўжо проста не спраўлялася з кіраваннем уласнай краінай. Не следует з гэтага, але таксама трэба разумець. Ну, трэба разумець, і трэба сапраўды у першай Рэчы Паспалітай трэба было надаць больш улады манарху. Абіраць монарха гэта была хуёвая ідэя. Ну, уласна кажучы, Канстытуцыя 3 траўня яна павінна была з гэтымі праблемамі нешта паспрабаваць зрабіць, але занадта позна, на жаль. Там касавалася ліберум вета ідыёцкая, інстытут монаршыства узмацняўся, але гэтыя ўсе палітычныя рашэнні былі, на жаль, прынятыя занадта позна. Занадта позна. Так, ну што ж, шаноўныя, давайте будзем з вами спыняць нашы сённяшнія пасядзелкі. Дзякуй усім, хто данаціў сёння. Вам вялікі, вы неверагодныя. Вам сэрцайка. Вось просто ад душы і ў душу. Вось хто данаціць мне на стрымах, тыя дакладна беларусы, нават калі яны украінцы. Дзякуй усім, хто пісаў паведамленні ў чаце. Хто яшчэ не праставіў падабайкі, прастаўляйце, шэрце гэтую трансляцыю. Хай людзі глядзяць у запісе. Дзякуй таксама тым, хто глядзіць, уласна кажучы, у запісе. Таксама ставце падабайкі, не забывайце. Дзякуй маім патронам, неўраманархам, Патрыку, Александры і Зміцеру Наскаўцу. Дзякуй усім тым, хто пісаў у чаце сёння, хто проста глядзеў, гледзячы на нас з шафы ці з канапы. Прыемнай працы тым, хто працуе, прыемнага адпачынку тым, хто адпачывае. Па заветах Рыгора Пагрома, так, менавіта. Толькі у мяне няма другога пуза, а так усё супадае. Вось, дзякуй. Карацей, усім, хто сёння быў з намі. Не забывайце падпісвацца на канал на Ютубе, на Кіку, на Твічы, на Тэлеграм-канал, на маю інсту, на мой X, Твіттер. Не забывайце далучацца да серверу у Дыскордзе, падпісвацца на мой Patreon, які пры падпісцы на ўзроўні мецэнат дае вам дазвол у наш прыватны чат у Тэлезе, дзе сядзяць данатары і чальцы канфы. Магчыма, гэта ў чарговы раз трэба прагаварыць, што ў нас там не проста барчукі, але таксама і ўсе людзі, якія ўдзельнічаюць у нашых конфах. Можаце з імі там падыскутаваць па якіх-небудзь тэмах. Часамі гэта можна бясплатна нават зрабіць на нашым серверы ў Дыскордзе, дзе мы сядзім у галасавых адкрытых чатах, калі, напрыклад, катаем у той жа Вархаммер. Так, нібыта ўсё сказаў, нібыта ўсім падзякаваў. Пабачымся з вамі ў сераду. Да той пары давайце ўсім прыемнага адпачынку. Да пабачэння.